Иван Мелеш. Люди на болоте. Частка 3. Раздел 1. Глава 1. Калі паснедалі, мачыха не загадала Ганне, як звычайна, прыбраць са стала. Не ўсхапілася й сама. Сядзела заклапочаная, нават нібы больш, як заўсёды, важная, чагосьці чакала. А бацька маўчаў, глядзеў на край стала, не бачачы ні стала, ні мачыхі, нікога. Бацька заклапочана думаў. Заклапочанасць і нейкая асаблівая сур'ёзнасць, важнасць была на тварах усіх дарослых чарнушкаў. Яна кінулася ў вочы нават Хведьку, які вылез з-за стала на дзіва ціха, знік з хаты так, што яго ніхто і не заўважыў. У юноў сушаных нізак 10 будзе, Падумаў нарэшце ў голас бацька. Хунты трыці набярэцца, Сказала мачыха. Усё-таки грошы. Чарнушка пашкадаваў. Грыбы сушаныя еты год, кажуць, не ў цане. чарніц можна. Прося гаварыла, той раз іх вельмі куплялі. Два нейкія купцы з самога Мозыра прыязджалі. Картоплю на бровары бяруць. Толькі што грэць яго дзешаво. Трасцу ім. Лепей у нароўлю з'ездзі. А ў нароўлі не тое, там так грошы насыплюць. Насыпаць не насыплюць, а болей дадуць. Аге, дадуць, спадзявайся. Бацька пашкадаваў. Кабанчык малаваты яшчэ. Месяцы яшчэ 3 пакарміць і цяліца. На адзін дзень не хопіць. У мэнт змелюць усё, як да стала дападуць. У голасе мачыхі чуўся страх. Карова добрая була б. Патым, як гаварылі яны пра кабанчыка і цялушку, Ганна здагадалася, што рэзаць іх дамовіліся ўжо раней, можа, учора ўночы, калі яна была на двары. Цяпер бацька проста адгукнуўся на ранейшую гаворку. Як у прорву ядзяць. Не магла стрымацца мачыха. То ж на змовінах адных сколькі расходу далі, куды толькі, здаецца, падзелася. Ведама, чужое. Усе ласы на чужыя каўбасы. Разораць нас вяселле етае. Толькі ж і паддавацца вельмі сарамата. Зяць такі. Бацька не адгукнуўся на гэта, думаў аб нечым затоена, заклапочана. Ужо сабраўшыся выходзіць, сказаў мачысе. Ты масла збік нядзелі, колькі можна. Мо з яго толк будзе. Саб'ю. Гаворка аб тым, як узбіцца на капейку, што трэба зрабіць к вяселлю, зноў пайшла, калі сышліся абедаць. Цяпер у чарнушкаў, здавалася, усе толькі і думалі і меркавалі, што аб недалёкім вяселлі, якое ўнесла ў хату столькі рознага клопату. Прыбіраючы са стала посуд, Ганна чула, як мачыха бедавала. Колькі трэба ўсяго, смажанага, прэжанага, мяса, сала, яечні, каржоў, коржыкаў, аладак. Гарэлкі кеб нагнаць, завод цэлы трэба. Гарэлкі будзе. Етаго добра нараблю. Наробіш. Глядзі, кеб міліцыянер не нарабіў табе. Як наскочыць шабета, будзе табе гарэлка. Не наскочыць. Не дурны ён. Будзе цяпер каля тваёй восіці ацірацца. Ён не дурны, я таксама. У такую глушыну апарат запратору, што сам Міця ляснік грэць яго не знойдзе. Міця ляснік, горкі куранёўскі п'яніца, ведаў усе патаемныя схованкі самагоншчыкаў. Дзе б хто не гнаў, Міця знаходзіў, заяўляўся глынуць першаку. На 100 вёрст чую,
Дзе самагонкаю пахне, выхваляўся ляснік. Не кажы гоп, не пераскочыўшы. Сказала мачыха бацьку. Потым параіла. Трэ пляшкі дзве гарадской. Калі хто чужы, бывае прыткнецца. Вып'е нашай, цяпер паноў няма. А што самагонка, хто яе не гоніць? Бацька не даў мачысе пярэчыць. Трэба падумаць, як маладую нашу прыбраць. Ён паглядзеў на Ганну, якая пры гэтых словах перастала выціраць стол. Чаго тут думаць, адзенем? Перад жаніхом сорам не будзе. Жаніх жаніхом, а і кеп перад самімі сорам не было. І перад людзьмі. Кеп і адзета, і абута була, як трэба. Што купіць, пашыць, трэба падумаць. Спадніцу новую справіць трэба, паддзёўку пашыць. Паддзёўку можна з таго, што я летась наткала, са свайго можна. І на спадніцу є што ўзяць, не купляючы. Спадніцу, няхай са свайго, а на кохту купіць трэба. Горача абазвалася Ганна. Еш, кохта, чырвоная, аж заглядзецца. Дак працерлася на локці, латаная, самі ж знаеце. Кохту трэба новую, крамную. Ну, няхай, трэба дак трэба. Я што, я хіба супроць? Хіба я не хочу, кеп як найлепей. Яна ж таксама сказаць маё дзіця. Я толькі кеп расходу меней. Расход расходам, а кохту трэба новую. Трэба дак трэба. Можна і чаравікі новыя справіць, і хустку, дак, канешне, купіць трэба. І не абы-якую, а кашаміровую з кветкамі. Хустку трэба. А чаравікі добрыя і тыя, што ад маткі засталіся. Яшчэ і дзецям будзе якіх народзіць. Чаравікі добрыя, лепшых і не трэба. Ганна кінула позірк на бацьку. У Нохіма надысь, перкаль бачыла белы, дзяшовы. Ну так і купім яго, і к годле занясем пашыць. От толькі картоплі прадаць ды на кірмаш з'ездзіць. Кеп капейка була. Гэтым спрэчка пра кофту і скончылася. Глава 2. Праз дзень Чарнушка завёз воз бульбы аж за Прыпяць, у Нароўлю, а ў нядзелю стаў выпраўляцца ўжо ў Юравічы, на кірмаш. Ён устаў яшчэ да ўсходу позняга ў гэту пару сонца, запрог каля павеці коня, вынес адну за адною дзве звязаныя авечкі, прывязаў у задку воза да ручак. Калі пад'ехаў да хаты, жонка пачала з Ганнай зносіць і ладаваць у возе тое, што было падрыхтавана на кірмаш. Нізкі сушаных грыбоў, уюны, густа начапляныя на дубцы, лутавая коробачка з сухімі чарніцамі, гаршчок з маслам. Усё клалі ў сена, загортвалі, рыхтавалі к дарозе. Чарнушка ўнёс з прыгрэбніка мех бульбы, уладкаваў у задку. Ну от, можна і выпраўляцца, сказаў бацька і стаў адвязваць лейцы. Мачыха павярнулася к Хведьку, які хмурна сачыў з ганка за ладункам к дарозе. Яго не хацелі браць, пакідалі дома аднаго, за вартаўніка і гаспадара. Дак глядзіш, кеп з хаты нікуды, і ў хату нікога чужога, зачыніся і не пускай, і барані Бог з вугольчыкамі балувацца. Не буду. Хведька ледзь стрымліваўся, каб не заплакаць. Да знаюся, добра не чакай, шкуру спушчу. Мачыха загадала напаследак. Ідзі ў хату і зачыніся. Хведька неахвотна, расчаравана падаўся ў сенцы. Ехалі ўтраіх. Ззаду на коўдры бацька і мачыха, спераду, звесіўшы ногі цераз драбінку, Ганна. Конь цераз сяло бег трушком, парыпваў гужамі, калёсы часта і дробна сакаталі на мёрзлай зямлі. На вуліцы было цёмна,
толькі дзе-нідзе цьмяна варухліва выглядвалі вокны. Гэта былі водсветы ад агню ў печах. За сялом абхапіў іх з усіх бакоў адзін змрок. Цёмная дарога, цёмнае поле, чорныя паскі лесу, якія каля балота падышлі ў сутыч, сціснулі з двух бакоў і не выпускалі да самых алешнікаў. Дажджоў яшчэ не было, і цераз падсохлую за лета дарогу за няскончанай грэбляй перабраліся без асаблівага страху. На алешніцкім полі змрок стаў паволі радзець, адыходзіць, а калі выбраліся на шлях, пакацілі між радоў згалелых рослых бяроз, няяркае і не гарачае сонца зачырванела ўжо ў дымным, як бы туманным небе. Базар, мабуть, будзе непаганы, Прамовіў бацька, бачачы, што калёсы на Юровічы цягнуцца і наперадзе, і ззаду. Паганы ці непаганы будзе відно, калі паедзем дадому. Асцярожна зазначыла жонка. Неўзабаве ўехалі ў лес, невялічкі і голы, але цудоўна прыгожы нават у гэтую пару. Нібы спрачаючыся адзін з адным, уздымалі высока ў неба, магутна раскідвалі ў бакі крывое голле, асілкі, дубы і вязы. Унь там наша поле было, за перавельскімі кругамі, сказала мачыха. Ад лесу пачыналася ўжо глінішчанскае поле. Зямля тут, мабуть, не тое, што ў нас. Параўняў. Такой у куранях і каля цагельні няма. Ганна бачыла, што ў лесе там і тут тырчалі шырокія жылістыя пні, круглыя вярхі якіх былі чорныя, шэрыя, белаватыя і зусім белыя, свежыя. І ёй стала шкада. Столькі тут высечана ўжо гэтых дубоў і вязаў. Лес быў рэдкі. Між дрэваў за недалёкім узлескам добра віднелася куп'істае балота. За ляском зноў ціха, задуменна шумелі бясконцыя рады бяроз, тужліва, загадкава гаманілі правады. Яны гулі ўвесь час, і калі збоку адыходзіла дарога на глінішчы, і калі мяняліся вузенькія, шэрыя, дзе-нідзе весела падзелянёныя рунню палоскі. Мусіць, ад гэтай загадкавасці і тужлівасці гулу правадоў Ганне рабілася таксама тужліва. Станавілася шкада чагосьці вельмі добрага, дарагога, што, здавалася, назаўжды адыходзіла з дарогай. Калі праехалі рудую грэбельку над вадавіцкім балотам, шлях пачаў паволі ўздымацца, і неўзабаве не так ужо і далёка забялела Юравіцкая цэркаўка. Цэркаўка гэта, як звычайна, абудзіла ў Ганне чулую, бесклапотную згадку пра маленства. Даўно-даўно, дробненькай дзяўчынкаю, убачыла яе ўпершыню. Убачыла быццам незвычайнае, недасяжнае, дзівоснае. І з той пары, хоць ужо вырасла, пасталела, кожны раз, як убачыць зноў, той дзіўна чулы ўспамін нібы зноў вяртае чароўнасць маленства. Тады, першы раз, таксама ехалі на кірмаш. Які цудоўны быў ён ёй, той кірмаш. Царква, спуск з Юравіцкай гары, якая здавалася высачэзнай, страхотнай, радасць, што нарэшце спусціліся, што конь не панёс, вір столькіх людзей на плошчы, салодкая боязь застацца адной, без бацькоў, згубіцца. А вакол цуды цудныя, хусткі,
адна за другую прыгажэйшыя. Каснікі, белыя-прабелыя булкі, пернікі, абаранкі. Адзін абаранак прынёс ёй бацька. Яна толькі трошкі паспытала і схавала за пазуху. Шкада было адразу застацца без такога дзіва. Царква ўсё набліжалася. Вось падышла ўжо горка, гарбок, курган з бурай някошанай травой і маладымі дубкамі. Бацька, праязджаючы паўз курган, як і раней кожны раз казаў: Разбойнік ляжыць, асілак. Першы на ўвесь свет быў, казалі. Людзей перавёў 1 000 000. Мачыха трывожна перахрысцілася. У дарозе, далёка ад дому, яна заўсёды прыкметна гублялася, мякчэла і ціха, лёгка прызнавала бацькаву сілу і ўладу. За курганам, за полем, перарэзаным крывымі маршчынамі яроў, абчэпленым там і тут кучарамі кустоў, купкамі дрэваў, узвышша адчувалася, спадала ў нявідную шырозную лагчыну. Сіняя града з чорнай істужкай лесу уздымалася за лагчынай у далёкай, прытуманенай смугою далечы. Ганна стала ўзірацца ў сіняватую смугу перад градою, выглядваць жаданую ясную паску, якая іншы раз на момант выблісквала з-за ўзвышша. Яна ўбачыла гэты цуд у той далёкі дзень, калі першы раз ехала тут. «Што е то?» – здзіўлена шмарганула яна бацьку за рукаў. Бацька абыякава павёў позіркам. «А, рэчка, Прыпяць». Ганна аж ускочыла. «Прыпяць! Прыпяць! Рака-казка, легенда!» Яна той раз і засталася легендаю, загадкавая Прыпяць. Бліснула на міг прамяністаю паскай і знікла, колькі не ўглядалася Ганна, не паказалася зноў. Як тады, Ганне цяпер захацелася зноў убачыць знаёмую вясёлую паску, але ракі не было відаць. Затуманеная далеч хавала яе. Каля царквы бацька суняў каня, і ўсе злезлі з воза. Пачынаўся той самы, калісьці такі страшны спуск у мястэчка. Як заўсёды, бацька адчапіў вяроўку з задка калёс, прывязаў кола за спіцу да галавашкі, каб яно не круцілася. Беручы коня за аброць, загадаў жанчынам: «Паддзержвайце калёсы!» Ён пайшоў наперадзе, трымаючы закілзанага коня за аброць так, што конь як мог задзіраў галаву, шчэрыўся жоўтымі зубамі і аж прысядаў на заднія ногі, прыпыняючы калёсы, што наязджалі на яго. Дарога была мёрзлая, гліняная са жвірам, і нерухомы жалезны вобад кола, які цёрся аб яе, аж вішчаў. Ён пакідаў за сабой роўную бліскучую стужку з белымі меткамі на каменьчыках. «Чш! Прррр! Прррр!» – супакойваў бацька коня. Што гэта была за дарога? Незвычайная, дзіўная, непадобная на ўсе іншыя дарогі ў балотнай старане. Паволі паварочваючы, яна ішла ўніз і ўніз, абрэзаная з бакоў 2 глыбокімі раўчукамі, па якіх дажджлівымі днямі раўлі патокі вады. Разам з тым, як дарога спадала глыбей і глыбей, абапал яе раслі і раслі горы з размытымі дажджом берагамі, з дрэвамі, што віслі, выстаўляючы карэнне. Уздымаючыся
горы ўсё больш і больш затулялі неба, здавалася, падпіралі яго, і кусты, і дрэвы, што раскідвалі галіны свае, як крылы, як бы збіраючыся паляцець, былі ўжо не на зямлі, а на небе. Над самай высокай стромай гары тырчаў з пяску вялізны аблізаны камень, гатовы кожны момант рынуцца ўніз, і Ганне стала жудасна. А што, калі ён цяпер? Але камень і на гэты раз не зваліўся. Як толькі праехалі пад ім, выглянула ў россупе гор крывая чарада местачковых хат, што сыходзілі з прыгорка, абступалі вуліцу. Дапаўшы да раўнейшага месца, непадалёк ад драўлянага дома на 2 паверхі, у якім была воласць, бацька зноў спыніў коня, адвязаў кола, і далей паехалі ўжо на возе, з выгляду строгія, важныя, а ў душы нясмелыя, занепакоеныя. Не сваё сяло, горад вялікі, чужына. Як і належыць, коня бацька сцебануў, пагнаў трушком. Уз'ехаўшы на брук галоўнай вуліцы, калёсы пакаціліся са страшэнным грукатам і ляскатам, пакуль не ўткнуліся ў чаргу вазоў, што цягнуліся к рыначнай плошчы. На плошчы, акружанай драўлянымі і каменнымі будынкамі, крамамі і крамкамі юравіцкіх гандляроў і кааперацыі, было ўжо даволі густа вазоў і людзей. Людзі варушыліся, хадзілі, і вазы ў гэтым людскім возеры, здавалася, танулі, паказваючы адно дзе-нідзе задраныя аглоблі ды конскія галовы. Чарнушкі ўехалі ў гэтую мітусню, як у неспакойнае, шырокае разводдзе. Справа, злева, наперадзе іх былі цяпер людзі, маладыя, пажылыя, зусім старыя, жанчыны і мужчыны. Адусюль абкружалі іх світы, кажухі, каптаны, шапкі, апаноўваў шматгалосны гоман, бэльканне авечак, парасячы віск. Чарнушка, узняўшыся на коленцы, выглядзеўшы вольнае, зручнае месца, пакрыкваючы на тых, хто лез пад коня, стаў паволі прыціскацца з Ганнай, з мачыхай, з авечкамі, з усім сваім скарбам на возе да прыпынку. Глава 3. Калі воз спыніўся, мачыха сказала, што стаяць тут нядобра. Не на віду, сюды мала хто і падыдзе, але Чарнушка заявіў на гэта. Каму трэба, то і ў чорта за пазухай знойдзе. І, не раздумваючы, пачаў распрагаць коня. От скажы ты, саранча, людзі. Не стала спрачацца, мірна паскардзілася мачыха. Усюды захопяць дзе лепей, ніколі не ўправішся за імі. Яна зірнула на авечак. Тыя ціха ляжалі сабе ў задку воза, ужо даўно звыкшыся з прывязкаю, страціўшы якую-небудзь надзею вырвацца на волю, толькі вушамі ўздрыгвалі пры блізкіх воклічах. Вукапай усё, што ў сене, да раскладзі на коўдры, сказала мачыха Ганне, абтрэсваючы з андарака травінкі. А я пайду, колькі што каштуе, дазнаюся. Пакуль Ганна ладавала на коўдры гаршчок з маслам, нізкі грыбоў, сушаныя ўюны, мачыха вярнулася расчараваная. Дзешава ўсё, дзешаво, дарам, можна сказаць, хочуць. Нейкі час усе ўтраіх стаялі моўчкі, сачылі за тымі, хто падыходзіў блізка,
глядзеў на іх дабро. Сачылі па-рознаму. Ганна амаль абыякава, сумна затоена, бацька спакойна, час ад часу папраўляючы сена, якое цягнуў мяккімі губамі конь. Мачыха ж проста лавіла позіркі, нецярпліва маліла: «Вось гэты, вось гэты». Але, як на злосць, падышоўшы, амаль ніхто нават не пытаўся пра цану. Прабяжыць вачыма па коўдры і адыдзе, як бы багацей які, як бы яму нічога не трэба. А калі запытаецца, то толькі так, для прыліку, бо сам нават не прыгледзіцца добра, а кідае позіркам ужо далей. От табе і добры базар. Не ўтрывала мачыха. Яна, каб не тырчаць попусту, стала прыбіраць каля авечак. Едаўшчэ не базар. Пераканана прамовіў Чарнушка. Базар ще будзе. Купцы самыя яшчэ чай дома п'юць. Народу і праўда прыбывала. Плошча запаўнялася вазамі, людзьмі ўсё гусцей і гусцей. Станавілася ўсё цясней, рос шум, гоман, крыкі. Зусім блізка, каля суседняга воза, сталі таргаваць карову. Жанчына, завязаная зрэбным шматцём замест хусткі, і мужчына ў абношанай, абадранай свіце, напэўна, муж і жонка. Нясмела, неяк падазрона аглядвалі, абгладжвалі, мацалі рудую рагулю, недаверліва слухалі другіх жанчыну і мужчыну, якія расхвальвалі свой скарб. Хваленне гэтае было, відаць, не толькі не ўлагоджвала купцоў, але нават павялічвала іх недавер'е. Яны слухалі і прыглядваліся да каровы ўсё з большай падазронасцю, а неўзабаве адступілі і зусім пабраліся між людзей, пра нешта шэпчучыся. Неўзабаве яны з той жа недаверлівасцю, прыдзірлівасцю разглядвалі, мацалі другую карову. Купцоў снавала ўсё больш і больш. Шукалі, пыталіся, таргаваліся, ішлі далей, руху, гоману было хоць адбаўляй. Але гандаль ішоў вельмі скупа. Ва ўсякім разе тут, дзе стаялі чарнушкі са сваім возам. Усе прыглядаліся, пыталіся, і амаль ніхто не купляў. Ні Ганну, ні бацьку яе такое становішча ніколькі не здзіўляла. Яны былі самі такія ж, як людзі, што снавалі перад імі. Някіткія, разважлівыя палешукі, ледзь не кожны з якіх 100 разоў прыцэніцца, перш чым купіць. І чаго тут было здзіўляцца, калі прадаўцоў так многа, а грошай у купцоў лічаныя капейкі. Не здзіўлялася і мачыха, толькі ж вельмі сумна было стаяць ёй ды чакаць попусту. І, нудзячыся, пакутуючы, злуючыся, яна як бы не магла ўжо бачыць, што чакае попусту, марнее не адна, што так жа марнеюць амаль усе. Бачыла добра яна толькі воз, які нібы знарок тырчаў перад вачыма, і на якім завабліва чырванелі гаршкі, макатры, міскі. Ёй так трэба добры гаршчок, і хоць бы 2 міскі. Трэба, а купіць не купіш, не бяруць нічога. Пакуль тут прадасі што-небудзь, ніводнага не застанецца. Трэба ж такое. Там, як на ліха, ціснуцца жанкі, круцяць перад ёю недаступную чырвань гаршкоў, быццам дражняць. Застануцца. Абыякава сказаў Чарнушка. Не етыя, дак другія. Мачыха не магла ўтрымацца. Швэндаюцца, швэндаюцца разявы.
Толькі з панталыку збіваюць другіх. Тут хіба дабрацца з-за іх купцоў? Дабярэцца, калі паявіцца. Дабярэцца, ае. Мачыха не верыла. Не верыла яна і тады, калі купец гэты нарэшце падышоў, хоць чула, што ён не разявака, што пытаецца, па чым у юны, не так сабе, купіць хоча. Яна ведала, у юноў блізка не прадаюць, заламала паўрубля за нізку. Купец здзівіўся. Паўрубля! А што ж, дорого можа? Яна прамовіла так, нібы гаварыла: «Ды ці павернецца язык у каго-небудзь сказаць такое», а сама са страхам сачыла, ці хоць не напалохаўся, не збіраецца адступіцца. Стараючыся не выпусціць, заспяшалася мякка і лагодна. Вы ж паглядзіце, колькі іх тут у адной нізцы. Бачыце, колькі? Я і палічыць не палічу. Столькі за цэлы дзень не набярэш. Яны ж як забярэцца ў твань каторы, капай, капай, пакуль вукапаеш. Тут жа мяса таго, толькі што яны сушаныя. А мяса якое? Это не якая там смярдзючая рыба. Уюн! Уюн-то уюн. Купец яўна збіраўся адыходзіць. Мачыха бачыла гэта. Надзея гатова была вось-вось прапасці. Чарнушчыха з адчаем падалася да купца. Ну, добра. Дорого? А вы скажыце сваю цану. Па 19. По 19. Дык я ж вам і так, можна сказаць, за нішто аддавала. Мачысе зноў трапіўся на вочы воз з гаршкамі. Ну, няхай. Бярыце. Колькі штук? Ён браў усе 10 нізак. Хопіць, мабыць, і на гаршчок, і на 2 міскі. Павінна хапіць. Ешце на здароўе. Ледзь чалавек адышоў, затульваючы нізкі рукавом паліто. Мачыха, сціснуўшы грошы ў кулаку, хутчэй заспяшалася да воза з гаршкамі і міскамі. Яшчэ, здаецца, не позна, не ўсё прададзена. Толькі хутчэй трэба, ужо зусім мала астаецца, а жанчыны ідуць і ідуць. Яна вярнулася назад, паспакайнелая, шчаслівая. От прыдбала. Мачыха пазваніла па гаршку сухімі костачкамі пальцаў. Паслухала. Гамоняць, як званы. Посуд дабрэнны, толькі што дарагавізна. Абгарнуўшы міскі і гаршчок сенам, укладвала іх у возе так, каб, барані Бог, не разбіліся, ці каб не ўкраў які-небудзь лайдак-злодзей, якіх тут бадзяецца процьма. Калі зноў пачала выглядваць купцоў, заўважыла неспадзявана. У натоўпе паявіўся Яўхім. Ён ішоў з ларывонам, павольна, штурхаючыся, з папяроскай на губе, паглядваў на ўсіх з задаволенай і задзірлівай усмешачкай. Эх вы, людзі, мурашкі мітуслівыя, драбяза. П'яны? Ці так проста схмялеў? Малады, багаты, удалы? Усё ўдаецца, абы захацеў. Зачапіць, мабуць, хочацца каго-небудзь, кеп паказаць, які ён. Мачыха замахала яму рукой. Яўхімко! Ён заўважыў чарнушкаў, пайшоў да іх. Ну, як торг? Голасна, зухавата запытаўся Яўхім, акідваючы позіркам тое, што ляжала на возе. Ды вы тут з авечкамі няўрокам баіцеся разлучыцца. Ён зарагатаў. Не бяруць авечак грэць яго.
спакойна сказаў Чарнушка. І не глядзяць, Яўхімко. А мы думалі, што разлучыцца баіцеся, падтрымаў Яўхіма Ларывон. Ён як бы чакаў, што і Ганна засмяецца на жарт, але ў той нават кончыкі губ не варухнуліся. Яўхім стрымаў рогат. Глядзеў усё ж весела. Дак кажаце, авечкі прадаяце? Дак чаго ж іх не купляюць? Купцоў, унь колькі? А, купцы сказаў. Разявакі є то, Яўхімку, а не купцы. Є разявакі, а є і купцы. Трэба толькі ўмець знайсці іх, ды зачапіць на кручок. Зачэпіш іх. Яўхім раптам адарваў прыклееную цыгарку, кінуў пад ногі, рашуча сказаў прыяцелю. Ларывон, трэба купцоў знайсці на авечак. Ну, калі трэба, дак... Хадзем. Зірнуўшы на Ганну, Яўхім спрытна павярнуўся і ўрэзаўся ў натоўп. Каршуковым позіркам азірнуўся, пашукаў, штурхаючыся, адціскаючы ў бок тых, хто трапляўся на дарозе, рушыў з Ларывонам, які верна дыбаў услед у мітусню між вазоў. На іх адварочваліся, лаялі іх, а яны і не азіраліся. Вось прысталі да адной групкі людзей, паслухалі, да другой прыблізіліся. Вярнуліся з гарадскім чалавекам у кароткай паддзёватцы, з заечым каўняром і ў пальчатках. Спачатку ўдваіх — купец і Ларывон. Яўхім падышоў толькі пасля таго, як чалавек паглядзеў авечак і стаў прыцэньвацца. Падышоў нібы незнаёмы, падміргнуўшы Чарнушкам, каб маўчалі. Сур'ёзна, голасна запытаўся. Чые авечкі? Ларывон адказаў. Дык тут уже є купец. Яўхім грубавата штурхнуў чалавека, як бы адціскаючы яго. Мала што є. Мы паглядзім яшчэ, хто лепшы купец. Ён зірнуў на Чарнушку. Вашы авечкі? Мае. Не лезь, як бы зазлаваў Ларывон. Тут уже є купец. Ён першы прыйшоў. Яго чарга першая. Не сунься, чуеш? Не замінай. Першы, ды горшы. Ён год таргавацца будзе. Яўхім, здавалася, хацеў, што б ні было, перахапіць авечак. Ён нават палез рукой пад паддзёўку, як бы хочучы дастаць грошы. Але калі скоса зірнуў на купца, убачыў расчаравана. Той і не думаў хапацца браць авечак. Аддаваў сваё права Яўхіму, не спрачаючыся, нават ахвотна. Не зачапілі, падумаў Яўхім. Не ўдалася гэтая выдумка і з другім купцом, якога прывёў Ларывон, і толькі трэці, задзірысты кірпаносы вясковы хлопец у расшпіленым шынялі, калі Яўхім нахабна ўлез у яго гаворку з Чарнушкам, абурана загарэўся. Авечак я напытаў. Мала што напытаў. Напытаў, не купіў. Яўхім палез к Чарнушку. Па чым прадаяце? Хлопец раззлаваны адрэзаў. Я бяру авечак. Ён ашалела выхапіў з кішэні гімнасцёркі кашалёк, стаў адлічваць акуратна згорнутыя рублі, важкія медзякі. Рукі яго з крывымі, неспакойнымі пальцамі непаслухмяна дрыжалі. Эх, дзешаво прадалі! Пашкадаваў Яўхім у голас. Я болей даў бы. Ён падміргнуў Ганне, якая сачыла за ўсім дзіўна сумна, і адышоў, быццам бы незадаволены. Аднак, як толькі хлопец у шынялі, ведучы ўжо сваіх авечак, адышоў ад Чарнушкі, ён вярнуўся да воза, гарэзна голасна зарагатаў. Усё-такі адзін папаўся!
Мачыха, павесялелая, амаль шчаслівая, глянула на яго з захапленнем. Вось жа малайчына, зух! От дзякуй табе, Яўхімко, выручыў ты нас, выратаваў просто, бо мы тут да вечара пратырчалі б, і то ці збылі б. Глядзець ніхто не хацеў. Згодна адгукнуўся Ганнін бацька. Яўхім адказаў сціпла. Ат, чаго тут дзякуваць, як чужому ўсё адно. Свае ж цяпер, сказаць, адна сям'я. Свае, праўда, Яўхімко. Яўхім закаханымі вачыма зірнуў на Ганну. Дак мо пройдзем, паглядзім, дзе што робіцца. Ідзіце, ідзіце. Ахвотна падтрымала яго мачыха. Ганна не пярэчыла, не толькі таму, што нявесце нядобра было пярэчыць жаніху, свайму будучаму гаспадару, але і таму, што даўно хацелася ёй у людскую мітусню, якая, здавалася, таіла ў сабе столькі цікавага. Стоячы каля воза, яна бачыла так мала, ды і стаянне гэта надакучыла да ліха. Гануля, Бацька адазваў яе ў бок, цішком, як вялікі дарунак, даў скамечаны потны рубель. можа, захочаш купіць што-небудзь? Ганна падзякавала, загарнула паперку ў насоўку, пад аховай двух дужых хлопцаў рушыла к другім вазам у мітусню і гоман людскіх натоўпаў. Глава 4. Першы час побач з Яўхімам чула яна сябе няёмка, як бы не дзяўчына ўжо, нявольная, жонка яго. Але няёмкасць гэта неўзабаве прыціхла, адышла. Увагу, думкі яе захапілі відовішчы кірмашу. Вось дзед стаіць, абапёршыся на воз, мабыць, чужы, стаіць, нібы дрэмле. На плячах дзеда вісне нізка звычайных лазовых лапцяў. Здаецца, не прадаў ні аднаго, а колькі корпаўся з імі, як, пэўна, натаміўся, цягнучыся сюды старымі нагамі. Жанчына, таксама немаладая, хваравітая, трымае на руках ношаную, пафарбаваную лушпайкамі цыбулі зрэбную сарочку, яшчэ адна за возам са скруткам палатна. Хлапчанё, бялявае, з насцярожанымі дзікаватымі вачыма прадае шапку-кубанку. Скураны верх яе вышмараваны да белага. Украў! Падскочыў раптам да яго Яўхім. Сам ты ўкраў! А от зараз праверым, от зараз у міліцыю. Заві! Хлапчук глядзеў адважна. Потым неспадзеўкі, яны і варухнуцца не ўправіліся. Мільх і знік між вазоў і людзей. От шпана! Пакруціў галавою Яўхім, рагочучы з адабрэннем. Як верабей! З дзедома, мабуть! Яўхім і цяпер ішоў штурхаючыся, весела, задзірыста пакрыкваючы, каб расчысціць дарогу. Там і тут спыняўся каля вазоў, каля людзей, якія прадавалі. Разглядаў жывёлу і тавар, быццам прыцэньваўся. Тётка, пачом шкілета етаго прадаеш? Запытаўся ён, паказваючы на карову, што задуменна жавала сена. Карова была як карова, не вельмі і худая, і цётка пакрыўдзілася. Сам ты шкілет, байструк салдацкі! Я не байструк, тётка. У мяне і тато, і матка є. От яны знаюць. Яўхім кіўнуў на Ганну і Ларывона. Ларывон пацвердзіў. От, чуеце? А пра шкілет я так, смешкамі.
а вы уже і ругацца. Хіба ж я не бачу, што карова ў вас хоць на выстаўку. Малака, мабуць, дае, заліцца. Жанчына глянула недаверліва, прамаўчала. Але Яўхім не адступіўся, вельмі сур'ёзна, дзелавіта запытаў. Дак па чым жа прадаяце? Жанчына завагалася. 30 як аддаць? Дораго. Яўхім аж губы падціснуў. Столькі заламала. А ты сколькі б даў? І бясплатно не ўзяў бы такую здыхляціну. Ён зарагатаў проста ў вочы ашалелай жанчыне і пайшоў сабе далей. Ларывон падаўся ўслед, таксама душачыся рогатам. О, тупёк! Упёк да купёк! Толькі Ганна не смяялася. Ёй было нават шкада жанчыны. На што табе ету? Сказала яна Яўхіму з дакорам. А чаго ж не пасмяяцца? Дзе і пасмяяцца, як не тут? Дурэючы, ён ціха заспяваў. Мы на гора ўсім буржуем, міравы пажар раздуем, міравы пажар у крыві, Господі благаславі. Яму, відаць, гэтая песенька здавалася пацешнаю, як і Ларывону, які гудзеў за ім. Ганна ж быццам і не чула іх гарэзнага спеву, поўнячыся ўся адчуваннем вялікага чалавечага віру. Цабры, цабры каму, цабры новыя, асінавыя, сасновыя. Дзешкі, бочкі, дзешкі, дзешкі. Абады каму! На 100 гадоў ездзіць, дзецям і ўнукам хопіць. Подшвинка продаю, недорого, подшвинка. Можно кормить, можно забить. Рыба свежая, сягоння з рэчкі, толькі што вылавілі. Дёгаць, дёгаць, дёгаць! Рыба, рыба, рыба! Усё было дзіўна перамешана. Вазы, каля якіх драмалі пакорліва і сумна падласыя і рагулі, ціснуліся з вазамі, на якіх бялелі цабры, бочкі. Наравістыя бараны і неспакойныя свінні варушыліся між вазоў з лазовымі каробкамі, кашамі і кошыкамі, коламі, абадамі. Мяшаліся галасы. Беднае жывёльнае зборышча ўплятала ў людскі гоман рыканне, іржанне, бэльканне, рохканне, прарэзлівы віск. Козу, козу продаю, кому козу трэба? Крычаў нехта. А дзеўкі няма! Зарагатаў Ларывон. Мне б дзеўку! Веники, веники, бярозовые веники, хоть хату подмесьте, хоть помыться. Чаго тут толькі няма. І граблі, і зубы ў граблі, і нават лаза, верчыкі лазы на лапці. Усё, што можна і няможна, сцягнулі людзі сюды, каб прадаць, агораць капейку, памяняць на нешта. І колькі ж іх, гэтых людзей, колькі клопатаў, жаданняў, надзей ходзіць, гамоніць, кліча. І з гэтага боку Прыпяці, і з другога, зарэчнага. Тым, якія за ракой, цераз вялікую ваду перабірацца прыйшлося, перад паромам выстойваць, лодкі шукаць, а ўсё ж прабіліся, сышліся з гэтым берагам. Зліліся ў адным гаманлівым разліве на Юравіцкай плошчы. Ёмкі, качэргі не трэба, таямніча запытаўся дзядзька з абсмаленым вусам. Мусіць, каваль. Не трэба, не жаніўся яшчэ. Адмахнуўся Яўхім. За кавалёвым возам ціснуліся цікаўныя. Чародка гарачых цыганоў абкружыла дзядзьку, які трымаў порсткага жарэбчыка. Цыганы наперабой аглядвалі і абмацвалі каня,
так жа наперабой лаялі яго, пагардліва паказвалі на яго калені, тыцкалі пальцамі ў капыты. Яны крычалі так дружна, што цяжка было зразумець словы. Гаспадар, вялізны, нязграбны, слухаў іх моўчкі, як бы і не чуў. І цыганоў гэта злавала, яны насядалі яшчэ гарачэй. Дробны, цагляна-чырвоны, старэйшы, відаць, між іх, і раз, і другі хвацка працягваў руку, чакаў, што той падасць сваю на згоду, але селянін усё стаяў, як глухі. З натоўпу вакол сыпаліся падчэпістыя воклічы, чуўся рогат. Цыганы ж не заўважалі нікога, толькі старэйшы азірнуўся. Тыцнуў пагардліва пальцам на селяніна, просячы ў людзей падтрымкі сабе, потым плюнуў і рушыў прэч, ведучы і ўсю хэўру. «Вазьмі мяне!» — крыкнуў Ларывон, і цыган, не разумеючы, спыніўся. «За жарабца вазьмі! Да сваёй! Да цыганкі!» Цыган штосьці сказаў па-свойму і пайшоў далей пад крыкі, рогат натоўпу. Мінуўшы натоўп, падышлі да вазоў, над адным з якіх тырчала фанерная шыльда «Камуна, росквіт жыцця». Хоць прадавалі тут бульбу, капусту і яблыкі, пабадзяліся між вазоў, паглядзелі ўсё з асаблівай цікавасцю. Пра камуну хадзіла столькі гаворак. Капуста ўрадзіла, Сказала здзіўлена Ганна, любуючыся вялізным лабастым качаном. Зямля ў іх не наша. Панскую забралі. Як масло зямля. Растлумачыў Яўхім. Чалавек у ватоўцы, абветраны, з аблупленым носам, ухмыльнуўся з-за воза. Зямля панская, ды капусты такой у пана не было. Такой, можа, і не было. Згадзіўся, здавалася, Яўхім. Дак була не такая. Лепшая. Не было ні лепшай, ні такой. Зноў ухмыльнуўся чалавек у ватоўцы. Яўхіма усмешка гэта чамусьці ўзлавала. Канешне, не было. Пан ваш буў дурны, як лапаць, а вы разумныя. І вам Бог камунаўскі памагаў. Кажуць, у камунаўцаў таксама Бог е, і яму кожны дзень моляцца. Ларывон зарагатаў. Ганна таксама засмяялася, гледзячы мімаволі на капусту. Ну і качаны ж. Е, канешне, Бог. Ну а як жа? Не без Бога. Усё кажуць ад Бога. Узрадаваўся Ларывон. А як яго завуць, вашага Бога? Па-партейнаму. Карло Маркс? Навука завуць яго. Агратэхніка. Абратэхніка! Як жанчыну, ці што? Ларывон хацеў яшчэ штосьці сказаць гарэзнае, але, зірнуўшы на Яўхіма, які не думаў смяяцца, перамаўчаў. Ерунда, агратэхніка ваша ета. Зямля, от што Бог. Е зямля добрая, дак і ўсё будзе. А качаны тыя выраслі ў нас, між іншым сказаць, і не на зямлі. Чалавек ухмыльнуўся яшчэ хітрэй. На балоце. Ганна не паверыла. На яком балоце? На звычайным. На дрыгве, у якой коні тапіліся. Асушылі, і от, калі ласка, качаны. Ганна зірнула на чалавека. Смяецца, напэўна. Байкі гаворыць. Але той не смяяўся, трымаўся так, нібы ўсё праўда. Як бы хочачы дазнацца, праўду ці няпраўду, сказаў чалавек у ватоўцы, узяла на рукі качан, узважыла, важкі ж які, памацала. Не качан, а дзіва, і на балоце, падумаць.
Яўхім узяў яе за локаць, пазваў. Адыходзячы, кінуў чалавеку. Прыязджайце к нам капусту садзіць. У нас балото вялікае. Ларывон засмяяўся. За камунаўскімі вазамі яны наткнуліся на будачку, збітую з дошчак, над якой на чырвоным палатне былі намаляваны дзве рукі ў поціску і надпіс «Горад і вёска, злучымся». Ніжэй палатна была прыбіта шыльдачка «Саўгас, шлях да камунізма». У ларку прадавалі мяса. Сек і важыў мяса малады хударлявы хлопец у белым халаце. Усе трое, убачыўшы гэты халат, сталі. «Як доктар!» — не ўтрываў Ларывон. «Як усё адно ў бальніцы якой!» Яўхім коса зірнуў на Ганну, працадзіў. Культура. Шлях да камунізма. Яны былі ўжо з краю плошчы, каля будынкаў, у якіх мясціліся крамы. Яўхім успомніў, як бацька даваў Ганне грошы, запытаў. Табе, здаецца, купіць нешта трэба. Ат, дробязь розную. Я потым з мачыхаю. Ёй не хацелася, каб Яўхім стаяў, бачыў, як яна будзе выбіраць гузікі, аплічкі, інтымныя дзявочыя драбніцы. Ну так можа, сюды зайдзем? Яўхім кіўнуў ёй і Ларывону на дзверы, па баках якіх на высокіх і вузкіх шыльдах былі намаляваны міскі, лыжкі, бутэлькі і чаркі. Шыльды былі вельмі падобны на тыя, што віселі на дзвярах у шаўцоў і краўцоў, толькі што тут замест ботаў ды шапак красаваліся міскі і бутэлькі. Над аблезла-сінімі міскамі клубіліся шэрыя воблакі, чаркі таксама былі поўныя нечым шэрым. А што там рабіць нам? Запярэчыла Ганна. Ну што, тое, што і другія. Яўхім падміргнуў Ларывону. Ну морсу вып'ем. Сушыць нешта ў горле. Яўхім амаль сілком увёў Ганну ў памяшканне, у якім за столікамі сядзела нямала людзей, што пілі, ели, гаманілі. Яўхім знайшоў каля століка ў кутку два вольныя зашмальцаваныя табурэты, прынёс сабе яшчэ адзін і пайшоў к буфету. Пралезшы цераз шчаротку людзей, якія таўкліся там, ён пагаварыў аб нечым з тоўстым паголеным чалавечкам, гаспадаром сталоўкі Ёселем і вярнуўся да стала з 3 налітымі шклянкамі. Ето нам? Паставіў ён шклянкі з гарэлкаю сабе і Ларывону, потым урачыста паднёс шклянку з віном Ганне. А ето табе. Ганна сказала, што піць ёй не хочацца. Хочацца, не хочацца, а трэба выпіць, калі ўгашчаюць. Ад угашчэння адказвацца не можна. Ён засмяяўся. Прывыкай, прыйдзецца яшчэ папіць. Хлапчук, Ёселеў сын, прынёс хлеба, закускі, гуркоў, котлеты з патоўчанаю бульбай. Сам Ёсель, рухавы, увішны, з чорнымі вясёлымі вачыма, падбег з талерачкай, на якой быў ружовы брусок нейкага печыва, міргнуў Яўхіму як знаёмаму. «Калі ласка, для дамы? Вам па заяўцы вашаго кавалера». Ёсель паставіў талерачку. «Яўхім, можа, яшчэ чаго трэба?» Яўхім па-сяброўску ляпнуў Ёселя па плячы. Пакуль хопіць етаго. Калі Ёсель адбег к буфету, Яўхім, задаволены, што можа ўразіць Ганну такою навінкай, прамовіў. Пірожнае. Для жанчын шляхетных робіцца спецыяльна. Ганна паглядзела на нявіданы брусочак, зацікаўленая. Які ён на смак? З чаго яго зрабілі? Чаму толькі для жанчын?
але запытацца стрымалася. Гэта яе магло б прынізіць перад ім. Яўхім узняў шклянку, паднёс да Ганнінай. Вып'ем, кеб усё добра было. Ганна паспытала. Віно было прыемнае, салодкае, не тое, што куранёўская самагонка. Усё да дна. Напаў на яе Яўхім, калі яна намерылася паставіць шклянку. Не пакідаць зла. Каб не спрачацца дарэмна, не выклікаць лішняй увагі да сябе тых, хто сядзеў побач, паслухалася, выпіла ўсё. А цяпер от вазьмі каклету ці гурка. Яўхім выдаваў сябе за гасціннага, клапатлівага гаспадара. Ад віна хутка стала цёпла і лёгка, хмарныя думкі зніклі. Не было ўжо ні шкадавання аб дарагім, што назаўсёды траціла, ні трывогі пра тое, як будзе далей. Узяла пірожнае, паспытала. Аказваецца, салодкае, само нібы ў роце растае. Мабыць, з белай, марымонскай мукі, з яйкамі і цукрам. Мо, ще вып'ем? Нахіліўся Яўхім. Яна рашуча захітала галавой. Не, заспяшалася ўстаць. Калі выйшлі разам з ветлівым Ёселем, які правёў на ганак, прасіў не забываць дарогі к яму, кірмаш здаўся вясёлым святам, і ўсё навокал выглядала бесклапотным, бясхмарным, святочным. І верылася, ёй будзе добра, будзе добра. Зноў патаўкліся трохі ў людской мітусні каля вазоў, гледзячы на дабро, раскладзенае на сене, зайшлі ў адну, другую краму, у якіх таксама ціснулася багата народу, больш за ўсё відаць разявак. Скажы, што табе хочацца купіць? Такое, кеб даўно хацелася, сказаў Яўхім, акідваючы вачыма палічкі, на якіх было раскладзена і развешана мноства ўсякіх прынад. Вядома, Яўхім не быў бы Яўхімам, каб у яго словах не пачула яна пахвальбы. Магу, што хочаш купіць. Але Ганна больш заўважыла цяпер тое, што яму хочацца зрабіць ёй добры дарунак. Яна бачыла, што яму вельмі хацелася, каб яна папрасіла. Ганна на міг завагалася. І ўсё ж штосьці стрымала яе. Нічога. Ганна адразу ж сабралася ісці з крамы, але ён не пусціў. Пастой! Няма чаго выдумляць. Не чужыя ж. Ты не нагледзела, дак я нагледзеў. Яўхім крыкнуў прадаўцу. Падайце хустку тую. Ён сам накінуў ёй хустку на плечы, падвёў к люстру, прыбітаму да сцяны. Якой неспакойнай здавалася Ганна хвіліну назад, але калі зірнула ў люстра, твар яе, смуглявая, крыху выпнутыя шчокі заяснелі зачаравана. Ах, якая квяцістая, якая вогненна-яркая, цудоўная! Век такой хусткі не насіла. Акурат да твару. Узрадаваны, таксама зачараваны, сказаў Яўхім. Ён, задаволены, пайшоў к прадаўцу. Жанчыны, якія стаялі за ёй, глядзелі з зайздрасцю, гаманілі, хвалілі. Добрая хустка, да твару, нічога не скажаш. Ганна ж не магла вішнёвых воч сваіх адарваць ад люстра, а шчасліўленая, замілаваная. Ці яна гэта, такая незнаёмая, такая паглядная, такая... Штосьці раптам занепакоіла, штосьці нібы дакранулася да чулай шыі, дзіўна халоднае і гарачае. Яна, не разумеючы, мімаволі павяла няцямным позіркам, і гарачая чырвань
у момант заліла яе твар Васіль. Калі ён увайшоў, ці, можа, быў ужо між людзей тады, калі яны з Яўхімам паявіліся, Ганна не ведала і не думала пра гэта. Яе ўсё поўніла неспадзяванае відовішча. Васіль! Яны глядзелі адно на аднаго, позіркі іх у люстры скрыжоўваліся. Толькі момант было гэта. Васіль знік з люстра гэтак раптоўна, як і паявіўся. Але хоць яго не было відно, яна не магла варухнуцца. Ён нібы скаваў яе. І, не бачачы яго, яна чула дзікаваты, важкі і разам з тым разгублены позірк з-пад ілба, крыўду і роспач на яго самалюбных губах. Гарачынь, чырвань сораму ўсё не сыходзілі з яе твару. І якое недарэчнае было тое, што сказаў вярнуўшыся Яўхім. Ну, от і канцы з канцамі. Відно, што нявеста. Яе абразіў яго смех. Падарыў, а ўсё адно як сабе. Не з хаты, а ў хату. Ад гэтага смеху Ганне захацелася плакаць. Выходзячы з Яўхімам, яна падумала пра Васіля. Тут ён яшчэ ці пайшоў, але поўнае неперажытага хвалявання азірнуцца не пасмела. Быў Васіль ці не быў у краме, а ёй здавалася, што ён каля яе, сочыць за ёй. На ганку, стараючыся не сустракацца позіркам з Яўхімам, яна сказала, што трэба ісці назад. Бацька і мачыха даўно зачакаліся. Хай прывыкаюць. Не столькі яшчэ чакаць прыйдзецца. Ён заўважыў, што яна спахмурнела, незразумела перайначылася, але распытваць не стаў. У яго быў па-ранейшаму бесклапотны настрой, непадатны для падазрэнняў ці якіх-небудзь непрыемных думак. Я дайду уже адна, сказала Ганна, калі ён трохі правёў яе. Яўхім не запярэчыў, не здзівіўся ці зрабіў выгляд, што не здзіўляецца, моўчкі адышоў. Яна была рада, што ён лёгка адстаў. Увесь час, пакуль стаяла з бацькамі каля воза, не сціхаў у ёй успамін пра Васіля, пра яго паяўленне, пра яго позірк. Трэба ж, каб так здарылася. Думала, ўсё з ім кончана, застаецца толькі забыць. І вось жа, сустрэча гэтая. Як зачырванелася, не згарэла ледзь, нібы скрадзеным злавілі. Застаўшыся адна, без Яўхіма і Васіля, яна старалася абдумаць усё, вярнуць сабе разважлівую яснасць. Не, ёй няма чаго саромецца. Усё, што было з Васілём, кончана. Проста не прывыкла яшчэ, але прывыкне. З задумак сваіх яна амаль не чула ні зайздрослівага мачышынага войкання «Ой, якая хустка!», ні бацькавага неспакою аб тым, што людзі ўжо раз'язджаюцца, а мех бульбы так і ляжыць. Бацька запрог каня, каб ехаць дамоў, калі к ім падышла чарнявенькая кволая дзяўчына ў кароценькім гарадскім паліто і шапатцы. Запыталася, ці не маюць яны бульбы. Бацька так узрадаваўся гэтаму, што не стаў і таргавацца. Уже і не думаў, што купец знойдзецца. Як Бог паслаў, на шчасце, дак хай і вам карысць будзе. Богам пасланы купец папрасіў, каб бульбу завезлі на кватэру. Калі ехалі, мачыха з вясковай гаварлівасцю паведаміла: Грошы вельмі трэба, дачку ад замуж аддаём. Белы, нездаровы тварык дзяўчыны павярнуўся да Ганны. Віншую. Добрый хлопец мусіць. Да, як сказаць. Ні гарбаты, ні кульгавы, не горшы за другіх, здаецца.
Добры, красивы, багаты. Умяшалася мачыха. Яўхім Глушакоў. А, Прамовіла дзяўчына далікатна. Зірнула на Ганну пільнымі, дзіўна строгімі вачыма. вы любіце яго? Ганна не адразу адказала. Падумала, худенькая якая, нібы нядужая. Вецер, здаецца, падніме і панясе, як пушынку, а вочы такія строгія. Люблю ці не люблю? Ці ўсім, канешне, любіць, выходзячы. Кеб усе ішлі толькі тыя, што любяць, дак болей за палавіну ў дзеўках век сядзела б. І ўсё-такі, як жа жыць без кахання? А так і жывуць. Сцерпіцца, злюбіцца, кажуць. Дзяўчына прамовіла, любуючыся і дзіўна спачуваючы. Вы такая прыгожая. За Яўхімам пражыве, прыпяваючы. Зноў умяшалася мачыха. Само шчасце сказаць, у рукі ёй прыйшло. Дзяўчына не адказала на гэта, запытала з той жа строгасцю. Харошае сяло ў вас. Нічого. Грыбоў процьма, маліны, ягады, усякай. Канешне, не тое, што глінішча, а ўсё-такі нічого. Мачыха пацікавілася. А вы? Хто самі будзеце? Нешто? Не бачылі мы вас ніколі. Я ў Мозыры жыву, вучуся. А тут у дзядзькі ў гасцях. Строгія вочы памякчэлі. Настаўнічаць к вам от прыеду. На той год канчаю. У яе аказалася такая мілая усмешка, пяшчотная, з ямачкамі. І рот прыгожы, маленькі, добры. Прыязджайце. Толькі школы ў нас няма. А, Пашкадаваў добры раток. Дзяўчына, мачыха дазналася ўжо, што яе завуць Параска. Прывяла воз на двор воласці, сказала, што яна жыве тут, на першым паверсе з боку двара. Ледзь толькі ўехалі, як на ганак выйшаў Апейка, і дзяўчына радасна крыкнула яму. ну, от я купіла. Яна гарэзліва пахвалілася. І нядорага. Пакуль Чарнушка наматваў лейцы на ручку, Апейка паставіў мех і, прысеўшы, пачаў прыладжвацца плячыма, каб лаўчэй узяць на сябе. Чарнушка не чакаў такога, як-ніяк валасное начальства, няхай сабе і з простых людзей, паспрабаваў быў паправіць становішча. Дайте уже я, кеп не падарваліся з непрывычкі. Не падарвуся. Адказаў Апейка, з натугай падымаючы мех. Чарнушка памог яму, ніякава пайшоў услед, падтрымліваючы мех ззаду. Калі яны вярнуліся на ганак, Апейка гаварыў. Дык вы з Куранёў. Тут-то твар знаёмы. Картопля добра ўрадзіла. Картопля непагано, а жыта, можна сказаць, няма. Жытам з пшаніцай пагана ў нас у многіх сёлах. Цяжкая зімка будзе. І вясна. Ага, Успомніў Апейка. тут у нас быў пад арыштам з Куранёў дрозд, здаецца. Не, дзяцел яго прозвішча. Ганна замерла, стала ўслухоўвацца. Як ён жыве? А што? Нічога, жыве сабе. Добра, сумленна жыве. Нічога, як усе. Ганна яшчэ не сцішыла хвалявання, якое выклікаў раптоўны напамінак пра Васіля, як з дому выбегла Параска. Строга і сур'ёзна падала штосьці загорнутае ў газету. Гэта вам ад мяне. К вяселлю. Нічога другога няма, студэнтка. Кніжка добрая. Яна схамянулася. Чытаць вы ўмееце? Можна сказаць, не. Параска задумалася, што ж рабіць. Памог Чарнушка, сказаў Ганне. Бяры да дзякуй. Едучы назад, Ганна трымала ў руцэ кнігу. Везла ў памяці апошні
строгі і жаллівы дзявочы позірк. Вы любіце яго? Як жа можна жыць, не любячы? А так і жывуць, многія жывуць. Быццам спрачалася яна са строгай, наіўнай дзяўчынай. Яна ведала гэта, была пераканана, што так было і будзе. Але калі згадвала, як хадзіла з Яўхімам Васілёва паяўленне, на душу важка лажылася трывога. Глава 5. Клопаты, клопаты. На другую раніцу Чарнушка зноў выправіўся ў дарогу. Цяпер ужо купляць Ганне на кофту. Дарога была недалёкая, хоць і даводзілася яшчэ ехаць у аб'езд. На прасткі пакуль толькі хадзілі. І гадзіны праз паўтары чарнушкавы калёсы круціліся ўжо ў Глінішчанскую вуліцу. Дом Нохіма стаяў каля краю сяла, на самым людным месцы, якое чамусьці называлася Коварат, і ў якім сыходзіліся канец вуліцы, дарога Залешнікаў і дарога на Юравіцкі шлях. Крама была ўжо ў прыбудоўцы да вялікага старога дома, і Чарнушка, прывязваючы каня к штакеціне, мімаволі адзначыў: перабраўся ўжэ, багацее Нохім. Едучы нядаўна ў Юравічы, Чарнушка бачыў, як клалі зруб прыбудоўкі, а вось ужо на табе крама. Да і сам дом, ці даўно з часоў польскай навалы, стаяў пусты, без вокон, і сад за ім недагледжаны, абшарпаны, ці даўно туліўся. А вось на табе, як ні глянь, дык навіна, то крама ў доме, то паравік, то прыбудоўка, яблыні новыя, маладыя ў садзе. Багацее, хітры сабака. У краме, што пахла ўсярэдзіне свежым дрэвам, селядцамі і газаю, стаяў за прылаўкам старэйшы Нохімаў сын Іцка. Акрамя яго было толькі двое глінішчанцаў, якія прыйшлі, мабыць, пагаманіць, бо купляць нічога не збіраліся. І Іцка адразу навастрыўся позіркам на Ганну і Чарнушку. Чарнушка па даўняй сваёй звычцы спярша пачаў браць розную драбязу, што дзешавей: 3 карабкі запалак, 5 фунтаў солі, 2 фунты мокрых з едкім пахам селядцоў. Ён ужо намерыўся падступіцца да самага важнага і цяжкага, да самай вялікай траты, калі паявіўся і сам Нохім. «А, Чарнушка, здароў быў!» Радасна, як добрага знаёмага, прывітаў ён. Нохім ведаў амаль кожнага не толькі ў Глінішчах, але і ў бліжэйшых вёсках. Здароў быў і ты. «Багаты будзеш, чуў я. Дачку аддаеш замуж?» Аддаю. Нохім у момант абмацаў Ганну такім пільным позіркам, што яна пачырванела. «Красуня! Яўхім толк у бабах знае. Сам бы ажаніўся на такой, каб маладзейшы быў. І не жыд. Бо ты б не аддаў за жыда, а?» Стары ты, Нохім, грэх такое гаварыць. «Стары? Я стары?» Нохім зірнуў на Іцку, які весела засмяяўся, потым на сялян. Адзін з іх падтрымаў. Самый сок! Аккурат жаніцца! «О, чуеш, Чарнушка, а ты кажаш, Нохім стары!» Ён адразу ж амаль тым жа тонам прамовіў: «Але ты, мабыць, прыехаў ка мне не толькі для таго, каб паказаць дачку. Купіць, што хочаш?» Перкаль, кажуць, у цябе на кохту е. Наважыўся бацька. Дзеўка надысь бачыла. «Е, трохі яшчэ засталося. О, твая дзеўка ці мох, бачу, ведае, што добра, а што дрэнна!» Нохім падаў невялікі скрутак. Калі Чарнушка мяў паркаль кручкаватымі
як сухое алехавае карэнне чорнымі пальцамі, чамусьці разглядваў на святло, Нохім параіў: «Ведаеш, Тимох, што я табе скажу? Калі ў цябе ўжо такое свята, то я дам, чаго нікому не даваў. Саціна ў мяне є атласная, з Кіева самога. Блішчыць, пераліваецца, як шоўк. Прыбраўшыся ў яе, дзеўка твая будзе чыстая каралева». На каралеўскае, Нохім, у мяне грэць яго кішэня малая. Эге, у яго на саціну кішэня малая. Саромеўся б, Тимох, казаць такое. Ну, добра, як хочаш. Бяры, не бяры, я не набіваюся. Паглядзі хоць, што яно такое. Да што глядзець, калі ўсё адно не вазьму. А ты паглядзі. Я за разгляд грошай не бяру. А што глядзець, калі яно дорого? Дорага? Вы чуеце? Ён кажа дорага. Ён яшчэ не бачыў крам, не знае, колькі каштуе, а ўжо кажа дорага. Яго яшчэ ніхто не рэжа, а ён крычыць: «Ратуйце!» Нохім спрытна падкаціўся да Ганны, далікатна схіліўся перад ёй. «Прашу прабачыць, грамадзяначка, але трэба прыраўняць крам да вашага твару, каб ваш бацька пабачыў усё натуральна. Бо мужик такі, што не паверыць, пакуль не пабачыць сам». Нохім прыклаў разгорнуты край белага саціну да Ганніных плеч і шыі. «Глядзі, Тимох, калі е вочы, і калі ты добра хочаш дачцэ, калі ты хочаш, каб яна была першая красуня на вяселлі, а не, даруй, задрыпанка якая». Бацька пачухаў патыліцу. І праўда ж, крам, ліха яго матары, цудоўны. Так і пераліваецца, як вада на сонцы, і Ганна ў ім нібы ўжо і не Ганна, красуня з казкі. І ёй, відаць, крам даспадобы вельмі. Бач, як вочы зіхцяць. Хочуць, просяць. Але ж капейкі ўсе лічаны. Нядорого, кажаш. Колькі ж яно? Не бойся, у цябе застанецца яшчэ капа грошай. Смяешся ты ўсё, Нохім. Кеп хоць хапіло. Хопіць, кажу. Нохім перастаў смяяцца. Я знаю, Тимох, што ў цябе зараз няўпраўка. Сам жаніўся і знаю, што такое вяселле. І хоць ты не пазавеш мяне, я табе дам палёгку, вялікую палёгку. Можаш цяпер, Тимох, не плаціць усяго. Заплоціш толькі рублёў якіх 3, а астатняе можаш і зусім не плаціць, а дробіш якой-небудзь дробяззю. З'ездзіш зімою ў Мозыр па крам і адзін раз у Юравічы. Чарнушка пачухаў патыліцу. 3 рублі? Грошы такія пакласці, ды яшчэ потым у Мозыр і Юравічы халадэчай уперціся. І ўсё ж, пэўна, трэба ўзяць. Вельмі ж Ганне да твару. Але ж дорого, страх. Столькі і грошай, і язды, жартачкі сказаць. Ой, які ты скупы, Тимох. Ну, добра, яшчэ капеек 20 скіну, калі ўжо ў цябе расход такі вяселле. Што ні кажы, не ўсё плаціць адразу, якая не ёсць палёгка. А там Бог бацька. Пакуль, дай Бог, вяселле агораць. Чарнушка выняў з-за пазухі латку, раскруціў яе, стаў лічыць грошы. Ну, мерай уже. Нохім спрытна крутнуў пак, разгарнуў, адмераў драўляным аршынам, адрэзаў. Перш чым злажыць адрэзанае, ён правёў яго па сваёй далоні, каб усе ўбачылі, як зырчыць пераліваецца тканіна, акуратна загарнуў у паперу.
Насіце на здароўе, мадамазель дзяўчына, і будьце шчаслівая ў гэтай кофце. З Нохімам ужо загаварыў другі пакупнік, але калі Чарнушка пайшоў да дзвярэй, гандляр перапыніў гаворку, пацікавіўся: «А дзе ты ці мог шыць будзеш? Такі крам сапсаваць не штука? Да вот, думаю, к Годлі. Ідзі к Годлі, чтоб ёй на тым свеце 133 разы перавярнуцца кожны дзень за яе паганы язык, якім яна менціць усякую несусветіцу на Нохіма. Але Нохім не злы, не помсціць. Ён прадае крам і сам пасылае людзей, каб падтрымаць гэту дурную бабу, якая гатова ні за што ўтапіць свайго чалавека. Так і скажы, што паслаў сам Нохім». Годля жыла блізка. У чорнай паточанай шашалем хатцы з чорнай саламянай страхой і дробнымі акенцамі. Чарнушка ведаў, што хата гэта дасталася ёй ад глінішчанскага бедняка, які падаўся ў прымы. Купіла хату яна гады праз 2 пасля вайны. Сама, казалі, напытала, сама старгавалася, сама прывезла з нароўлі галодных дзяцей разам з ціхім, нявідным чалавекам сваім Элем. Але найбольш выклікала людской цікавасці, чуў Чарнушка, дзіва, якое ўнесла ў хату. Дзіўны столік на жалезных ножках з бліскучым колцам і мудрымі шпянькамі. Дзіва гэтае, якое звалася нажной швейнай машынай і падобнага якому не было нічога не тое, што ў глінішчах, але і ў другіх сёлах, куды дасягалі глінішчанцы, ужо само па сабе паставіла Годлю на паважанае месца між людзей. Яшчэ больш павага гэта вырасла, калі пабачылі, як хітра Годля ўпраўляецца з мудрай сваёй машынай, якія ўдалыя аддае дзяўчатам і хлопцам спадніцы і сарочкі. Чарнушку шыць у Годлі не даводзілася, абыходзіліся, дзякуй Богу, самі. Самі і пралі, і ткалі, і шылі, але Годлю ён добра ведаў. Вельмі ж асаблівая была яна сярод вясковых жанок, хуткая, мітуслівая. Ніколі не пройдзе ціха, а ўсё бегам, бегам. Адзінае вока яе таксама хуткае, жвавае, усё заўважае, усё разумее. І да ўсяго яшчэ такая дзіўнасць, пра якую было гаворкі па ўсёй акрузе. Усю зіму і ў мароз, і ў мяцеліцу без хусткі, толькі гуга тырчыць на патыліцы і хоць бы калі прастудзілася. Уваходзячы ў сенцы, у цемры якіх залапаталі куры, Чарнушка ўвагнуў галаву. Дзверы нізкаватыя, нядоўга і гузак на лоб паставіць. Годля, цэлячыся ў печ, з якой варушыліся водсветы агню, падграбала пад чыгун жар. Паставіўшы качаргу ў кут, яна адказала на Чарнушкава прывітанне, хутка акінула адзіным вокам бацьку і Ганну, скамандавала: «Соня, дай гостю табурэтку. А вы?» Яна кінула позірк на Ганну і раптам крыкнула: «Фаня, возьми свои лапки з услона!» Чарнушка зняў шапку, але сесці не захацеў, не расседжвацца прыйшоў. Нічога, пастаім. Я тут з дачкой па справе. К Годлі ўсе прыходзяць не гуляць. Кохту пашыць ці спадніцу? Чарнушка падаў ёй свой пакунак, успомніў пра наказ Нохіма. Нохім сам паслаў. Ой, які ён добры! Прамовіла кпліва Годля. Сам паслаў к Годлі, вы чулі? Бліснула яна вокам на печ, дзе сядзелі дзеці. Сам паслаў ка мне? А да каго ж яшчэ ён пашле, калі тут адна Годля і шые? Яна звыкла і спрытна паглядзела на сацін, запытала, колькі заплацілі Нохіму. Абдзірала, ой, абдзірала! Пакруціла яна галавой з гугаю.
Абдзярэ чалавека, голым, без сарочкі, даруйце, адпусціць, ды яшчэ дзякую яму скажыце. І такім круцелям савецкая ўлада волю дала, такім паганым нэпманам. Трэба было рэвалюцыю рабіць, кроў праліваць, каб нохім абдзіраў людзей. Яна кінула позірк да печы, крыкнула. Эля, там малако выходзіць. Эля падбег к печы, стаў завіхацца з вілкамі каля агню. Годля дастала са скрыначкі ў машыне мерку, але толькі запыталася, які Ганне фасон хочацца, як Чарнушка, перахапіўшы Ганнін адказ, прадбачліва завёў гаворку пра плату. Можа, яшчэ і не старгуемся? Чаго ж тады агарод гарадзіць? Баяўся, што Годля заломіць і многа, і грашыма. Ён прыкметна памякчэў, калі Годля сказала, што можа ўзяць мукою ці бульбаю. Але хоць Годля брала і нядорага, як яму і казалі тыя, у каго ён выведваў загадзя, Чарнушка ўсё ж патаргаваўся. Не таму, што чуў у гэтым неабходнасць, а таму, што так было заведзена ва ўсіх. Усе так рабілі. Годлю таксама не злавала спрэчка торг. Не першы раз такія гаворкі вяла. Як толькі згода была ўстаноўлена, яна, быццам і не спрачалася зусім, спакойна і дзелавіта пачала хадзіць вакол дзяўчыны з меркай. Хоць меранне яе выглядала збоку вельмі проста, у тым, як яна рабіла яго, маўкліва і сур'ёзна, як, памераўшы, прыплюшчваючы вока, углядалася ў лічбы меркі, было штосьці таямнічае, недаступнае. Гэта мімаволі прымушала сачыць за ёй з увагай і пашанай. Уражанне незвычайнасці дапаўнялася самой абстаноўкай у хаце, якая рабіла хату ўсярэдзіне непадобнай на вясковыя. Праўда, і ў Годлі стол і ўслоны былі такія, як ва ўсіх, самаробныя, не фарбаваныя нават, але затое ля сцяны стаяла няхай абадраная, абабітая, а ўсё ж гарадская чырвоная камода. І ложкі былі, і на ложках не рыззё, не коўдры дамашнія, а пярыны з чырвоным сподам. Пярыны таксама старыя, абшмараваныя. І нават карціны на сценах віселі, старыя, заседжаныя мухамі. Небагато ж грэць яго і ты жывеш, Годля. Годля якраз мерала, адказала не адразу. А з чаго ж мне быць багатай? Машына свая, шыць умееш. Многа толку з той машыны. Адгукнулася Соня, старэйшая дачка. Калі ў месяц прыедзе з паўволасці 3 чалавекі, то яна і рада. Соня, памаўчы. Не пухнем, як у нароўлі з голаду. Не пухнем, бо агарод свой, куры, карова. Соня, ты стала вельмі разумная. Кончыўшы мераць, Годля агледзела Ганну заклапочаным вокам, нібы праверыла, ці не памылілася, абмяраючы ў чым-небудзь. Нечакана сказала. У горадзе жанчыны ліфчыкі на грудях носяць. А ў вас, не для мужчын кажучы, лепей, як у каторай з ліфчыкам. Ганна пачырванела, але не ўтрывала, няўпэўнена запыталася. Якія ліхчыкі? Якія? Канешне, адкуль вам знаць? Ліфчык, это отут такія, як лепей сказаць, такія кошыкі з краму на пасках. А, Не зразумела Ганна. яны, каб грудзі былі прыгожыя, як у дзяўчат, каб не віселі. А то бывае, у каторай грудзей і саўсім няма. Дык яна напхае ў ліфчык ваты і ходзіць, як з сапраўднымі грудзямі. То чуў я ў салдатах. Грэбліва прамовіў Чарнушка. Ён плюнуў з агідай. Тьфу, распуста. Ён коса зірнуў на Ганну. Няёмка было слухаць такую гаворку з дачкою, але Годля
заўважаць нічога не хацела. Канешне, у нас не дзіва, што жанчына, прабачце, дзяўчына пытаецца, што такое ліфчык. У нас у глінішчах ці куранях, можа, мала хто знае, што такое райтузы. Дак райтузы жаночыя штаны, а іх не знаць, бо ніхто іх, не для мужчын кажучы, не носіць. Чаго не хапала, каб жанкі ў штанах хадзілі. Канешне, нашым глінішчанскім ці куранёўскім жанкам і так добра. Нібы ім саўсім не холадна, як гарадскім. З распусты прыдумалі ето гарадскія. Пярэчыў Чарнушка. Ой, не кажыце, дядька Чарнушка, бо я тады забуду, што тут ваша дачка. І скажу вам такое. Эля, які моўчкі сачыў за гаворкай, весела засмяяўся. Годля дзелавіта запыталася ў Ганны. Вам, канешне, трэба скора пашыць. Да суботы, кеп. Усе просяць, каб я спяшалася, як на пажар. Усім трэба хутчэй. Ну, добра, няхай будзе, як вы хочаце. До суботы, дык да суботы. У пятніцу можаце забраць. Калі выйшлі на вуліцу і сталі ладавацца на возе, Чарнушка сказаў задаволена. Ну от, будзе ў цябе кохта. Не сорам будзе перад людзьмі паказацца. Хоць глушак, хоць бог сам. Раздзел 2. Глава 1. Перад самым вяселлем прыйшла ў дом глушака яшчэ непрыемнасць. Чутка, што будуць рабіць перадзел зямлі. Хоць даўно ведаў, што землеўпарадкаванне павінна быць, усё ж спадзяваўся, можа, неяк абыдзе, мінецца. І цяпер, калі спадзяванню гэтаму прыходзіў канец, вельмі затрывожыўся. Праз гэта думкі пра вяселле прыціхлі, не балела ўжо так душа ад баламутнага ўчынку сына. Бяда іншая, куды большая насоўвалася, як хмара з градам, гразілася яго дабрабыту. Ад таго, што бяда гэтая была такая вялікая, ён, чалавек цвярозага погляду, хоць і чуў небяспечную блізкасць яе, усё ж неяк не хацеў паверыць. Не хацеў траціць надзею на добрае. Ціхі, лагодны, востры позіркам і слыхам, снаваў ён у дзіравым кажушку па сяле, прыліпаў да людскіх купак, прыслухоўваўся. Амаль усюды толькі і было гаворкі, што пра ўпарадкаванне зямлі. «Усё-такі зробяць, дзетачкі!» казаў у купцы куранёўцаў, што курылі на прызбе зайчык. «Думалі, дуля, а на табе праўда?» Каморніка ўжо назначылі. Прамовіў Грыбок. Толькі што ён другім пакуль робіць. А як толькі закончыць там, так зразу да нас. Дык, можа, пакуль ён там убярэцца, тым часам тут снег ляжа? Міканор тое ж казаў, але апейка, таскаць, аўтарытетно заявіў: скора. Умяшаўся Андрэй Руды. Вы наказаў, куранёўскія грамадзяны, толькі ўпраўцеся падрыхтавацца, а яго, следовательно, не зачакайцеся. Апейка, так? Перапытаў дятлікаў Васіль. Апейка. Апейка! Цана капейка! Дурасліва ўставіў зайчык, але ніхто не засмяяўся. Хоня з павагай сказаў: «Тут не тое, што капейкі, а і рубля мало». «А якая тут падрыхтоўка трэба?» Не так запытаўся, як запярэчыў Васіль. «Чаго тут рыхтавацца?» А таго. Ахвотна і павучальна адгукнуўся Руды Андрэй. Стары глушак, бачачы, з якой важнасцю сабраўся Руды тлумачыць, падумаў са злосцю: «Хлебам не кармі пустабрэха, дай яму слова ўтыркнуць». Стары насцярожыўся, здагадка падказвала: пачуе нешта непрыемнае. А таго. Тут такое дело, абы як наўскасяк не зробіш. Народ увесь закранае яно, следовательно,
з навучным падыходам зрабіць трэба, чтоб камар носу не падтачыў. Найперш перапісаць трэ ўсіх, колькі ў каго зямлі і колькі душ, і рабочых, і дзяцей. Потым узяць на ўлік усю агулам землю і ўсіх людзей і, таскаць, паглядзець, колькі ў каго народ прыпадае. Са ўсіх бакоў праверыць, памог рудому Грыбок. Са ўсіх, то са ўсіх бакоў. Да толькі ж зямля не ва ўсіх адзінакая. Накінуўся на іх Васіль. «Е то правільно», – згадзіўся Ігнат. «У каго зямля нібыто зямля, а ў каго такі пясок, што ніякі чорт расці не хоча. Трэба, чтоб яны разабраліся, якая дзе зямля». Без падману! «Разбяруцца», – запэўніў Хоня. «Разбяруцца. Як прыедзе каморнік, дык яму і заслепіць вочы гарэлкай», – сказаў Васіль. Алёша губаты паспрабаваў супакоіць. «Міканор сам правяраць будзе». «Трэба, кеб Міканор». «Таго Міканора каморнік 40 разоў абкруціць вакол пальца. Такога грамацея, як Міканор». Не абкруціць. Ляснік Міця, які прыблукаўся сюды са сваёй заўсёднай стрэльбай, засмяяўся. «Яшчэ і дзяльба не пачалася, а ўжо гатовы за грудкі ўчапіцца». Добра табе. Адзін у лесе, як цар. Пазайздросціў Грыбок. «Жыву, не плачу». «Пачакай, мой паплачаш», – адгукнуўся зайчык. Алёша ўпэўнена напрарочыў. «Дабяруцца і да цябе». «Няхай дабіраюцца, дабраліся ўжо. Толькі ў мяне ўсё чысто, як у царкве». Дакуль ето ты будзеш гайсаць, таскаць, як бяздомны? Жонка ўся звялася з гаспадаркаю, з дзецьмі, шкілет таскаць адзін застаўся, а ён хоць бы што, яшчэ хваліцца. «Аб маёй бабе не твой клопат. Ты от пастарайся другі раз у лесе не попадацца, бо як запарву на шкодзе, упяку штрапу. Паенчыш». «А ён з паўлітрам», – падчапіў Хоня. «Плюю я на таго паўлітра. Даўно ето». Мужчыны зарагаталі. Пад рогат гэты глушак устаў і ціха патупаў да сваёй хаты. З выгляду нібы спакойны, ён увесь поўніўся трывогаю, адчуваннем бяды, што сунулася ўсё больш блізка, неадхільна. Паразяўляліся. Аж дрыжала штосьці ўсярэдзіне ад бездапаможнасці і лютасці. Не ва ўсіх пароўну народ прыпадае. Не пароўну. Толькі і знаюць, што разяўляць рот на чужое. Прымелі б, з'елі ўраз усяго. З'елі б, да й крычалі яшчэ: «Не пароўну, не пароўну». Галадранцы вашывыя. Трасцы вам, а не зямлі, саранча ненажэрная. Ён успомніў, што сказаў малады дятлік. Зямля не ва ўсіх адзінакая. Не адзінакая, бо і людзі не адзінакія. Адзін гнецца дзень пры дні, абрабляе кожную лапінку, а другі вылежваецца, да і хоча, кеб дабро было. А потым разяўляецца, што зямля не адзінакая. Злосць была на ўсіх. Усе, чуў, гатовы накінуцца, расцягаць яго зямлю. Але асабліва кіпела ўсярэдзіне, калі ўспамінаў дятліка, які ўсё пачаў. «Ты купіў яе, урабіў ету зямлю, што ўчапіцца хочаш, удот ты смярдзючы». Такое малое, а такое зяўластае. Шчэ мох і той на барадзе расці, мабуць, не хоча, а яно вунь куды сягае. Ці даўно ж, здаецца, як рыба нямы туліўся пад маслаковым абрэзам. Не бойся, і рота разявіць тады баяўся, дыхаць і то, можа, не асмельваўся, не тое, каб падумаць што-небудзь насуперак. Забыў.
Пасмялеў, як пабілі маслака. І ўсе пасмялелі. Хіба ж бывала, наважыўся б хто разявіць так рот на чужое, на яго, глушаковае. Жылі ціха, па-божаму жылі, баяліся. Цяпер жа Грыбок і той галаву падымаць стаў. А гэты руды, пустабрэх, дык балбоча смела, бы які юравіцкі камісар. Стары глушак пашкадаваў. Эх, кеб буў цяпер маслак жывы, кеб чулі яго дух з лесу. Увесь дзень стары нездаволена бурчаў сам сабе, крычаў на спалоханую жонку, на дзяцей. Глава 2. Бяды давялося чакаць нядоўга. Ужо на другі дзень склікалі сход і выбралі камісію, якая павінна была праверыць нанава, ці правільна запісаны ў спісах сем'і колькасць працаздольных дзяцей, а таксама колькі ў кожнай гаспадарцы запісана зямлі. Гэтай камісіі даручылі ўсю зямлю абмераць, дзе б яна не была заарана, на агародзе, у полі ці на якой-небудзь паляне. Аб усім наказалі далажыць на наступным сходзе. Апоўдні камісія ўвалілася ў хату глушакоў. Дзядзькі на лапцях уцяглі з вуліцы ў хату ліпучай чорнай гразі, але толькі глушачыха заікнулася буркнуць, як глушак грозна абарваў яе. Лагодна запрасіў няпрошаных гасцей сесці на канапу, падсунуў табурэт. Ніхто не сеў. Нават лічыў ужо сваяк, чарнушка, які няёмка туліўся ззаду ўсіх каля дзвярэй. Нельга сказаць, каб вельмі смела трымаліся і некаторыя іншыя. Затое Міканор, які ўвайшоў першы і стаяў наперадзе, паводзіў сябе так, быццам быў у сваёй хаце. «У вас усё правільно запісано», — сказаў ён строга, бязлітаснымі блакітнымі вачыма, гледзячы на глушака. «А што там запісано?» «Глушак». Міканор павёў парэпаным пальцам па паперы, нібы не помніў. «Едакоў 7. Якія ето ў вас 7 едакоў?» «7? 7 і е. Калі запісано, то значыць е. Я, Куліна, жонка значыць, сын Яўхім, Сцяпан, дачка Антося». «Якая Антося?» «Якая? Дачка. Адна ў мяне дачка, Антося». «Так яна ж уже замужам. Замужам не лічыцца». «Чаму ето не лічыцца? Як усё адно уже не моя. Була ж дасюль моя». Глушак, не тоячы крыўды, нават знарок паказваючы яе, прасіпеў. «Адну аддаў, а другая от-от прыйдзе ў хату». Глушак кіўнуў на чарнушку, які ціха адгукнуўся. Змовены былі. «А спіскі, дядько», — улавіў глушак у хоневым голасе кпінку, «складалі шчэ ўвесну. Як ето вы загадзя вымеркавалі?» Міканор зірнуў строга. «Ну, няхай 5 уже е. А дзе шчэ 2? 6, казаў уже Антося». Глушак ледзь стрымліваў лютасць. «Як бы яна ўсё адно і не дзіця маё, як бы не я выгадаваў яе». Ён жаласна заморгаў вачыма, ледзь не заплакаў, уздыхнуў. «А астатні? Іван». «Іван не ваш, Іван парабак». «Мне бацько яго», — зноў цвёрда загаварыў глушак, «прыпаручыў як сына. Значыць, ён мне ўсё адно як сын». Што Сцяпан, што ён, адзінакія дзеці.
помогла глушачыха. Вы, тетко, не кажите, Міканор заявіў, як канчатковая. Івана, не сакрэт, мы запішам за парабка. Які ж ён, от бо парабак? А мо ён не робіць на вас? Каго вы абдурыць хочаце? Я не абдурваю. А як ён корміцца пры мне, то і рабіць нейкую драбніцу мусіць, як і ўсе дзеці. Робіць на вас, на чужога чалавека. Значыцца, парабак. Міканор не даў сказаць глушаку. А вы ведаеце, які закон аб парабках? Глушака прорвала. Дак калі вы гаворыце, што ён парабак, то мне яго не трэба. Няхай хоць сягоння бяжыць дадому, сам абыдуся. Дык тады павінны разлічыцца за ўсе дні, што ён рабіў на вас. По закону. Я уже разлічыўся. А можа, не саўсім? Зноў кальнуў Хоня. Саўсім, шчэ і лішне. Глушак забедаваў. Колькі я скарміў на яго, да колькі паперавёз яго бацьку ў Мокуць, то ён і палавіны таго не зарабіў. Нічога, дядько, мы, не сакрэт, усё праверым і зробім по закону. Міканор строга запытаў. А зямля правільно у вас запісана? Зямля? Зямля. Уласць надзяляла, уласць і запісвала, сказаў абыякова, а сам падумаў са злосцю, з трывогай. От яна, бяда. Вы на ўладу не ківайце. Вы кажыце прамо. Я і кажу, налогу налічылі, процьму. Дыхнуць няма як. Капейку ніколі не агораеш на корт які. Ужо ж збяднелі, не ўтрываў Хоня. Я не збяднеў. Кебот байчэйшы быў, дак да начальства падаўся б, дабіўся б, няхай бы знялі хоць частку. Па справядлівасці далі. Значыцца, уся зямля запісана. Што ты, ей-бо, прыліп як ліст, уся. Була б ще там зямля як зямля, што столькі крыўды цераз яе. Вам, дядько, грэх жалувацца, кеб ва ўсіх була такая. У другіх була б лепей, чтоб другія гнуліся на ёй столькі, ні дня, ні ночы не бачачы. Ето з людской крывоты здаецца, што мне лепшае папалася. З зайздрасці. Людское вока крывотлівае. А ўсё-таки вы, дядько Глушак, так і не сказалі прамо. Усё ці не ўсё запісано? Сказаў уже. Значыць, усё? Усё. Мы праверым. Правярайце. Глушак пачырванеў ад злосці. Але ўсё ж утрымаўся, перамог сябе, нават нагнаў на твар лагоднасць. От бо недаверлівыя сталі ўсе. Хоць яно сказаць, так і трэба. Верыць цяперашнім часам асабліва нельга. Усякаго цяпер напладзілася. Но, да і сказаць, выбраныя людзі, камісія. Стары вінавата пакруціў галавою, папракнуў сябе. А я, гнілы пень, так рассіпеўся. Да яшчэ перад сваім сватам і Міканор, сказаць, першы раз у хату глянуў. Глушак затупаў каля стала. Пасядзім от трохі. Дзе каму спадобней, той там няхай і садзіцца. Уважьте сватоў ды маладых перад вяселлем. Не пагрэбуйце, сказаць. Ён хацеў ужо бегчы па пачастунак, але Міканор непахісна заявіў. Не трэба, не час. Час, Міканорко, самы час. Вяселле скоро.
змовіны згулялі. Пакаштуй, што мы тут гасцям рыхтуем. Замітусілася глушачыха. І ўсе няхай пакаштуюць. Будзеш потом, мяркуючы, знаць, ісці ці не ісці к нам у госці. Глушак заўважыў. Некаторыя дзядзькі былі не супроць таго, каб пасядзець. Пажвавеў. А часу заўсягды будзе мало. Управіцеся яшчэ. Клопат не воўк. Воўк не воўк. Няма калі, дядько. Дык жа дзеля вяселля, дзеля маладых. Шануючы свата майго, выбранага ў камісію. Усё адно, не сказаўшы і слова глушаку на развітанне, Міканор скамандаваў усім: «Пайшлі!» І сам першы рашуча затупаў чаравікамі ў сенцы. Чарнушка, які ад самага прыходу ліп да дзвярэй, прапусціў усіх, памуляўся хвіліну ніякава, мнучы ў руках шапку, вінавата падаў руку. І мне тым часам трэба. Калі ён выйшаў услед за Міканорам, глушак стаў тупаць у кутку, корпацца ў прыпеку, але рабіў усё без ладу, без мэты. Перастаўляў з месца на месца, кідаў. Сам не ведаў, што робіць. У грудзях кіпелі крыўда і лютая злосць на дамецікавага смаркача, што ўзяў сабе сілу, на ўсіх, якія памагалі яму, на тое, што гнуўся перад імі, як парабак, на бездапаможнасць сваю перад імі. Праверым, праверым, гняла душу страшная пагроза. Жонка, што збірала са стала неўшанаваны пачастунак, не то пашкадавала, не то папракнула. Трэ было зразу пасадзіць, як увайшлі. Глушак кінуў з раздражненнем. Зразу ці не зразу, адзін чорт. Як узялі б гарэлкі чарку ды сальца, дык памягчэлі б, будь не можа. Памякчэлі б, ета зараза памякчэе. Усё такі ж людзі, і дамецікаў еты чалавек. Знайшла чалавека. Глушак не мог больш трываць, крыкнуў люта. Не ўтыкай носа, куды не трэба. Тут здарылася такое, чаго глушак ніяк не чакаў. Далікатны, няхай сабе няўдалы, няздатны да гаспадаркі, але ж ціхі, паслухмяны сын Сцяпан, які, пакуль не пайшлі нязваныя госці, не абазваўся і адным словам, неспадзявана ускочыў ад акна, стаў каля маткі, загадаў старому: «Не крычыце!» Глушак заморгаў вачыма. «Што?» «Не крычыце, кажу, на матку!» паўтарыў ціха, строга Сцяпан. «Ты ето мне? Ты мне указ?» «Самі вінаватыя. Дак не спаганяйте на других». «Я виноваты? Я? Ты ето бацьку? А калі праўда?» «Праўда?» Глушак наліўся крывёю. «Маўчы, шчаня!» «Няхай шчаня. А толькі трэба вам тая зямля, што пад лесам. Усё мало, усё мало. Ты знаеш, колькі мне трэба зямлі. Да калі б не тая зямля, калі б бацько не паперарываў на ёй жылы, ты б даўно з голаду апух. Хваціло б і без яе. А калі ўжо прыбралі сабе, дак няхай бы прызналіся, што не ўся запісана. Сцяпан зачапіў самае балючае. Усё адно знойдуць. Глушак затросся ад гневу. «Замаўчы ты!
Вош, гніда. Можете, як ахвота зваць, а толькі глушак не ўтрываў. Не помнячы сябе ад шаленства, што напоўніла ўсяго гарачай лютасцю, даў сыну па твары. Той не зварухнуўся. Слова не сказаў. Толькі штосьці нядобрае, непрымірымае ўспыхнула ў незнаёмым, дарослым і самастойным позірку. Але глушак не хацеў бачыць гэтага. Шалёная злосць, лютасць на сына, што асмеліўся пярэчыць, папракаць, вучыць яго, нясцерпна праглі патолі. Гніда, смаркач, вывучыўся на бацькаў хлеб. Вывучыўся, ды падзякуваў. Чорта, хваціць, гной будзеш вазіць, скаціну даглядаць. Мо трохі паменшае розуму. Ніякія пагрозы нібы не даходзілі да Сцяпана. Ён не толькі не паўніц, але і выгляду не падаў, што шкадуе аб тым, што адразу страціў. Глушаку не давялося спазнаць палёгкі. Гневу не было патолі. За парабка будзеш рабіць. Ён паедзе дадому, а ты за яго гной вазіць, карміць свіней. Глушак стары яшчэ доўга сіпаў, гразіўся, злосна снуючы з кутка ў куток, аж пакуль не ахрып, не знямогся зусім. Тады зваліўся на калені, узняў дробны, бледны твар з пакутнымі вачыма насустрач Богу, што глядзеў з залочанага абраза, з надзеяй замыляў сухімі губамі, зашаптаў. Але і пасля малення спакою на душы не было. Дзе б не хадзіў, што б не рабіў, помніў, ні на міг не забываў, там, на яго полі, ходзяць, мераюць, як гаспадары, топчуць яго поле, яго дабро, распараджаюцца, не пытаючыся. Злосць пякла асабліва, калі ўспамінаў сутычку з сынам, маўклівую постаць жонкі, якая слова не сказала гэтаму смаркачу. Глава 3. Калі вячэралі, Яўхім сказаў: Перамералі ўсё наша. Хай ім на тым свеце, засіпеў стары глушак, але не дакончыў, пільна зірнуў на Яўхіма. Гаварыў з кім? З цесцем, з чарнушкам. 3/10 найшлі, кажа, няўпісаныя. Найшлі! Як ляжала зямля, век вечны без карысці, дак ахвоты не было нікому да яе. А як узяў, абрабіў, абсеяў, дак выражуць цяпер? Выражуць. Дай, мабуть, не 3/10, а ўсе 5. 5! Я то чаму? Калі там усяго 3 было. І без таго найшлі. Лішак у нас быў. Лішак, усё лішак. Мой сам я уже лішак, чтоб ім на тым свеце, на гарачым вуголлі. Злосць змянялася крыўдаю, лютасць кволасцю. Тады чуў сябе няшчасным, адзінокім, бездапаможным, ледзь утрымліваўся, каб не паскардзіцца. Ды і перад кім было кволіцца? Перад дурною старою, перад гэтым смаркачом, які стаў супроць бацькі. Пасля вячэры, калі Сцяпан падаўся гуляць, а старая выйшла ў хлеў, сказаў Яўхіму: паразяўляліся, кеп прымелі,
З'елі б. З'есці не з'ядять. Спакойна, з разважнасцю прамовіў Яўхім. А кавалак сцягна, мабуть, уварвуць. Жывое рвуць клыкамі. Бога ім няма. Яўхім зноў сказаў разважна, як бы старэйшы. Нічога не зробіце ім, тато. Волі багато далі ім. Уласць ім прыяе. Пасмялелі. Зноў брала старога лютасць, раздзімала грудзі. Пасмялелі, як маслак прапаў. Жыў бы буў, нябось сядзелі б, як жабы ў карчах. Шчыра, горка ўздыхнуў. Эх, прапаў чалавек да пары. Як і не было. Маўчалі. Потым Яўхім дзіўна сказаў. А мо ён і не прапаў? Хто? Ён? Маслак. Глушак аж тузануўся насустрач, дыхнуў горача ў Яўхіма ў твар. Чутно што? Будзе чутно. Як ето? Будзе чутно. А так, возьме, ды зноў паявіцца. Дак ето няпраўда? Глушак быў так расчараваны, што гатоў быў зазлаваць. А як няпраўда, дак што? Не было праўды, дак няпраўда паможа, абы памагла. Разумна гаворыць. Прыкрасць адразу прапала, глушака занепакоіў клопат. А як не павераць? Павераць. Адзін не паверыць, другі, а багато хто і паверыць? Дай Бог, кеп паверылі. Прыціхлі б трохі. Глушак падумаў уголас. То праўда. Ён, маслак, ці няма? Абы пра яго чулі, зналі. Як будуць знаць, ён і будзе ўсё адно, што жывы. Яўхім сказаў. Яго і цень пужаць будзе, абы ён варушыўся. То ўсё праўда. Ноччу глушак доўга не мог заснуць. Апаноўвалі ўспаміны, як год за годам, можна сказаць, усё жыццё гнуўся, выжыльваўся дзеля сваёй зямлі, якую прагавітая галота за нішто хоча парэзаць. Колькі ўведаў гора, увабраў пакуты, каб адно прыдбаць тую лапіну, што каля цагельні. Усё дабро сваё, пасаг увесь жончын перавёз на кірмаш, збіраючы грошы. Долю сваю, можна сказаць, знявечыў праз гэта, з-за пасагу ж пабраўся, зняў даліцай лантуховай кулінай. Гнілога лантуха, бацьку яе, усцёг сабе на шыю, каб прылічыць да сваіх блішчастыя лантухоўскія залатоўкі. Яго ашукалі. Залатовак аказалася многа менш, чым думалася. Толькі ўдала прадаўшы лантухоўскую палоску, змог нарэшце купіць тую прываблівую лапіну, што каля цагельні. Усё рабіў. Жыў, можна сказаць, дзеля тае зямелькі, што каля цагельні, потам крывёю ўрабіў усю. А тая, што каля сажалкі, ці лёгка дасталася? Адзін Бог ведае, колькі паперадаў дабра таму свістуну аднаногаму, пакуль не стаў гаспадаром на яго палосцы. Колькі потым яшчэ плётак перанёс, колькі людской крывоты перанёс за нішто. Усё-такі што не было тады, на Бога грэх скардзіцца. Непагана ішло ўсё тады, у пачатку вайны з германцамі. І ад службы Бог паспрыяў уратавацца. Правая рука,
не служыла як мае быць, але, пэўна, не паглядзелі б на яе, каб няўдалы кадоўбчык масла доктару. Не, як каму, а яму тую вайну Бог прыяў. Самы час быў жыць. У другіх няўпраўка, а яму ўдача сама ў рукі ішла. Неўзабаве пасля таго, як прылучыў зямельку ад аднаногага, прыдбаў яшчэ трохі ў дзятлікавай удавы. Дзятліха не вельмі таргавалася. Ёй усё адно, ні на што была тая зямля без чалавека, без працаўніка. Тады зяў ласты яе смаркач Васіль, толькі знаў, што цягнуць за падол ды ныць «дай есці». Ён даў смаркатаму. Ледзь падрасло трохі, хлеба, заробак даў. Узяў, нібы за пастушка, хоць які там з яго пастух быў. Выратаваў, можна сказаць. А яно, убраўшыся ў сілу, як аддзячыла. Усё потым пайшло на глум. Усё, што датуль быццам бы зычыла шчасце. За што? За якія грахі ўсемагутны Божа пусціў на зямлю гэту страшную кару, навалу, пошасць, рэвалюцыю, якая ўсё перакруціла, пераблытала, дала волю рознай галадранай ненажэры. Як і не было, прапаў цвёрды грунт з-пад ног, знікла трываласць у жыцці. То бойся, як бы пасля пана ашалелыя і на цябе не накінуліся, як бы не ўчапіліся клыкамі. То бойся немца прыблуды, то дурня паляка асцерагайся. Немец то яшчэ сюды-туды, з немцам ужыцца можна было б. А вось балахоўшчыкі, тыя, як прыпяклі іх бальшавікі, самі ж ледзь не ўкоцалі яго, калі хацеў уберагчы ад абозу каня. Не паглядзелі, што не галадранец, а гаспадар. Зямля пад нагамі была, як дрыгва, вагалася, гатова была кожны момант прарвацца, праглынуць яго разам з усім добром. Набачыўшыся ўсяго ўсякага, натросшыся, ужо не вельмі давяраўся, калі стала патрохі аціхаць, наладжвацца. Але год ад году ішло раўней, і дыхнуць ужо лягчэй можна было. Стаў зноў, здаецца, папраўляцца, убірацца ў сілу, весялей глядзець навокал, як на табе. На якое зло, Божа, гэтая бяда, новы перадзел зямлі. Зноў успомніўся прыход камісіі. Як трымаўся і што гаварыў Міканор, і злосць закіпела гарачэй. Землю набываць не смей, нават да той, якая ляжыць без ужытку, пад хмызняком і травою не датыкайся, бо лішак будзе, бо ў другіх меней, бо другім галечы гуляшчай вочы коле. Мала таго, што да зямлі, дак шчэ й да парабка прычапіцца трэба. Парабка ім шкода. Парабку плаці, як пану. А можа і рабіць за яго, за парабка загадаюць. Усё вочы коле, ва ўсё улезці гатовы з капытамі. Нібы не ты, а яны на тваім двары, на тваёй зямлі, гаспадары-валадары, галадранцы вашывыя. Асабліва ж гэта зараза васпаватая, да мецікаў прыблуда. Без яго мо і ціха было б, дык не ж, прынесла заразу, прыперла гада падкалоднага, каб яму на тым і на гэтым свеце, як гадзюцы на ражне круціцца. Думкі аб зямлі, аб Міканору мяшаліся з думкамі пра сыноў, пра жонку, і тады зноў ажывалі крыўда і гнеў на Сцяпана. Даўно прыкмеціў, што надзеі вялікай на малодшага мець не трэба,
нязграбны, няўдалы да гаспадаркі, але думаў, цешыў сябе, што, можа, навукай карысны будзе. Але вось табе, дачакаўся карысці. Вывучыўся, сынок, няма чаго сказаць. Выадукаваўся, на бацьку грычаць. А то падумаць, вельмі трэба было верыць цяперашнім настаўнікам, якія адно на бальшавікоў стараюцца і з Богам не лічацца. Трэба было спадзявацца, што яны чаму добраму вывучаць. Але не толькі іх тут віна. Нямала, мусіць, і жонка вінавата. Шкадавала, песціла, нянчыла. І данянчылася, выгадавала яблычка. А Яўхім, дзякуй Богу, здаецца, за розум узяўся. Каб не звязаўся з гэтай галадранкай, дык можна было б адно радавацца, гледзячы на такое дзіця. Але, можа, і так яшчэ выправіцца. Можа, гэта хвароба, любоў, не высушыць усе мазгі. Глушак падумаў, што хвароба любоў перадалася сыну не інакш ад маткі. У той з моладу і пазней у галаве многа глупства ўсякага вадзілася. Думаў пра глупствы гэтыя не так горача, як раней. Новыя бядоты глушылі даўнейшую крыўду. Да таго ж ад гаворкі з Яўхімам у гэты вечар была ў душы нейкая прасветліна. Яўхім адзін разумеў яго. Адзін быў надзейны супольнік. З маслаком ето непагано прыдумано. Як прыстрашыць добра, дак мо ўся круцельня васпаватого і сыдзе на нішто. Злосць на Міканора ўсё ж не спадала. Паліла няўціхна. Гад, ну і гад. І ўсе гады галеча ненажэрная. Глава 4. Яўхім так спрытна пусціў чутку, што пад поўдзень у куранях не было такога чалавека, які б не ведаў, што маслак, жывы і дужы, аб'явіўся зноў і што ў любы зручны момант можа апынуцца тварам у твар. Ведалі ў куранях, што маслак зноў не адзін, а з бандаю, аб сіле якой хадзілі самыя розныя чуткі. Адны казалі, што ў ёй 1,5 дзесятка, другія, што больш за 100 бандытаў. У тым, што маслак і праўда аб'явіўся, амаль ніхто не сумняваўся. Вельмі ж добра помніўся ён усім з нядаўняга, калі яго таксама не ўсе бачылі, але ўсе адчувалі. Да таго ж цяпер называлі сёлы, каля якіх ён быў, і людзей, якія натыкаліся на яго. Прычым расказвалі да драбніц аб акалічнасцях гэтых сустрэч. Задоўга да паўдня чутка з сарокаю вярнулася назад у Глушакову хату. Жывы! Сказала са здзіўленнем загадкава сарока. Не бярэ ні хвароба, ні згуба, не зламала яму хоць бы зуба. Глушак прасіпеў абыякова. Пра што ето ты? Век не угадаць не знаючы. Тьфу! Глушак нават пакрыўдзіўся. Знайшла з кім дурэць. Я табе смаркач які, чтоб у загадкі гуляць. Век не угадаў бы, кеб і хацеў. Угадаў бы, не угадаў, а не для мяне етае глупство. Глупство? Ето ён глупство. Сарока таямніча важна помаўчала. Маслак? Што? У Глушака вочы палезлі на лоб. Так уразіўся чалавек. Перахрысціўся ад страху. Не паверыў. Ты што пляцеш? От як перад Богам! Паклялася сарока. Брэшаш! Праўда
чыстая. Глушак аж аб'ехаў на канапу, так разгубіўся, пашкадаваў ад душы. Выкруціўся, ваўкарэзіна! Кінуўшы вострым вокам на сароку, падумаў, што скора паўсяла будзе ведаць, як ён уразіўся і напалохаўся. Злосна папракнуў: «Чаго ж звоніш так, галава? Ще смешкі строіць!» А табе чаго баяцца? Лісліва супакоіла сарока. Ты ў чым-небудзь перад ім вінаваты? А то не кляў яго, гада. Ды кеб не вінаваты быў, хіба ён пытацца стане, вінаваты ці не? Пытацца не будзе, сам знае, які Ігнат вінават. Чуў, кажуць, пра Міканорчыка і пра другіх наказваў, кеб ждалі. От, мабудь, грыбок трасецца. Ён маслак еты, калі сказаў, што прыйдзе, то няхай хоць зямля праваліцца, а ён аб'явіцца. Зноў гайсаць стане потімку пад вокнамі ваўкарэзіна. Глушак схамянуўся, трывожна агледзеўся. Трэба ж такую хваробу на нашу галаву. І не кажы. Падтрымала сарока. Сапсаваўся настрой у глушака. Так сапсаваўся, што не мог з сабой саўладаць, нездаволена папракнуў сароку. От жа, прыперла на віну, як нябожчыка прыцягла. Хмурны, нездаволены і развітаўся, нават і не памкнуўся пачаставаць чым-небудзь. Па ўсім было відаць, збіла з тропу, устрывожыла чалавека. Толькі калі сарока сышла з вачэй, глушак даў волю радасці. Цешыўся Яўхімам. Маладзец! Адно слова! Маладзец! Бацькаво насенне! У радасці зацеплела надзея. Цяпер, можа, астынуць тыя упарадкавацелі. З такім настроем весялей было порацца ў гумне, на прыгуменні. Трывога, праўда, не прападала, не мог не бачыць, што ўсё ўперадзе тоне яшчэ ў няпэўнасці, якая невядома як павернецца. Усярэдзіне нядобра ныла. Але хоць спакою і не было і ранейшай бездапаможнасці. Жыла, падбадзёрвала душу прасветленка надзея. Чуючы пра маслака, можа не асмеляцца, пабаяцца на ражон перціся. Можа, і васпаваты гэты абвяне адумаецца. Як-ніяк, нікому няма ахвоты лішне рызыкаваць галавою. А не адумаецца ён, дык другія асцерагуцца. Усё роўна яму аднаму разгарнуцца не будзе як. Усё ж трывожнасць тачыла душу. Хацелася штосьці рабіць, чыніць штосьці такое, каб пагроза бяды адышла, прапала зусім. Пачуў, як цупае за 2 гумнамі цэп у зайчыкавым гумне, пацягнуўся на гэтае цупанне. Малаціў сам зайчык. Пад латанай сарочкай хадзілі худыя рухавыя лапаткі, біч цэпа то, пабліскваючы, лёгка ўскідваўся, то лажыўся на снапы. Глушак тхарынымі вострымі вочкамі акінуў амаль пустыя застаронкі, адзначыў на ўсякі выпадак: канчае малаціць. Мігам успомніў, колькі зайчык звёз вазоў, падумаў, больш як да каляд, на сваім яму не пратрымацца. «Памагай Бог!» – прасіпеў, улучыўшы момант. Зайчык апусціў цэп, азірнуўся. «І вам таго ж!» Ён павесіў цэп на сучок сахі, пачухаў за спінаю, сеў на сценку застаронка. Памагае ён, ліху яму не ў папад.
Няма таго, чтоб жытам памагчы. Дак ён адно дзяцей падбаўляе. Глушак перахрысціўся, папракнуў строга. Грэх казаць такое. А калі ж праўда? У зайчыка была, як казалі, поўная хата дзяцей. Сам зайчык, калі пыталіся, колькі ў яго іх, жартаваў, што ніяк падлічыць не можа. Лічыў, ды і збіўся. Адны на свет паяўляюцца, другіх Бог забірае. Глушак жа і праўда добра не ведаў, колькі ў зайчыка дзяцей. Не то 8, не то 9, ды 4 ці 5 на могілках. Чутно, жонка зноў скора рассыплецца, сказаў глушак, які даўно прыкмеціў, што зайчыха цяжарная. Скора, да кеп чорта лысаго зразу 2 не стрэліла, нешто ж тоўстая, як Дзянісава калода. 2, дак 2, не з хаты, а ў хату. Прыбутак, паспрабаваў пажартаваць глушак. Прыбутак, то такі прыбутак, што ўсё дай ды дай. З гэтым прыбуткам бяры торбу, ды ў старцы ідзі. Пачухаўся зноў, папракнуў. Няма таго, кеп хлебам урадзіць, дак падкінуў яшчэ аднаго. Слепаваты ён на старасці, мабуць, не бачыць, што трэба рабіць. Глушак строга пакруціў галавою. От ён і карае, пэўна, цябе за такія твае гаворкі. Ён, Бог, таксама не любіць, калі не шануюць. Сам сатварыў такога мяне, сам і не любіць. Зайчыку, відаць, хацелася падражніцца з глушаком. Я хіба вінаваты, што ён такі язык мне ўдзяліў? Язык языком, а на што галаву ён на плечы даў? Кеп думаць, што да чаго? Не мянціць гэтым языком усякае глупство. Глушак добра помніў, што прыйшоў сюды не лаяцца, сказаў мірна. На хрысціны пазавеш? Як ахвота дак хоць хросным. Зайчык засмяяўся. Думаў, падкалоў старога, але той прасіпеў проста, як роўны. Можна і хросным. Зайчык жвава зірнуў. Глушак не жартаваў. Гарэза ўлавіў, што ў гэтай нечаканай згодзе нешта тоіцца, але і выгляду не падаў. Схаваў здагадку за жартам. А хросную пад пару папрашу, маладую, ядраную. Старыя для маладой. То шчэ паглядзець трэба. Глушак перавёў гаворку на іншы лад. Забуў ты нешто дарогу ў маю хату. Забуў. Зайчык падумаў. Не памыліўся. Штосьці плясці намерыўся стары павук. Сказаў весела. У сваю хату і то іншы раз дарогу забываю, як вып'ю. Зайчык, як і многія куранёўцы, выпіць, пагуляць любіў. Глушак весела у лад зайчыку папрасіў. Заходь, пасядзім, сказаць, пагамонім. Ды можна і пагаманіць, калі будзе на што паглядзець. Можа, выкапаю якую слязіну. Увечары зайчык сядзеў у поцемку ў глушаковай хаце падвыпілы, чвякаў салёнымі гуркамі, усё ніяк не мог даўмецца, на што спатрэбіўся хітраму старому. Глушак таксама не вельмі цвярозы скардзіўся. І ў мяне гэты год, сказаць няўрода, пустое вырасло. Так, толькі салома на выгляд, а калоссе пустое. Не кажыце, дзядзько Халімон, кеб у мяне такое вырасло, як у вас, дак я і ў вуз бы не дуў. Буў бы самому каралю кум. Няўрода, пустое. Як перад Богам кажу.
Глушак падсунуўся бліжэй да зайчыка, паклаў руку на плячо яму. Але калі на тое і ты, Іван, сказаць, не вельмі бядуй. Калі што якое, чым-небудзь паддзяржу. Не знаю, як вам і дзякуваць за вашу ласку. Няма чаго дзякуваць. Я ад добрай душы паддзержую. Калі ты мяне паддзержуеш, дак і я цябе паддзержую. Хто мне прыяе, таму і я усёй душой. Змушаны беднасцю хітраваць, кемлівы ад прыроды, зайчык адразу пачуў, што размова вось-вось падыдзе да той мясцінкі, дзе схавана тайна. Ён насцярожыўся, падрыхтаваўся, каб не схібіць, не пралічыцца. Як вам, дядько, і сам заўсёды, можна сказаць, з дарагою душой. От же і я, Іванко. От, калі на тое, хоць цяпер вазьмі кавалкі 2 сала, кеп боршч ці бульон які закрасіць. А то ж, мабуть, няма ўжо свайго. Дзе там? Закалоў вясной парася, скацяня ростам, дак і агледзецца не ўправіўся. З-пад рук маіх пахапалі, як гайня якая, і рвалі. Ведамо, сказаць, голодная дзятва. Глушак патупаў у каморку, вынес сала, паклаў перад зайчыкам на стол. Вазьмі, от, пакуль што. А там будзем бачыць. Як вам і дзякуваць, не знаю. Кеб я багаты быў, кароль які, то аддаў бы за вашу дабрату усё царства. Не трэба мне нічога. Ужо не таіўся, паскардзіўся. І тое, што некаторым вочы коле. Прымелі б, сказаць, з'елі б. Такія, чтоб далі волю, горло паперагрызалі б адзін аднаму. Зайчык ужо ведаў, што трывожыла старога. То ж тае ліхо яму земляное ўпарадкаванне выдумалі. Ён з пагардай плюнуў. Трэба яно тут, як сабаку рогі, ці карове чобаты. От, няма чаго рабіць некаму. Выгуляецца на гарадской волі, з якой вымаляванай пытляванай маладзіцай пад руку. Пад'есць булак, колькі хоча, дык ён і выдумляе. А цёмнае наша балото і рада. Нашым абы злосць спагнаць на кім-небудзь. Ён гаварыў амаль шчыра. Сала ж было проста перад вачыма, паддавала ахвоты. А што гаварыў не тое, што нядаўна думаў, не сваё, то гэта не толькі не турбавала, але нібы не заўважалася самому. Хіба ж першы раз рабіў ён другому на спадобу. Глушак ухапіўся за зачэпку. То ж, кажуць, уже абмералі ўсіх і сход собираются созвать. Ад толку, дядько, з етага сходу. Не кажы, Іванко, начальство нібито будзе нейкае. І як усе выступяць, да скажуць рабіць перадзел, дак і зробяць. Перарэжуць усю зямлю зноў. То ще, дядько, вілами по ваде пісано. Чуў, можа, што кажуць, маслак аб'явіўся. Не вельмі то кожны і асмеліцца вылазіць, бо як маслак возьме, ды заявіцца. Баяцца цяпер таго маслака.
як я сказаць, вужа якога. Цяперашнім часам є такія, што ні бог, ні чорт яму ніпачом. Зайчык скеміў, да чаго хіліць стары. А калі на тое, дядько, дак я самы першы выйду к столу, к самому начальству і заяўлю проста ў вочы: не муціце ваду, не трывожце людзей і едьце сабе назад по-добраму пакуль. Смелыя мы ўсе, Іванко, па завуголлю. А як прыйдзецца да дзела, дык і язык нібыто прысыхае. У каго прысыхае, а ў каго і не. У мяне, дядько, такога ще не было, дзе не тое, што крываротаму. Каму хочаш, не пабаюся праўду ўрэзаць. Патым, як ахмялелы, гарачы зайчык гаварыў, было відно. Не попусту хваліцца, не пабаіцца ні перад кім, але глушак не паверыў. Наліваючы чарку, сказаў, як хвальку: «Дай Бог, чутае бачыць». Зайчык загарэўся яшчэ больш. А і убачыце, калі на тое пайшло. Ён рашуча перакуліў чарку. Калі зайчык, трымаючы пад пахай загорнутае ў латку сала, зачапіўшыся плячом за слуп, выбраўся са двара, глушак яшчэ доўга не лажыўся спаць. Чуючы, як яго трохі водзіць ад гарэлкі, стаяў перад абразамі, глядзеў у цёмны кут, шаптаў малітвы. Шэпт яго няўчас перабіла сабачае выццё. Ён пазнаў, што вые сляпы, падумаў, што, мусіць, пачуў ваўкоў на балоце. Сабака выў амаль без упынку, і глушак збіваўся. Выццё спляталася з малітвай, наганяла сум. Гэты сум застаўся і пасля малітвы, калі, накінуўшы кажушок, выцягнуўся на холад к свірну. Сабака перастаў выць, пачаў, скуголячы, бразгаючы ланцугом, церціся аб ногі. Ні тут, каля свірна, ні з ганка глушак не ўбачыў, не ўчуў у цемры нічога падазронага. Ціха, пуста было і ў баку балота, і стары падумаў пра сабаку. З нуды, мабуть, выў. Глушак вярнуўся ў хату, лёг побач з жонкай, але пачуў, што засне не хутка. Сон не браў. Было клопатна. А тут яшчэ ў цемры на двары зноў цягуча, як па нябожчыку, завыў сабака, як ашалеў ваўкарызіна. Пад гэтае выццё і ішлі, круціліся ў неспакойнай глушаковай галаве думкі. Хоць і верыў, што зайчык можа спраўдзіць абяцанне, трывога ўсё ж не адыходзіла. Небагата толку ад той зайчыкавай падмогі. Пралентарыят то пралентарыят е ты, зайчык. А от кеп начальство паддзяржало, то саўсім іначай павярнулася б усё. Думка пра тое, каб дабіцца заступніцтва начальства, упарта зырчала ўсярэдзіне, вярэдзіла душу. Даўно думаў пра гэта, але стрымлівала звыклая асцярожлівасць. З начальствам не тое, што з зайчыкам. Там, паспяшаўшыся, не толькі насмяшыць людзей, але і загубіць усё нядоўга. Ды і прыкрасці якой набыць. Таму і кружыў, як коршак,
што выбраў небяспечную здабычу і так і гэтак выглядваў, вылічваў, вымяркоўваў. Даўно падвучыў Яўхіма, каб пазнаёміўся бліжэй, убіўся ў прыяцелі крываротам з сельсавета. Сам, можна сказаць, амаль што ўлез у кампанію. Ужо 3 разы, як крывароты заходзіў, спрабаваў моц яго глушакоўскай гарэлкі, падвесялелы, ляпаў як таварыша Яўхіма па плячы, ды і з ім, са старым глушаком, трымаўся нібы са сваім чалавекам. Нават сп'яну абняў адзін раз. Змалацілі яму за нішто жыта, цягалі малатарню, чорт ведае куды, цераз такую пагібель, па багне, можна сказаць. І сала тарбіну жонцы ўручылі. Ён сам, праўда, зрабіў выгляд, нібы ведаць не ведае, але ж быць не можа, каб жанчына ўцярпела, не пераказала. І ўсё-такі пэўнасці цвёрдай на яго падтрымку няма. І не толькі пэўнасці такой няма, але і чорт яго ведае, што ён потым яшчэ можа выкінуць. Нават як падступіцца да яго, каб намякнуць, закінуць слова, і то думаць гадаць трэба. Старому ўспаміналася, як крывароты, п'яны ў дым, хваліўся Яўхіму. Ты, глушак, не думай, што калі я п'ю, то і розум прапіваю. У жизни такога не было, чтоб я прапіваў галаву з-за етай паскуды. Не было. Я, глушак, п'ю, а сам увесь час кумекаю, што да чаго. Увесь час. Не страчваю розуму. На маёй работе розуму страчваць не можна. Мне не тое, што другому. Выпіў, ну і выпіў. Можаш хоць пад плотам валяцца. Я выбраны чалавек, уласць. Голову павінен дзяржаць прамо і чуць увесь час, што да чаго. Крывароты ўзяў Яўхіма за сарочку, падсунуў да яго чырвоны твар. Я сяджу з табою тут, глушак, п'ю, і ты мне таварыш, першы таварыш. А калі я на рабоце, ты мне усё адно, што незнаёмы. Я цябе знаць не знаю. Ты мне такі самы, як кожны другі. Што ты, глушак, што другі, мне ўсё адно, бо я выбраны, уласць, а уласць савецкая да ўсіх роўная. І это не тое, што пры цары было. Цяпер, што багаты, што бедны, што брат, што сват, усе аднакія. І я да ўсіх аднакі. Да ўсіх па закону. І праўда, чуў ад людзей стары глушак. Ні свату, ні брату палёгкі ніякай крывароты не даваў. Гэта і непакоіла старога. Стрымлівала дабівацца якой-небудзь падтрымкі ад непадступнага знаёмага. Але выбару не было, ісці больш не было да каго. А тут надзея хоць і няпэўная, а ўсё ж жыла, звала паспрабаваць. Чуў душою, што самому і патыкацца да крываротага няма чаго. Калі можна хоць драбніцы якой дабіцца, то толькі аднаму Яўхіму, папросту, па-прыяцельску. Таму і не лажыўся, чакаў сына. Калі Яўхім, згаладалы, прагавіты, накінуўся на хлеб, на халодны боршч, прасіпеў. Ты ўжо прасіў крываротаго на вяселле? Яўхім, жуючы, выціснуў. Не,
Дык можа б заўтра схадзіў ды сказаў. Управлюся. Ці заўтра, ці паслязаўтра. Всё адно. Лепей заўтра. Стары помаўчаў, перш чым прыступіць да галоўнага. Як будзеш гаварыць, то, можа б, закінуў слова пра землю. Яўхім не адказаў, жаваў па-ранейшаму, але стары чуў, што слова яго не прапусціў міма ўвагі, думае. Скажы яму, як і што. Пра абмер і што чутно абрэзаць хочуць. І выведай, ці не памог бы ён. Чорта лысаго даб'ешся ў яго. Усё адно папробовать трэба. А то ж ад етай васпаватай заразы ратунку ніякаго. З'есць, як маўчаць будзем. Усяго не з'есць. Укусіць можа укусіць, а там падавіцца. Можа і з'есці. У етаго зубы здаровыя і зяпа шырокая. Абламаць можна, калі вельмі ашчэрыцца. Не вельмі то абломіш. Не на тое ідзе. Абломім. Запэўніў Яўхім, і старому трохі палягчэла на душы. Хоць ведаў цану сынавым словам, як бы паверыў, ухапіўся за падмогу. А ты ўсё-такі схадзі да етаго, сказаў напаследак, залазячы пад коўдру. Схаджу. Як і абяцаў, Глушак малодшы на другі дзень выправіўся ў сельсавет. Стары ледзь дачакаўся, калі ён вернецца. Што б ні рабіў, думкі кружылі каля Яўхіма. То, няпэўна, недаверліва спадзяваўся, то ўвесь аддаваўся неспакою. Ну што? Кінуў Яўхіму, ледзь той ступіў на двор. Прыйдзе, сказаў. Патым, як прамовіў сын, як нядобра павёў позіркам, стараючыся не сустракацца з яго вачыма, стары Глушак усё зразумеў. Але такая вялікая, неадольная была трывога за зямлю, што не вытрываў. Што, пра абрэзку? Нічого. Усё-такі сказаў што-небудзь. Сказаў. Што? Што трэба, тое і зробім. І пасля на вяселле прысунецца. Прыйдзе, папрасілі ж. Папрасілі. Стары корч мацюкнуўся. Глава 5. Даўно Глушак не чуў сябе так пагана, як у той вечар, калі выпраўляўся на сход аб перадзеле зямлі. Мусіць, лепш, спакайней для душы было б не ісці на сход, каб не мець лішняй прыкрасці. Але як ты не пойдзеш, калі нікаго іншага, а цябе самога рэзаць павінны? А можа, трэба будзе сказаць што-небудзь, заступіцца за сябе, абараніцца? Хоць радасці якой чакаць на сходзе не прыходзіцца, а ўсё-такі, калі ты будзеш перад вачыма ўсіх, то, пэўна, не такія смелыя будуць, не так будуць плясці языкамі. Калі туліцца ў хаце сваёй будзеш, дрыжаць, чаго добрага, і зусім утапіць могуць. Хочаш, не хочаш, а ісці трэба. Глушак перахрысціўся, усцёг лаплены кажушок, насунуў пабітую моллю старую шапку. На крысе кажуха заўважыў закарэлыя белыя языкі картаплянай мешаніны для свіней, але сціраць не стаў, не ў царкву, не ў госці збіраецца. Да і то падумаць, цяпер такія знакі ў пашане.
як дакумент, што свой чалавек, не гуляшчы. З картаплянымі языкамі на кажусе, з трухой на каўняры на шапцы і патупаў пастарэчы з хаты. Так вымеркаваў выйсці, каб не быць на сходзе ні першым, ні апошнім. Прыпрэсся першы, кінецца ўсім, што баішся, пасмялеюць. Апошні прыпаўзеш, каб позна не было. Абнюхаюцца са сваімі, згаворацца. Народу яшчэ з двара адзначыў, сабралася ўжо нямала. Трывога і непрыхільнасць варухнуліся ў душы, прымусілі сціснуцца, нарыхтавацца да небяспекі. Збегліся, навастрыліся клыкамі на чужое добро, толькі каманды чакаюць. Многа тоўпілася куранёўцаў і ў сенцах. Праўда, больш не гаспадароў, нават не хлопцаў і дзяўчат дарослых, якім сваё кубло віць недалёка, а драбязы рознай, смаркатай дзятвы. Шпектакль знайшлі, дручком бы пускуць, кеб не смярдзела. У хату нашылася таксама нямала маладых, але багата было і гаспадароў. Каля прыпечка Пракоп барадаты разважліва гаманіў з чарнушкам. Сарока ўселася на палаці, та ўхала ў грудзі зайчыка, які весела рагатаў. Прыпёрся, вядома, Андрэй руды, прыляпіўся к самаму сталу, к начальству. Глушак падумаў быў прабіцца да Пракопа і чарнушкі, але яны былі лішне на віду, а яму, можа, і ні да чаго было выпірацца на людскія вочы. Хто яго ведае, як там яно пойдзе, як там будзе сядзець на віду. А калі на тое, то і так усе прыкмецілі ўжо, што ён не дзе-небудзь, а тут жа. Чуе ўсё і бачыць. Так што можна і тут, у куточку, сагнуцца ды выглядваць. От толькі блізка аказаліся Хоня і Дятлікаў Васіль. Дятлік, як заўважыў яго, Яўхімавага бацьку, позірк адвёў у бок, ад злосці, вядома, за тое, што Яўхім адбіў Ганну. Бровы насунуў на вочы, затаіў штосьці нядобрае. Бач ты, такое маладое, а таксама з хванабэрыяй. Таксама гаспадар, дзюба смаркатая. Але каб не зважаў на Дятліка, гнуцца ў куце было не ў ахвоту. Хоць бы хто асеў поблізу людскі, каб сказаць слова, адвясці душу. Хаваў трывогу, пацеў у кажушку, таміўся, здавалася, бясконцым чаканнем і адзінотай. Калі ўсунуўся Ларывон і стаў як дуб, узвышаючыся над усімі, Глушак узрадавана памкнуўся аклікнуць яго. Не пазваў. З-за Ларывонавай спіны раптам паказаўся сянец Міканор. За Міканорам паявіўся Дубадзел. Яны абышлі Ларывона, праціснуліся паўз Глушака, сталі прабірацца к сталу. Глушак пачуў, што трывога яго пацяжэла. За Дубадзелам праціснуліся к сталу яшчэ двое незнаёмых. «Каморнікі, мабуць», — падумаў стары, разглядаючы то аднаго, то другога, як бы хацеў уведаць пра свой лёс. Адзін быў ужо немалады, лысаваты, у зацяганай паддзёўцы, з выгляду нібы і незласлівы. Але Глушак, які ўсяго ўсякага пабачыў і падрыхтаваўся да ўсяго, падумаў пераканана: ціхі то ён ціхі, а толькі калі скамандуюць, то нож усадзіць, пэўне, і не паморшчыцца. Другі, зусім не падобны да гэтага, маладжавы, далікатны тварам,
трымаўся смела, важна. Перад тым, як сесці за стол, стройны, па-вайсковаму прамы, дзіўна пасміхваючыся, скінуў паважна фуражку, зняў вайсковы шинель, разгладзіў моцнаю рукой вайсковы ж мундзір з вялікімі кішэнямі на грудзях. Седзячы за сталом, аднаго за адным пачаў аглядваць куранёўцаў. Спакойна, павольна падступіў позіркам да глушака. Старому захацелася ўшыцца ў каўнер, калі вочы вайсковага пайшлі мацаць яго. Позірк быў востры, пранізлівы, нібы прабіваўся ўсярэдзіну і такі ўпэўнены, што рабілася нядобра. Уе таго, рука не здрыганецца. Е ты і бацьку роднага ўтопіць, калі трэба, за савецкую ўласць. К етаму і не падыходзь блізко, не прасіся на літасць. Партейны ўвесь да нітачкі. Зразу відно, падумаў глушак, калі вайсковы пайшоў позіркам па другіх. Задумкамі закарцела глушаку дзіўнае адчуванне, нібы сустракаў ужо недзе гэтага чалавека, і ён колькі часу намагаўся прыпомніць, дзе гэта было. Але як ні стараўся, успомніць не мог. Мабыць, бачыў выпадкам, мелькам, на вуліцы ці на дарозе, інакш хіба б забыў такога. Глушак зноў паглядзеў на лысаватага. А гэты, можа, і праўда, ціхманы і добры. Пэўна, можна было б асцярожна паспрабаваць падступіцца. Відаць здалёк, што не надта салодка жывецца. І паддзёвачка унь якая, і яды не лішне, шчокі аж уваліліся. Каб зрабіць акуратна, мусіць, не адмовіўся б ад сцягенца свінячага. Але цяпер і думаць не думай такога. Лысы і блізка не падпусціць, калі побач гэты партыйны да нітачкі. У глушака раптам з'явілася падазрэнне. А можа, партыйны гэты і не каморнік зусім, а які-небудзь начальнік. З ГПУ, можа, прысунуўся. Вынюхаць, што і як. Харчава, прыяцель. Разважаючы, мяркуючы, стары уважліва слухаў, што казаў дубадзел. Але хоць глушак і не прапускаў ні слова, багата чаго, як і многія другія на сходзе, ён не разумеў ці лічыў нявартым увагі. Крывароты доўга і нудна нешта гаварыў не пра справу, а пра палітыку. Толькі калі дубадзел перайшоў да землеўпарадкавання, стары насцярожыўся. Дубадзел, аднак, зноў доўга плёў пра тое, дзеля чаго трэба перадзельваць зямлю, якая гэта важная задума землеўпарадкавання. Таміў, палохаў глушака туманам няпэўнасці. Чым больш плёў ён, тым больш прападала ў глушака кволая надзея на тое, што, можа, абміне, абыдзе яго гэтай бядою. Стала прыкра млосна ўсярэдзіне, калі дубадзел абвясціў. У нас таксама камісія, якая была выбрана па ўсім законам на агульным сходзе вёскі Курані, знайшла розныя факты. А именно, няправільную запіс зямлі сельсавету, што прывяло ў сваю чаргу да няправільнай аплаты налогу з боку етых укрывацеляў. А хто такія етыя укрывацелі? Не ўтрываў Андрэй Руды. Можна і назваць, хоць выбраны старшыня етай камісіі вашай вёскі дяцел Міканор у сваім рапарце пасля мяне ўсё даложыць сам. Ето такія асобы, як Чарняк Пракоп, дяцел Змітро. Ён, мусіць, выказаў бы ўсіх, але ляснік Міця, пачуўшы сваё прозвішча, абарваў яго, заявіў на ўвесь голас.
Это ўсё ерунда. Дубадел абурыўся. Што ерунда? Усё! З п'янай непахіснасцю растлумачыў Міця. У хаце засмяяліся, зарагаталі. Няправільно запісано. Адгукнуўся не вельмі ўпэўнена, больш відаць для прыліку Пракоп. Вы, дядько, помаўчалі б, не ўтрываў, ускочыў Міканор, гатовы рынуцца абараняць свой гонар. Дубадел даў яму знак сесці. От тут грамадзянін вашай вёскі Курані дяцел з метро, загаварыў ён зноў паважна, тым жа тонам кіраўніка і прамоўцы, заяўляе. Заяўляў і заяўляць буду, ерунда. У хаце зноў засмяяліся. Дубадел пачырванеў. Грамадзянін дяцел з метро, вам слова не давалі. Прашу не перабіваць. Тым больш, што сваімі выкрыкамі вы некультурно замахваецеся не толькі на сельсавет, але і на выбраны ўсім народам вашага сяла орган — камісію. Пляваў я на тваю камісію. Міця рваўся к сталу, але яго стрымлівалі. Ён кіпеў. Камісія! Таксама мне указ, начальство. Я ў лесе, сам начальство. Над усімі елкамі і палкамі. І сею, дзе хачу. І не суйся. Добра, злавесна сказаў Дубадел. Мы табе пакажам, куды можна і куды не можна сунуцца выбранай камісіі і сельсавету, які ёсць поўная ўлада на месцы. Пакажы! Міця не слухаў угавораў бліжніх. Душыла крыўда. Усякае лезе ў начальство. А таго не дапетрыць, што ў мяне свой закон, свая ўласць. Усё сваё ў цябе, правільно, падчапіў з рогатам Хоня. Смех і вясёлы гоман, што ўсё мацнелі ў хаце, падагравалі Міцю. Невядома, як закончылася б гэтая перапалка, калі б за сталом не падняўся незнаёмы ў вайсковым кіцелі. Спакойна, цвёрда загадаў. Прашу вывесці п'янага. Міцю акружылі, узялі пад рукі, пад вясёлыя смешкі Хоні сілком вывелі з хаты. Пачакаўшы, пакуль не ўціх гоман, чалавек абцягнуў кіцель, ужо дзіўна лагодным голасам абвясціў. Калі ёсць якія-небудзь прэтэнзіі да камісіі па землеўпарадкаванню і калі такія прэтэнзіі могуць з'явіцца заўтра, як бы выдзеліў апошнія словы незнаёмы, прашу заявіць іх або камісіі, або мне асабіста. А хто ты такі? Крыкнула яму сарока. Чалавек з усмешачкай глянуў на Дубадела. Ваша віна, што не здагадаліся пазнаёміць у час. Дубадел не так назваў, як папракнуў сароку за невуцтва. Таварыш Зубрыч ето! Спецыяльны упаўнаважаны з воласці! Зубрыч кіўком галавы пацвердзіў гэта, зноў загаварыў да ўсіх. Такім чынам, таварышы, са ўсімі скаргамі, якія ўзнікнуць, прашу звяртацца да мяне. Мы іх, не адкладваючы, тут жа на месцы разам з вамі праверым і вырашым, як быць далей. Зубрыч лагодна усміхнуўся. Гэтая усмешка Зубрыча старога глушака не толькі не супакойвала, але насцярожвала. Нават калі смяяўся ўпаўнаважаны з воласці, чуў стары, што гэты чалавек заўсёды сабе на ўме. Смяецца, а усмешка як бы не яго, падумаў глушак.
чужая нібы. Другім жа зубрыч было відаць, прыйшоўся да спадобы. У хаце пасля яго слоў стаяў гул ухвалы. Правільна, па-справядліваму трэба разабрацца разам з людзьмі. Упэўненая строгасць зубрыча да Міці і абыходлівасць з людзьмі выклікалі пашану да яго і давер'е. Зубрыч раптам стаў жывой надзеяй куранёўцаў. Ён адчуў гэта, лёгка, непрыкметна ўзяў кіраўніцтва сходам у свае рукі, аб'явіў, што слова мае старшыня камісіі па землеўпарадкаванню дзяцел Міканор. Міканор выйшаў з-за стала і дубадзелу, так і не дагаварыўшы, хочаш не хочаш, давялося сесці. «Дак от, тут дядько Пракоп!» адразу рынуўся ў наступ Міканор. «Сказаў, што камісія няправільно памерала!» Не я адзін. Міця унь болей гаварыў. Прагуў, апраўдваючыся Пракоп. «Міця, той п'яны і выйшаў з хаты». Ну дык што, калі выйшаў? А тое, што пра п'янага, ды якога яшчэ няма тут, няма чаго і казаць. Дык калі ён, Пракоп, выйдзе, і пра яго не будзе гаворкі. Уварвалася ў спрэчку сарока. Аге, праўда, ухапіўся за падтрымку Пракоп. Ён, было відаць, хацеў толькі адступіць з годнасцю, ухіліцца ад удару, але Міканора гэта распаліла яшчэ больш. «Вы не круціце, дядько!» Чаго ты ўсеў на мяне? Раптам загарэўся Пракоп. Шыя яго налілася крывёю. І праўда прычапіўся. Зноў падтрымала Пракопа сарока. Глушак думкаю быў на баку Пракопа, але стрываў, не заступіўся за яго. Кінеш слова насуперак гэтай васпаватай заразе, толькі бяды лішне наклічаш. А тут і без таго невядома, што будзе і як самому адбівацца прыйдзецца. Але ж зараза, от жа зараза, скажы ты, падумаў пра Міканора. І такое нахабнае. Пра маслака нават і не думае, бы той яму нішто. Няўжо і апаскі не ўзяло, што ён можа паявіцца? Глушак пры гэтай думцы пачуў сябе кволым, бездапаможным. «Я на вас не ўсеў!» не адпускаў Пракопа Міканор. «А толькі я не люблю няпраўды, не люблю, калі абмануюць, ды яшчэ другіх потом вінавацяць». А ён і не вінаваціць нікога, ні чорта, ні бога. Заступілася сарока. Не вінавачу. Дык не кажыце, што няправільно памералі. Вы 1,5 дзесяціны не ўпісалі. А што яму? Самому пісаць трэба было. Абазваўся Ларывон, і Глушак кіўнуў у знак згоды. Тут у спрэчку ўлез Хоня, падкалоў. «Папрасіць трэ было каго, хто граматны». Міканор пабег позіркам па хаце, некага шукаючы. «От тут яшчэ адзін забыўся памераць сваю зямлю». Ад адных гэтых слоў Глушак уведаў. Пра яго зараз гаварыць будзе. «Недамераў, без 4 сажняў, 3 дзесяціны». Хто е то? Вылез Андрэй Руды. «Ето! Глушак Халімон!» Твар, плечы, рукі Глушака наліліся нечым важкім, як гарачая гліна. Але ён перамог злосць, сказаў спакойна. «Ну, дык дзякуй за ето, што перамераў». «Няма за што!» — укалоў Міканор. «На, пастараўся ж!»
пахадзіў усюды, бо я сам, можа, век бы не сабраўся памераць. Вы і сям'ю палічыць не сабраліся, лішняга ўпісалі. І за это дзякуй, што памог. Глушак захінуў полы кажуха і зноў нагнаў на твар санлівасць. Не зразумець было, ці то слухае чалавек, ці дрэмле. Але ўсярэдзіне ў яго ўсё кіпела. Перамераў, падлічыў. Няма каго, што перамераў цябе па спіне дубінаю. Ды падлічыў твае рабрыны, трасца шалудзівая. Ён ад злосці аж не мог слухаць голасу Міканора. Але і не слухаць нельга было. Самае важнае, цвяроза мяркуючы, было яшчэ наперадзе. Наколькі ж пастановяць абрэзаць яго? Тое, што гэты васпаваты выскачка тыцнуў яго ў гразь, яшчэ паўбяды. Сорам не дым, гразь можна і выцерці з твару. Прыйдзе нарэшце такі момант, што і самога прыблуду гэтага тыцнуць у гразь можна будзе, ды так, што ён не абатрэцца, не абмыецца. А зямля, гэта зямля, не дым, не сорам. Рэжучы яе, усё роўна, што рэжуць сэрца. Дак от, кеб не было такого, вярэдзілі глушака Міканоравы словы. Такого, што ў аднаго поле на вярсту, а ў другога, як баба сядзе, дык спадніцай усё і закрые. Трэба каму-нікаму падбавіць зямлі. А ад каго-нікаго, не сакрэт, канешне, адрэзаць. Кеб не было ў аднаго густо, а ў другога пусто. Гэтыя словы Міканора адгукнуліся ў хаце задаволеным гоманам. Рады чужога дабра ўварваць, плойма гуляшчая. Дзе толькі навучыўся хітрасці дамецікаў прыблуда. Пачаў гаворку пра перадзел не з таго, у каго трэба абрэзаць зямлі, а з таго, каму і колькі падбавіць трэба. Усё роўна як бы прывабліваў, зваў да сябе. І гэта яму было, відаць, удалося, хоць і з асцярогай, не выскокваючы вельмі, людзі слухалі яго з ухвалай. Глушак мімаволі адзначыў, што больш за паўдзесяціны адрэзалі зайчыку, амаль столькі ж дятлікаваму Васілю. У гэтага смаркача, калі пачуў, колькі прыбавяць, аж вочы загарэліся, як бы ўжо браў зямлю, глядзеў, ці добрая, ці не замала. От жа прагавітая дзюба! І зайчык, хоць бы слова. Падманілі абяцанкай, ён і гатоў, перабег. Але думкі гэтыя прайшлі амаль без знаку перад тым вялікім і панурым, што грозна страшна наблізілася. Колькі ж абрэжуць? Ету зямлю нам ніхто з неба не скіне, гаварыў Міканор. Ні бог, ні цар і ні герой, як гаворыцца ў нашай песні «Інтэрнацыянал». Цара, не сакрэт, даўно ўжо няма, і косткі пагнілі. Як уже доказано, Бога і не было ніколі, а герой цяпер. Ето народ. Народ і устанаўлюе цяпер парадак. Народ і дзеліць зямлю так, кеб было справядліво. Так от і мы павінны абрэзаць зямлю тых, у каго лішне. Глушак аж зубы сцяў ад гэтых слоў. У каго лішне? Ледзь утрываў, каб не закрычаць. Чуў, ведаў, што ўсё адно ніхто не падтрымае. Лішне!
Кеп табе за ето лишняе увесь век на тым свете гарэць. Дак от таких людей мы павінны адрэзаць. Голас Міканора як бы пацвярдзеў, рашуча, непахісна абвясціў. Ад глушака Халімона 5 дзесяцін. Ого, распарадзіўся. Першы адгукнуўся Яўхім, які стаяў недзе ў сенцах. Старога глушака душыў гнеў. Ледзь адолеў задуху, раз'ятрана выціснуў. Ты даваў мне іх, тыя 5 дзесяцін, што распараджаешся. Ето рашэнне камісіі. Камісія твоя дала нам ету зямлю. Крыкнуў Яўхім. Савецкая ўлада дала, заявіў Зубрыч. Глушак ашалелы хацеў мацюкнуцца, але ў час стрымаўся. Яўхім выбраўся з сенцаў, праціснуўся на сярэдзіну хаты, гатоў быў, здавалася, рынуцца к сталу ў бой. «Савецкая ўласць дала!» — загаварыў, закрычаў ён. «Дак яна дала яе, ету зямлю, не на тое, чтоб вы яе адбіралі!» «А мы і не адбіраем, мы абразаем лішняе!» «А ты пытаўся ў мяне, лішняе яна ці не?» Трасучыся прасіпеў Міканору стары. «Мы і так знаем!» «Як жа ето ты дазнаўся?» «З савецкага закону!» «Вельмі ты знаеш етыя законы, грамацей!» Стаяў, пырскаў слінаю стары. Нічого, прамовіў упэўнена і разам з гразьбою Яўхім. На вас таксама ўправа е. Дужы, шыракаплечы, у кепцы, хвацка ссунутай на вуха, ён павярнуўся спінаю да стала і цвёрда, рашуча, тоячы нейкую пагрозную упэўненасць, рушыў зноў к сенцам. Стары глушак захінуў кажух і, чуючы, што ўсярэдзіне ўсё яшчэ дрыжыць ад гневу і лютасці, сеў. Заўважыў, як ціха стала ў хаце. Калі трэба было ціснуцца, прэч тут у гэтай духаце, то хоць бы для гэтага моманту усе няхай бачыць, што ён так сабе не папусціцца, не дасць за нішто абабраць сябе. Яўхім, маладзец, так удало выйшаў і пра ўправу ў час сказаў. Унь як астылі многія, усё-такі баяцца. У глушака зноў ажыла надзея. Можа быць, не асмеляцца браць, адмовяцца. Сарвецца ўсё, можа. Міканор сабраўся гаварыць зноў, але яго апярэдзіў зайчык. Е тут няяснасць адна. Якая няяснасць? А такая. Ты, Міканорко, мабуть, прасветліш яе, як старшыня. З зямлёю етай заадно, Міканорко, коней не прырэжуць? Дураслівае пытанне гэта абазвалася смешкамі, асабліва сярод моладзі, дзе зайчык-штукар быў не ў абы якой пашане. Смяяліся не толькі таму, што ён ужо сказаў, але загадзя і таму, што яшчэ выкіне. Ведалі, што зайчык вымудрыў нешта. Міканор, захоплены спрэчкай з глушакамі, не адразу зразумеў дзіўнае пытанне і смяшок. «Пра што ето вы, дядько?» «А от пытаюся, коней тым, которым прыразаюць зямлю, не прырэжуць заадно?» Пад смешкі зайчык растлумачыў. Каму, маўляў, коня, каму паў коня, каму чвэртку, каму хвост, а каму грыву. «Дятел, тут табе не вячоркі», — строга аб'явіў яму дубадзел. «Дак я і сам бачу, што не вячоркі». «Бачыш, дык няма чаго крыўляцца.
Сур'ёзнае дело разбираем, ето табе не комедия. А хто кажа, што кумедія? Кумедія. Ето от уся гаворка пра землю, пра перадзел. Зайчык не даў дубаделу перапыніць сябе. Што мне тая зямля, як я, коня не маючы, усё адно абрабіць яе не магу. Глушак асцярожна, але задаволена кіўнуў. Стрымаў сваё слова зайчык, заступіўся і таксама у пару. Ён падумаў, што трэба будзе неяк аддзячыць за гэта, каб падахвоціць на другі раз. Тут жа, праўда, адзначыў сабе. У тым, як казаў зайчык, чулася не так жаданне памагчы яму, як боль за сваю няўдачу. Але глушак гатоў быў дараваць гэта. Усё-такі памог. Чым я засяваць яе буду, эту вашу зямлю, калі дзеці ад вясны з дубовай кары пухнуць? Светлыя зайчыкавы вочы па чарзе прабеглі па Міканору, дубаделу, зубрычу. Дак кеб не пухлі яны, зямлі трэба следовательно. Павучальна адгукнуўся Андрэй Руды. Ету мне напамінае байку пра таго дурня, што купіў залатую, як у пана, міску. Сеў каля яе і думаў, што яна сама карміць будзе. Яна, зямля, як карова. Дасі ёй, накорміш. Дак і яна табе дасць. А што мне зямля етая, калі з яе нічога? У хаце згодна загаманілі. Глушак падумаў. Рады булі б, кеб да зямелькі дышчэй коней дадалі і насення. Пажадаў зларадна. Трасцы вам, а не коней. Падавіцеся вы этой зямлёю, палыном ды лебядою абсяваючы. Радасці, аднак, не было. Увайшоў у душу неспакой, каб, барані Бог, хэўру гэтую ненажэрную на коней і на насенне яго не напусцілі. У трывозе зірнуў на зайчыка інакш, з падазрэннем. Памочнік называецца. Адной рукой, здаецца, выцягвае, а другой, як бы утапіць гатоў. Дядько правільно кажа, згадзіўся з зайчыкам Міканор. Набыўшы зямлі, не сакрэт, з бяды не выкруцішся. Дак от жа я і казаў, што кеб адолець ліхо етае, згуртавацца трэба, разам, усёй грамадою ваяваць, таварыство арганізаваць на ўсё сяло, насенне, якое ў каго разам сабраць, сабраць грошы са ўсіх і разам коней купіць. Міканор гаварыў горача, пераканана, але слухалі яго большасць людзей ці недаверліва, ці нават непрыхільна. Чым больш ён гаварыў, тым больш рос нездаволены гоман. Пачуліся воклічы. Зноў етыя таварыствы, як не надакучыць, ей-богу. Грэблю не кончылі, а яшчэ таварыство! От скажы ты, прычапілася да чалавека. Прыйдзе маслак, ён арганізуе табе таварыство, крыкнуў нехта. На тым свеце закаешся. Думка пра маслака, мабыць, увесь час на сходзе жыла між людзей, бо пры напамінку пра бандыта ўсе заварушыліся, загаманілі толькі аб ім. Міканор паспрабаваў перасіліць гамонку. Усё ето з таварыствам страшно толькі таму, што яшчэ не спробувалі. А як паспробуем, пажывём, дак кеп хто хацеў, потом ад таварыства не адарваў бы. Ён апярэдзіў шум пярэчання. А што да маслака, то тут не сакрэт, нечая выдумка. Сумно некаму без маслака, звонкім голасам падтрымаў Міканора Хоня. Ажывіць захацелася, дадаў Алёша Губаты. Брахня, заявіў і дубадел. От як заявіцца сюды, пакажа брахню. Чыкацца не будзе. Чарнушка папрасіў.
Няхай прадстаўнік з воласці растлумачыць пра маслака. Зубрыч устаў, усміхнуўся. Я проста здзіўлены тым, якую ўвагу вы аддаяце нейкаму пігмею, нейкаму адшчапенцу, які туляецца ў балоце. Няма нікога тут, заявіў зноў дубадзел. Плёткі ўсё ето, што маслак жывы. Я таксама лічу, што плёткі. Ды калі бы праўда была, калі б сапраўды ён дзейнічаў тут, ніякіх падстаў для панікі, для страху ўсё роўна няма. Ён адзін. Іх нікчэмныя адзінкі, а вас легіён. За вас уся краіна, армія, народ. Ёсць каму за вас заступіцца. Заступіцца, то заступяцца. Ды пакуль тая заступка прыйдзе. І раней заступнікі былі. От бо перапужаліся ўсе, пакпіў Хоня. Аднаго духу маслаковаго. Значыць, у воласці таскаць нічога не известно пра эту асобу? Пра маслака і яго атрад? Хацеў дабіцца яснасці руды. Я, шчыра кажучы, не цікавіўся гэтымі весткамі. Але думаю, што калі б яны былі, то мяне папярэдзілі б. Аднак, вярнуўшыся, я праверу іх, і калі будзе патрэба, абяцаю прыняць адпаведныя меры. Пакуль вы гэтыя меры прымеце, дак ён спраўдзіць сваю гразьбу. Сказаў накорміць зямлёй. І накорміць. Няўжо вы, лагодна здзівіўся Зубрыч, настолькі напалохаліся з дані нейкага маслака, што ад землеўпарадкавання, ад таго, каб навесці парадак у карыстанні зямлёй, гатовы адмовіцца. Калі з-за этой лапіны зямлі губіць сябе, то хай яе чорт бярэ. Дружыну сарганізаваць трэба! Крыкнуў хтосьці з хлопцаў. Не паткнуўся б! А паткнуўся б, дак далі б па зубах. Зубрыч пахваліў хлопцаў. Потым мякка, з дакорлівай усмешкай загаварыў пра тое, што абы як адносіцца да землеўпарадкавання, як некаторыя тут, на сходзе, гэта паказваць поўную сваю несвядомасць, непавагу да дзяржаўных інтарэсаў. Дзяржава даўно хоча навесці парадак у землекарыстанні, знішчыць анархію і самавольства, і абавязак кожнага сумленнага грамадзяніна усямерна памагаць ажыццяўленню гэтай вялікай мэты. Глушака аж злосць узяла. Так стараўся за дзяржаву, валасны ўпаўнаважаны. Усе толькі і знае, што дзяржава ды дзяржаўныя інтарэсы. Як знаў, угадаў, бацьку роднага для дзяржавы сваёй не пашкадуе. Гаварыў упаўнаважаны лёгка, прыгожа. Відаць было, разумны, вучаны чалавек. Слухалі яго уважліва, даверліва, але чым больш слухалі, тым больш станавіліся маўклівыя, асцярожныя да гэтай не так мужыцкай, як дзяржаўнай справы, землеўпарадкавання. І як не хваліў упаўнаважаны яе і дзяржаву, асцярожлівасць не толькі не прападала, а мацнела. Вядома, тут былі нямала вінаваты чуткі пра маслака, але і прыезджы, заўважыў Глушак, таксама даў хібу, перастараўся, заступаючыся за дзяржаўныя інтарэсы. Як не высільваўся, не так паправіў становішча, як астудзіў, затуманіў людзей. «Старательны ты вельмі», — падумаў Глушак. «Распінаешся за сваю савецкую ўласць, а таго не знаеш, як да мужика падступіцца, чым спакусіць». Усё-таки, мабуць, з гэтым перадзелам пачакаць лепей, прамовіў разважліва Чарнушка, і ў Глушака зноў ажыла надзея. «Не чакаць, а канчаць трэба!» — крыкнуў Хоня. Яму не давялося сказаць больш ні слова,
бо раптам ускочыў нецярплівы, ашалелы Васіль. Чакаць, чакаць, усё чакаць! Крыўда, роспач і лютасць кіпелі ў яго ляманце. Дакуль жа ўсё ето будзе? Чакаць ды чакаць! Усе ўсюды даўно ўжо парабілі ету, а мы ўсё чакаць! Дак дакуль жа мы будзем мучыцца? Каму, а табе можна было б і памаўчаць, заявіў Ларывон. Забыў, як вадзіў. Забыў, не забыў, а толькі дакуль жа ето ўсё будзе? Добра каторым зямля як зямля, а ў мяне пясок адзін, зелле і тое расці не хоча. Нічого! А ў мяне дак лепей? Падтрымаў яго адзін голас. А ў мяне Праўду кажа. Ну от! Як бы ўзрадаваўся Васіль. Ён увесь аж гарэў, гатоў быў, здавалася, люта кінуцца на кожнага, хто стане насуперак. Падтрымка людзей паддала яму смеласці. І ўжо не роспач, не крыўда, а абурэнне пачуліся ў яго голасе. Дакуль жа ето мы будзем гнуцца на адным пяску, а другія будуць сабе, як паны, раскошувацца. Ето хіба так трэба? Ето па савецкіх законах. У хаце заківалі галовамі, загаманілі згодна. Многія слухалі са здзіўленнем. Першы раз бачылі Васіля такім, чулі такога на людзях. Глушака поўніла злосць. Адчуваў, надзея зноў гіне. Няхай хто што там думае, а толькі, па-мойму, трэба, кеб пароўну ўсім было. Кебы ў нас була зямля як зямля, а не пясок. Людзі зноў зашумелі, і ён збіўся. Хацеў быў сесці, але выпрастаўся, ціха, рашуча аб'явіў. Як хто, а я ад зямлі не адмаўляюся. Глушак бачыў, як гарэлі вочы ў хлопца, і пасля таго, як ён змоўк, сеў. Старога аж душыла ад гневу, ад бяссілля. Мала каго за сваё жыццё ён ненавідзеў так, як гэтае хлапчанё, шчанё гэтае прагавітае. От гадзяня, няма на цябе кала, думаў пра дзятліка. Ніякай надзеі на ўдачу цяпер не было. І лютасць, нянавісць яго мяшаліся з болем. Пасля таго, як Міканор дачытаў, колькі ў каго знойдзена лішняй зямлі, спрэчак аб тым, калі пачынаць перадзел, ужо не вялі. Амаль усе адразу згадзіліся. Заўтра. Упаўнаважаны з воласці аб'явіў, што слова мае каморнік. Раздзел 3. Глава 1. Васілю гэтыя дні далі таксама багата трывогі. Было яе многа да сходу, жыла яна, білася ў ім на сходзе, з ёю ж падаўся ён і дадому, несучы ў сабе цэлую буру сумненняў, неспакою, недавер'я. Трывога, спачатку няпэўная, няясная, перамешаная з радасцю, з добрымі марамі, з'явілася ў ім, калі ён пабачыў, што камісія пайшла па хатах. Цешачыся тым, што жаданы перадзел усё ж збудзецца, гадаючы, колькі пяройдзе яму зямлі, ён разам з тым непакоіўся, каб як-небудзь не абышлі яго, не схітравалі і не абдзялілі. І на людзей, абраных у камісію, ён глядзеў з надзеяй і асцярогай, як бы гадаў, што яны прысудзяць яму. Сярод гэтых людзей найбольш турботных думак даваў яму Ганнін бацька, які, здавалася Васілю, цяпер не можа быць, каб не стаў заступацца за карчоў, сваякоў сваіх, падрываць Васілёвы шанцы на ўдачу. Камісія не абмінула Васілёвай хаты, перамерала і яго поле. Васіль сам гаварыў, калі яны запісвалі,
колькі ў яго зямлі, якая сям'я, хадзіў побач, калі перамервалі паласу. У тыя дні, як ніколі, была ў яго ахвота пасябраваць з Міканорам, і не праходзіла дня, каб Васіль раз, а то і два не зазірнуў да свайго суседа. Але Міканор дома сядзеў цяпер рэдка. Не раз даводзілася гаманіць адно са старым дамецікам, ад якога не было ніякай карысці. Праўда, і ад сустрэч з Міканорам добрага было нямнога больш. Міканор неяк заважнеў, нешта таіў у сабе, не выказваў вельмі зычлівасці. Толькі і дазнаўся Васіль, што ў каго-нікаго знайшлі лішкі, што яму павінны прырэзаць з паўдзесяціны, але якія будуць гэтыя паўдзесяціны, зямля ці пустэча, так і не ўведаў. У Міканора на ўсе выпыты быў адзін адказ. Сход збярэцца, камісія памяркуе, і Васілю было відаць, што на якую-небудзь асаблівую прыхільнасць спадзявацца не трэба. Гадаючы, якім бокам павернецца да яго доля, прызвычайны чакаць горшага, ён у думках не раз, не два, нядобрым словам памінаў Міканора. Са злой радасцю цешыўся Васіль гаворкам, што асабліва багата павінны абрэзаць зямлі ў глушакоў. Некаторыя гаварылі, што павінны пакараціць глушакоўскія палі не менш як напалавіну, другія, што нават больш. Былі і такія гаворкі, што калі ўжо абразаць, то лепш было б, каб абрэзалі не абы якую зямлю, а тую, каля цагельні. Праўда, потым за гэтымі гаворкамі папаўзлі чуткі, што зноў аб'явіўся маслак, гразіўся карміць зямлёй усіх тых, хто яе вельмі прагне, і гаворкі пра перадзел прыціхлі. Канешне, і малому кожнаму было вядома, што калі людзі цяпер і менш гаварылі пра перадзел, то думалі, мусіць, яшчэ больш. Думаў і Васіль. Чуткі пра маслака, якія нагадвалі яму не такую далёкую страшную ноч, гразіліся хлопцу, напэўна, вастрэй, як каму другому. Яму і цяпер, здавалася, чуўся на спіне дотык бандыцкага абрэза, і цяпер пры адным напамінку халадзела сэрца ад страху. І ўсё ж надзея на зямлю, што стала была такой блізкаю, не хацела гінуць, тачыла і тачыла яго. Страх і надзея мяшаліся ў душы, змагаліся адно з адным, то прымушалі маўчаць, таіцца, то поўнілі хлопца адчайнай смеласцю, адвагай гатовай на ўсё. Гэтая пакорлівасць і бунтарства, страх і адвага біліся ў ім асабліва горача тады, калі ён сядзеў на сходзе, сачыў, як то набліжаецца, то адступае яго шчасце. Ён праз увесь сход і не думаў гаварыць, спадзяваўся, што і без яго абыдзецца, але раптам дрыгва, здалося, разарвалася і пад ім. Ён пачуў, што гіне, надзеі ні на каго не было. Трэба было ратавацца, ваяваць за сваё жыццё самому, і ён ускочыў, рынуўся ў бой. Закрычаў, не помнячы, не баючыся нічога. Цяпер ён ішоў па цёмнай вуліцы, мясіў куранёўскую гразь і патроху астываў пад сырым, халаднаватым ветрам з балота. Непадалёк брылі людзі, была чутна гамонка, але ён не далучаўся ні да каго і нічога не чуў, жыў сваім хваляваннем, сваімі клопатамі. Было трывожна ад таго, што от не ўтрываў, выскачыў супроць маслака, і невядома, што цяпер будзе. Але ні страх, ні каянне не бралі, цвярдзелі ў душы упартая непахіснасць і рашучасць. Ну і няхай грозяцца. Што ж мне?
ад зямлі самому адракацца. Так можна і без нічога астацца, калі баяцца ўсяго. Няхай яшчэ самі падумаюць, як бы іх хто-ніхто зямлёй не накарміў. У гэтую хвіліну не толькі Міканор і другія куранёўцы, але і Харчаў з Шабетам прыгадваліся без крыўды, не як непрыяцелі, а як супольнікі. І вельмі можа быць, што накормяць маслачкоў. Харчаў, мабуць, толькі і чакае, ці куе дзе-небудзь. Няхай толькі паткнуцца. Побач апынуўся Ігнат, хадошчын бацька, пайшоў на раўне. Багато ще малаціць. Ды уже хутко, мо скапу якую. І мне небагато. Лёгко ў етым годзе. А не важко. Далей тупалі моўчкі. Але Васіль чуў, што чалавек не так сабе падышоў. Трымаецца побач не так сабе. Шануе, паважае. Напэўна, за смеласць сённяшнюю. За тое, што не пабаяўся, выказаў праўду перад усімі. Калі Ігнат збочыў на свой двор, у Васіля засталася аб гэтым згодным сяброўскім маўчанні добрая, лагодная радасць. Дома дымела, трашчала лучына, і каля прыпека варушыўся ў камізэльцы дзед Дзяніс. Васіль бачыў яго на сходзе і не ведаў, як стары ўправіўся вярнуцца раней. Мабыць, не дабыў да канца. От і герой наш! Задаволена сказаў дзед. Ён весела загадаў маці. Дай бо чаго пад'есці! Паставіўшы міску з расолам і чыгун з картопляй, маці прысела на лаўку і доўга глядзела на Васіля вачыма, поўнымі трывожнасці і шкадавання. Ну, чаго вы? Не вытрываў, няласкава буркнуў Васіль. Усё адно, як не бачылі век. Боязна мне, сыночак. Нашто табе было выстаўляцца? А што было тым часам рабіць, калі ўсе маўчалі, як вады ў рот набраўшы? Адобрыў Васіля дзед. Усё адно. Кеп, барані Бог, паганага чаго не выйшло. Ну, от бо! Васіль, узлаваны, гатоў быў кінуць лыжку. Вечну вы! А ты не кіпі. Строга зірнуў на яго дзед. На тое яна матка, чтоб за дзіця баяцца. І ты Ён папракнуў ужо маці. лезеш са сваім стогнам не ў пару, пад'есці не дасі. Калі ўжо леглі, дзед Дзяніс прамовіў у потімку з печы. Е таго старога карча аж трасучка ўзяла, як ты гаварыў. Разарваў бы, кеп прымеў. Не пападайся яму цяпер ці Яўхіму, але ты тым часам не бойся. Не вельмі то і папускацца трэба. І нікому папускацца не трэба. Ніхто за цябе не заступіцца, як сам не заступішся. Так няхай тым часам знаюць, што і ў цябе зубы є. Памаўчаў трохі, пакруціўся на печы, уладжваючыся. Мабыць, пёк чарэн. Як бы чытаў Васілёвы думкі, калі параіў. І заўтра тым часам не драмлі. Як будуць дзяліць, скажы, абы якой зямлі не трэба, чтоб людскую ўдзялілі патребуй. Не папускайся, адным словам, не папускайся. Глава 2. Васіль прачнуўся рана, да першых пеўняў. У хаце ўсе яшчэ спалі, адно Володька на печы штосьці гаманіў у сне. Гэтая гаворка, мусіць, і разбудзіла Васіля. Ён ужо гатоў быў зноў задрамаць, але ў санлівую бесклапотнасць яго раптам пранізалася згадка турбота. Сёння павінна пачацца. Толькі дайшоў сэнс згадкі, як спакою нібы і не было. Успомніліся спрэчкі на сходзе, страх, што адкладуць перадзел, успомніліся, закружыліся,
запяклі зноў гарачыя свае словы, якія вырваліся былі на сходзе. Зноў нібы гаварыў, крычаў, нападаў на тых, хто асцярогай, баязлівасцю ледзь не сарваў перадзелу, заступаўся за сябе, за свае паўдзесяціны. Добра вам казаць, калі еш чаго пракарміцца, удосталь зямлі і такой, што як кінеш, дак вырасці нешто. А як мне на адным пяску, на пустэчы етай, як? З гэтымі думкамі-крыўдамі перапляталіся зноў напамінкі пра маслаковы пагрозы. Але і цяпер страху не паддаваўся. Самі няхай не вельмі вылазяць, калі хочуць цэлыя будь, вужакі балотныя. Што б ні ўспамінаў, разам з усім, ні на момант не прападаючы, жыла ў ім, цешыла і вярэдзіла душу турбота пра зямлю. Да ўчарашняга дня ён толькі марыў пра яе, а цяпер яна была ўжо ледзь не ў яго руках, і не жменька, не дробязь якая, больш за паўдесяціны. Калі б пашанцавала пры дзяльбе, ды людскі кавалак прырэзалі, урадлівы, то гэта было б усё роўна, што ўраз пабагацець. Не першы раз прасіў, маліў у думках. Той бы, што каля цагельні, якую ў карча абрэжуць. Марыў, а сам паліў сябе, прадракаў упэўнена, як ведаў загадзя. Аге, чакай, так табе і дадуць яе. Пабачыш, як свае вушы. Многа там дурных такіх у камісіі ці з тых, што каля яе аціраюцца, каб такі ласы кавалак аддаць некаму другому. Ён амаль на свае вочы бачыў, як гэты, такі жаданы, даўно-даўно аблюбаваны кавалак пераходзіць у нечыя іншыя, спрытныя, хітрыя рукі. На ласы кавалак лаўцоў тут аж занадто. І не агледзішся, як выхапяць з-пад носа. З кішэні і то, кеб ухаваць можна было, выцягнуць лаўцам етым, як плюнуць. Трывожачыся, поўны лютасці да лаўцоў, праз якіх ніколі не абярэшся ад крыўды, Васіль як бы чуў дзедава павучанне, якое яшчэ больш гарачыла, падбівала на смеласць. Не папускайся, няхай знаюць, што і ў цябе зубы е. Добра сказаць, не папускайся. Васіль гатоў быў узлавацца на дзеда Дзяніса. Няхай сам паспрабаваў бы не папусціцца з такімі людзьмі жывучы. І ўсё ж Васіль не хацеў і не мог папусціцца. Вельмі ж вабіў яго гэты ласунак, што каля цагельні. Вельмі ж шкода было б выпусціць дабро такое, даць, каб спажыў яго нехта чужы. Яно ж так блізка, дабро гэта, амаль у руках. Толькі б не прамаргаць, не даць выхапіць яго другім, самому хапіць раней, не чакаючы, пакуль хто з камісіі прыбярэ. Ён раптам пахаладзеў. А можа, пакуль ён думае попусту, той кавалак хто-небудзь ужо і прыбраў? Не аднаму ж яму пастанавілі даць зямлю. Устаў от поўначы і захапіў. І чакае толькі, калі падыдуць другія, кеб паказаць. А чаго ж, прыедзе з плугам, заарэ, і гаспадар уже, і ніхто нічога не зробіць яму. Васіля так устрывожыла гэта думка, што ён не мог ужо ляжаць. Ускочыў і стаў хутка адзявацца. Не падумаў нават, што можа разбудзіць матку ці дзеда, не да таго было, але ніхто і не прачнуўся. Ім і клопату мала, што ў гэты момант нехта, можа быць, з-пад рук выхапіў іх багацце. На двары, чорным і ціхім, толькі шапацеў па саламянай страсе, булькаў па нявідных лужынах дождж. Ціха было
і ва ўсім сяле ніводзін агеньчык не жаўціў цемры. Але Васіля не супакоіла гэта цішыня. Хітрыя лаўцы робяць свае справы цішком. Не такі ён дурань, каб паверыць, што калі ў сяле нібы ціха, то ўсе і спяць. Асклізваючыся на мокрай дарожцы, Васіль выбраўся агародамі к прыгуменню, не вагаючыся, рушыў у шапаткую дажджавую чарнату. Ён то ішоў, то трусіў у подбег, думкі, як авадні, апаноўвалі, пераконвалі, запазніўся, правароніў, занялі ўжо, захапіў нехта, захапіў, і нічога яму ніхто не зробіць. Будзе панаваць сабе на такім дабры. У Васіля шчымела зайздрасць да гэтага невядомага, які так абхітраваў яго. Не проста зайздрасць, а зайздрасць з непрыхільнасцю, якая ўсё мацнела, станавілася ўсё больш злая. І як жа інакш? Амаль што з-пад рук выхапіў хапун гэты. Каму ж, як не Васілю, павінен належаць гэты кавалак, даўно нагледжаны, аблюбаваны, абмілаваны. Яшчэ ніхто і думаць не думаў нічога, як Васіль выбраў яго. І вось выхапілі, лічы, проста з рук, і ніхто не ўстановіць справядлівасць, ніхто не згоніць хапуна заразы гэтай. По закону, скажуць, забраў. На сходзе ж, маўляў, усе чулі, што прырэзаць належыць. От бо людзі, чаго толькі не нацярпішся, пажыўшы з такімі. Хоць было цёмна, яшчэ зводдалек улавіў. На глушаковым полі пуста, спакойна. Нікога быццам няма. Ён, аднак, не паверыў. Прыцішыўшы хаду, асцярожліва, пільна прыгледзеўся, павёў позіркам па суседніх загонах, прайшоў па мокрай пожні да краю паласы, вярнуўся. На душы палягчэла. Нікога не было. Ён нейкі час стаяў тут, поўнячыся радасцю, зямля не была захоплена, вольная была. Ён мог забраць яе, стаць яе гаспадаром, уладаром яе. Тут, адзін сярод поля, сярод цемры, адзін са сваімі марамі, не абмежаваны нічым і нікім, ён у шчаслівы міг пабачыў, што не толькі можа, а што ўжо стаў гаспадаром і уладаром жаданай гэтай зямлі, усяго, што яна таіла пад мокрай пожняю, пад цемрай. Усё ж Васіль быў чалавекам, які звычайна добра чуў навакольную рэальнасць. Ён вельмі хутка вярнуўся да яе і ў гэты шчаслівы міг. Стала няўтульна, цёмна і клопатна, і радасць у момант выпарылася з яго душы, як і не было. І ўжо як і не было і зямлі гэтай дзівоснай, і ўсяго дабра, што яна абяцала. Ён пацягнуўся назад з такім настроем, нібы яму паабяцалі, нават далі скарбы, але толькі для таго, каб пасмяяцца, раптам ухапілі назад, ашукалі, абрабавалі. Але ён не хацеў быць абрабаваным, не хацеў і не мог, нават драбніцы не любіў выпускаць Васіль, калі яна трапіла ў рукі. І цяпер думкі яго ўпарта не адступаліся ад зямлі, якой ён, няхай у марах, міг валодаў. Чаму ж ёй быць чыёй-небудзь, а не яго, калі ніхто столькі не прагнуў яе, калі нікому ў свеце яна так не патрэбна? Ды і па закону хіба не належыць яму? Хіба ж не аб'явілі на сходзе перад усімі, што больш за паўдзесяціны павінны прырэзаць? Чаму ж яна мусіць дастацца некаму другому, а не яму? Але і так можна падумаць.
Чаму абавязкова сядзець, склаўшы рукі, ды чакаць, што вымудруюць тыя, каторыя ў камісіі, якім самім не церпіцца лепшы кавалак адхапіць? І чаму гэта нехта павінен выбіраць яму, нібы ён сам сляпы, дурны, выбраць не можа? На момант прыгадалася, як ляжаў на саломе ў юравіцкай каморатцы, дробнае акенца ўгары, грозны шабета, непадступны харчаў, узяла боязнасць, каб зноў не прычапіліся. Але зямля каля цагельні так вабіла, так вярэдзіла душу неспакоем, як бы не выкаўзнула з рук, што страх адступаў, глух. Не прычэпяцца. Васіль нагадваў сабе: помніш, што казаў Апейка, выпускаючы з-пад варты? Хочаце, чтоб за вас усё рабілі, а самі і за сябе пастаяць не хочаце. І хоць Апейка гаварыў гэта пра іншае, аб чым Васіль добра ведаў, згадка пра апейкавы словы зусім супакойвала. Дзед праўду сказаў: не трэба папускацца. Будзеш папускацца, век будзеш у дурнях. Век зубамі з голаду ляскаць будзеш, ды голым целам свяціць. У цемры на мокрай шэрасці неба абазначыліся чорныя хібы стрэх. Прыслухоўваючыся, прыглядаючыся, Васіль пайшоў між гумнаў. У сяле, як і раней, не блішчала ні аднаго агеньчыка, не чутно было ні аднаго голасу, а хлопцу ўсё ж стала трывожна. З'явілася адчуванне небяспекі. Але ён не паддаўся страху, не спыніўся. У яго душы была цвёрдасць, рашучасць. Ён зойме, заарэ зямлю каля цагельні, акурат столькі, колькі вызначылі. Заарэ, пакуль не агледзеўся ніхто з камісіі, а як заарэ, няхай паспрабуюць скруціць. Хочаш, не хочаш, а дадуць. Быць не можа, каб не далі. Глава 3. Дабраўшыся да свайго двара, у хату, як і іншыя ў сяле, чорную маўклівую не пайшоў, а адразу падаўся ў павець, выцягнуў плуг. Ціха зарыпелі вароты ў хлеў. Лагодна гладзячы па шыі, вывеў паслухмянага гуза, стаў запрагаць. Адчыніў ужо вароты, за якімі была дарога на прыгуменне, калі паблізу заўважыў постаць. Маці! Вечно яна прыйдзе, калі не трэба. Дзе ты быў? Хрыпата ад сну прамовіла яна. Васіль прамаўчаў. Ты куды ето? Да от, гуза правяду. Застаяўся. А плуг на што? От прычапілася, як шабета. Усё ёй знаць, канешне. Там трохі здалонь засталося. Дык уночы на што? Яна, здаецца, не паверыла яму. Пачула штосьці дзіўнае. Не даараў надысь. Дык удзень хіба не можна б? Удзень. Скора ўжо і дзень. Світаць ще не пачынае. Пакуль даеду, ды пабуду трохі. Не едь, папрасіла яна. Васіль пачуў у яе голасе трывогу. На міг у душу яго ўвайшло сумненне. А можа і праўда не ехаць. Удзень паедзеш, дадала яна. Васіль раптам ускіпеў. Удзень! Ён узяў лейцы. Прыліпла. Не ўдумай, барані Бог, чаго паганага. Са свету ж жывуць. Сам знаю. Глядзіш, Васілько, уже ж і так паплакала. Ат! Васіль вывеў каня за вароты. І к прыгуменню, і асабліва ў поле гуз плёўся неахвотна.
Яму яўна не падабалася, што выцягнулі з цяпла такой ранню, гоняць у цемры пад дажджом. Яго, як п'янага, час ад часу вадзіла ў бакі. «Спіць, падла, ніяк не прачнецца», – злаваў Васіль. «Жэрці, дак падавай яму самае добрае, а рабіць, дак не разбудзіш яго». Са злараднасцю думаў хлопец, што як толькі ўзаб'ецца на капейку, прадасць гэту падлу якому дурню, набудзе хоць бы жарабя. Злосць на коня брала тым больш, што і сам ішоў без ранейшага імпэту. Трэба было спагнаць злосць на некім. Кудысьці прапала нядаўняя нецярплівасць, выпарылася невядома як і куды смеласць. У душу лезла кволая асцярога, упаўзала ліпкая, як балотны туман, боязнасць, ужо не ценямі нежывымі, а грознымі непрыяцелямі раслі ў памяці Яўхім, Маслак, Глушак стары. Ён глушыў маладушнасць, гнаў страх, але яму было самотна. Ён быў перад невядомасцю адзін, ніхто не памагаў, не падтрымліваў нават. Таму і брала злосць на коня, які толькі і ведае, што есці ды спаць. І пра матку са злосцю думаў. Таксама не знайшла зрабіць чаго іншага, як развярэдзіць душу. Прыцяглася не ў час, і няма таго, каб як каторая іншая матка падахвоціць, падбадзёрыць, дык яна са стогнамі сваімі, глядзіш, уже ж і так паплакала. І без таго на душы брыдка, а тут хоць бы слова добрае. Як жа тут не возьме злосць? На матку, на нездаляку коня, што нават ісці як трэба, не ідзе. Але ні адзінота, ні страх, як не цяжка лажыліся яны ў душу, усё ж не змагалі яго. Хоць часам і з'яўлялася жаданне спыніцца і, не зважаючы на нядаўнія прыціхлыя мары, павярнуць назад, ён ішоў і ішоў. Цяжар важкіх думак і пачуццяў разам з тым узмацняў у ім упартасць. З горкага свайго вопыту ён не тое што ведаў, але даўно лічыў як бы законам жыцця, што, каб чаго-небудзь дасягнуць, трэба адольваць кволасць, неахвоту, страх. Усё жыццё, прывык ён лічыць, гэта неспакой, непрыемнасці, цяжар працы і змаганне з бясконцымі перашкодамі. Злуючыся на маці, Васіль як бы браў на падмогу дзеда Дзяніса. Праўду казаў дзед, падбадзёрваў сябе хлопец, не трэба папускацца. І ён, Васіль, не папусціцца, не аддасць так проста дабра свайго. Толькі не трэба лішніх страхаў выдумляць, смялей ісці трэба, і ўсё будзе добра. Як мог, Васіль гнаў трывогу, падахвочваў сябе, падбадзёрваў. Але трывога не адыходзіла. Неадчэпна ішла яна за ім да глушаковай паласы, была ў ім, калі ён, чуючы нядобры халадок усярэдзіне, паставіў на рог на глушаковай мяжы, калі павёў разору. Ідучы за плугам, кіруючы ручкамі, ён у звыклым клопаце працы на час амаль супакоіўся. Але калі пачало развідняць, трывога зноў заныла. Чым больш святлела, чым шырэй разыходзіўся далягляд, тым больш мацнела і трывога. Яна шчымела нават ад саміх разор, праведзеных на чужым полі, ад хады гуза, які павольна, але цягнуў і цягнуў плуг уперад і ўперад. Цяпер Васіль ужо не так сачыў за разораю, як за дарогаю, за полем у баку сяла.
Хат амаль не было відаць за алешнікам каля сажалкі. Адно выглядвалі стрэхі, над якімі варушыліся, паўзлі к нізкім сіняватым хмарам дымкі. Дымкі гэтыя таксама дадавалі трывогі. Яны нібы глядзелі на яго, паказвалі яго людзям. Да Васіля даходзіў з сяла віск свіней, рык кароў. Можа, таму нават выгляд пустой дарогі, пустога поля каля алешніку не супакойваў, паглядваў туды з непакоем, чакаў, вось-вось паявяцца людзі. Калі яны зачарнелі, купка павольных постацей, халадок трывогі яшчэ памацнеў. Ён зрабіў выгляд, што не цікавіцца імі, але амаль кожную хвіліну кідаў у іх бок касыя позіркі. З меркай ідуць, значыць, мераць выправіліся. Адкуль пачнуць? Куды адразу пакіруюць? Да цагельні, дзе ён робіць круг, ці пад лес, на другі бок поля? Заўважылі ці не заўважылі яго? Купка яшчэ далекавата збочыла к лесу. На другое поле падаліся, не спыніліся, не звярнулі ўвагі. Але позірк цікаваў то гэтую купку, то выток дарогі каля алешніку. Недарэмна зіркаў. Вось яшчэ вылезлі з-за алешніку 3 постаці. Ціха плятуцца, мабыць, не спяшаюцца. Адзін з іх вельмі рослы, здалёк відаць, другія 2 ледзь па плячо яму. Рослы, пэўна, Ларывон, здагадаўся Васіль і з непакоем навастрыўся позіркам. А хто ж другія 2? Можа, Яўхім там ці стары? Постаці ўсё сунуліся па дарозе, тым жа кірункам, што і папярэднія. Можа, збочыць, не заўважыць? Не, заўважылі, спыніліся, прыглядваюцца. Хвіліну пастаялі, гледзячы на яго, потым адзін падаўся за першай купкай, а 2, Васіль насцярожыўся, рушылі проста да яго. Ларывон і зайчык. Сталі наперадзе, чакалі, калі ён падыдзе. Не абмінуць. Хочаш, не хочаш, а трэба ісці, бліжэй і бліжэй. Ну і няхай, ён падыдзе, знаку не падасць, што пабойваецца. Толькі вось на ўсякі выпадак, калі гэты дурань Ларывон кінецца за свайго дружка біцца, падрыхтавацца трэба, каб не заспеў знянацку. Васіль з усёй сілы сціснуў пугаўё. Няхай паспрабуе толькі. «Здароў, Васіль!» — весела крыкнуў зайчык. Васіль паздароўкаўся ў адказ, але не спыніўся. «Добры кавалак табе ўдзялілі!» — пахваліў, падчапіў зайчык. Васіль не адказаў. Праз хвіліну ён пачуў, што яго даганяюць. Па тупанню ботаў пазнаў, што гэта Ларывон. Сціснуў пугаўё. Ларывон падыбаў побач. Вось-вось замахнецца. Дасць пудовым кулаком. «Табе ето выдзелілі?» — сказаў трохі задыханы. Васіль спасцярожліва зіркнуў на яго, прамаўчаў. Упарта таптаў свежую зямлю ў разоры. «Гэ!» — зразумеў нарэшце бугай. «Разумны!» Ён мацюкнуўся і адстаў. Дайшоўшы да павароту, Васіль убачыў. Зайчык падаўся да тых, што мералі, а Ларывон дыбае да сяла. К Яўхіму, здагадаўся Васіль, і яго зноў узялі одум, страх. Захацелася кінуць загон, зямлю, якая не так прыцягвала, як палохала, гразілася бядою. Але ён не кідаў. Ішоў і ішоў баразною. Зямля як бы трымала яго. Ногі прыліпалі да яе, маглі ісці толькі роўнай канаўкай разоры. Не мог кінуць,
бо пачатак быў ужо зроблены, бо яго ўжо бачылі тут, бачылі, што ён зрабіў. Адступаць не было куды. Дарога была толькі ўперад. Усё адно. Пачаў. Дак рабіць да канца, не папускацца. Васіль паспрабаваў прыдушыць страх, супакоіць сябе. Шчэ пабачым, чыя возьме. Мало што ён прыбяжыць. Няхай паспрабуе сагнаць, калі пастанавілі абрэзаць. Няхай паспрабуе сунуцца. Пабачыць. Глава 4. Васіль заўважыў. Людзі з сяла ўсё цягнуцца і цягнуцца. Некаторыя, як і зайчык з ларывонам, спыняюцца, глядзяць у яго бок, але потым ідуць к тым, што мераюць. Там народу ўсё большае. Васілёў позірк сочыць не так за імі, як за дарогаю, за тымі, якія паяўляюцца з-за арэшніку. Адна постаць збочыла, хутка прастуе да яго. Гэта не ён, не Яўхім, гэта, як Васілю не пазнаць здалёк, маці. Не пяшчоту, не радасць выклікае яна, а прыкрасць. Век няўчас прыйдзе, век паявіцца тады, калі не трэба. Клуначак у руках есці нясе. Успомніла. Самая пара зараз рассесціся, узяць у рукі скібу хлеба ды гурок. Акурат зручны момант, калі вось-вось чубаты ці стары корч прыпруцца. Як прыблізілася, пабегла. Нібы на пажар бяжыць. Спатыкнулася, ледзь не ўпала. Стала, здзіўлена, разгублена азіраецца. Як усё роўна не бачыць, не разумее ўсяго. «Чаго прыйшла?» — хмурна сказаў ён, прыпыняючы коня. Есці от возьмі. Прагаладаўся ж, мабуць. Лагодна ступіла маці да яго. Васіль нядобра таўхануў працягнуты клунак назад ёй. Як малога ашукаць хоча. Паддобрыцца, а там пачне сваё. «Ідзі!» — загадаў ёй строга. Яна не кранулася. Цень трывогі прабег па яе твары. Не таілася ўжо. Сыночак, што ж я то ты? Васіль адвярнуўся, каб не бачыць яе. Як агнём пякло кожнае слова. Удумаў, чужое, дазнаюцца ж, бяды не абярэшся. У гэты момант здалёк прыкмеціў. Збочыла з дарогі, рушыць на прасткі яшчэ постаць. Яўхім. Усярэдзіне ў Васіля пахаладзела. Пачуў сябе як ніколі кволым, адзінокім. Злосна абарваў матчын стогн. Ціха бо, прыперлася. «Ідзі дадому!» Не чуў ужо, плача ці не плача яна. Сачыў толькі за Яўхімам. Спрабаваў падбадзёрыць сябе, вярнуць смеласць. Няхай бяжыць, няхай, пабачыць. Сам не ведаў, чым гразіўся, што Яўхім можа пабачыць. Да болю сціскаў ручкі плуга пугаўё. Пугаўё было яго адзінай зброяй. Чубаты ўсё бліжэй, бліжэй. Ужо добра відаць. Твар чырвоны, люты, злы, зямлі пад сабою не чуе. Васілёвы ногі прыкра паслабелі, як не падагнуцца. Васілько! Заўважыла карча, жахнулася маці. Не пярэч, саступі! Васіль не зварухнуўся, нібы не чуў. Не зводзіў вачэй з чубатага, падахвочваў сябе. Няхай бяжыць, няхай, пабачыць. Здзіўляўся. Трэба ж, каб так паслабелі ногі. Маці раптам кінулася насустрач чубатаму, крыкнула молячы. Яўхімко! Яўхімко, родненькі! Не сярдуй, даражэнькі! Ён, як бег, таўхануў яе так, што яна і не войкнула.
Тузанулася, упала на бок. Клуначак адляцеў далёка. Чубаты наскочыў на Васіля. Сходу дужа рвануў за плячо. Васіль упусціў плуг. Ты, что это? Яўхім задыханы цяжка соп. Рот злосна крывіўся, шчэрыўся. Зараз, здавалася, пена на губах забялее. Ты, что? Ён грозна мацюкнуўся. А ты што? Адважыўся Васіль. Натапырыўся, як малады каршачок, гатовы біцца. Что? Глушакоў твар яшчэ больш наліўся крывёю. Прэч! Раптам шалёна з віскам закрычаў ён. Зараз жа! Чтоб духу твайго смярдзючага не было! Василько, саступі! Кінулася да Васіля маці. Ухапіла за руку, хацела адвесці. Ён вырваў руку. Заявіў глушаку. Ето, шчэ пабачыць трэба, у каго дух смярдзючы. Василько! Ты! Удот жаўтароты ще спрачайся! Вымятайся ў мент, пакуль не позно! Василько, ідзі, сыночак! Васілю было не тое, што боязна, а страшна. Разумеў, што лепш было б паслухацца, адступіць, але не мог перамагчы сябе. Ганарлівасць, злосць на глушака за зямлю, за Ганну, за ўсё заўпарціліся, запоўнілі яго. Не далі і выгляду паказаць, што баіцца. Оня, напужаў. Василько, сыдзі, не чапайся! Адпіхнуў Васіль матку. Не пойдзеш? Ну, глядзіш! Васіль пільна сачыў. Вось-вось чубаты рынецца, ударыць. Ён мімаволі сціснуў пугаўё. Адпіхваючы маці, глушачы страх, хітруючы, сказаў. Хто ты такі, чтоб загадваць? Хто? Не пазнаеш? Паказаць можа! Яўхімко! Маці кінулася к глушаку, загарадзіла Васіля. Даражэнькі, ты разумнейшы! Чубаты таўхануў яе, зноў закрычаў шалёна Васілю. Паказаць? На чыю землю спёрся? Чыё поле паганіш? Не бачыш? Яўхім хапіў Васіля за грудкі так, што стала цяжка дыхаць. Але Васіль каўтнуў, прахрыпеў. Было вашае. Было! Чубаты матнуў плячом, адштурхнуў дятліху, якая ўчапілася, як кіпцюрамі, намагалася адарваць ад сына. Было! Цяпер нашае! Вашае! Брэшаш, гад! Яўхім колькі змогі сціснуў Васілёў каўнер, кінуў хлопца з такой сілай, што таму здалося, нібы тулава ў яго адарвалася ад ног. Васіль так грымнуўся патыліцай аб зямлю, што ў галаве загуло. Тваё! Шчэ лезці будзеш! Буду! Не тваё! Звер ты! Звер! Корч пракляты! Учапілася зноў у чубатага дятліха. Васіль выдыхнуў зларадна, помсліва. Напанаваліся ўжо! Скончылася вашае! Яўхім адкінуў дятліху, загадаў люта. Маўчы! Прэч, шчаня, пакуль цэлы! Пляваць мне! Васіль стаў на карачкі, намерыўся падняцца. Яўхім рынуўся на яго. Пляваць! Шалёны ўдар зноў кінуў Васіля на пожню. Аж нібы трэснула шыя. Не пойдзеш! Гад ты! Гад! Наляцела каршуніхай маці, учапілася ў руды чуб, стала ашалела рваць, матаць яго. Гэта ўратавала Васіля. Выкарыстаўшы момант, ён ускочыў з пугаўём, пра якое толькі цяпер успомніў, важка пайшоў на глушака. У гэты час чубаты злаўчыўся,
ударыў маці каленам у жывот. Яна енкнула, скурчылася ад болю, а села. Васіль і Яўхім сустрэліся тварам у твар. Яўхім апярэдзіў, моцна ударыў пад сківіцу. Боль у сківіцы, у роце, ва ўсёй затуманенай галаве няўдача дадалі Васілю лютасці. Крыўда, усе крыўды, што даўно палілі, чакалі адплаты, цяпер ураза жылі. Запяклі зноў разам, усяго напоўнілі адным жаданнем — дастаць, размалаціць гэту ненавісную пысу шчубам. Адкуль толькі ўзяўся, неспадзеўкі наляцеў стары глушак і рвануў руку з пугаўём. «Ты што это, смурод, кінь!» Ледзь не выкруціў руку. Адкуль сіла ў нездалякі старога знайшлася, каб трохі сагнуў бы Васіля. Дзякуй, маці выратавала. Кінулася да старога, учапілася ў каршэнь, затузала, закляла, і стары пусціў хлопца. Каля Яўхіма апынуўся брат яго, Сцяпан, але замест таго, каб памагчы Яўхіму, чамусьці пацягнуў яго назад. Чубаты адразу зазлаваў, даў Сцяпану па твары. Выйшла так, што Яўхіму давялося біцца не толькі з Васілём, але і з братам. Васіль ухапіў момант, трэснуў Яўхіма пугаўём па галаве так, што той зароў. Ашалелы ад болю, чубаты ўраз адарваўся ад Сцяпана, не асцерагаючыся, як раз'ятраны дзік, і рвануўся да Васіля. Васіль мелькам заўважыў пачырванелыя, бязлітасныя вочы, адчуў, што Яўхім прагне ўжо не толькі помсты, смерці яго, заб'е, не пабаіцца нічога. Такая дзікая лютасць кіпіць па вачах відаць. Васіль адскочыў і даў яму яшчэ пугаўём. Даў так, што ад тоўстага дубовага пугаўя застаўся ў руцэ толькі кончык. Ах ты! Яўхім хапіўся за галаву, зноў з яшчэ большай лютасцю рынуўся на Васіля. Васіль замалаціў па ненавіснай пысе канчуком пугаўя, кулаком, але адбіцца не змог. Яўхім дапаў, схапіў за каўнер, наваліўся. Васіль тузануўся, спрабуючы вызваліцца. Яўхім не ўстаяў, і яны ўпалі. У наступны момант абодва качаліся па пожні, па свежай раллі, крывянілі адзін аднаму твары, шматавалі сарочкі. Глушак вырваўся нарэшце з рук дзятліхі, кінуўся на падмогу Яўхіму, учапіўся ў Васілёву галаву, сілячыся прыгнуць к зямлі. У той жа час Сцяпан схапіў брата за плячо, за руку, стаў з усёй сілы цягнуць ад Васіля. Дзятліха напала зноў на старога, але ўбачыла скрываўлены твар сына, пачула, як ён хрыпіць. З жаху, з роспачы ўскінулася, забегала позіркам па полі, залямантавала. Або, людцы, ратуйце! Забіваюць! Яна пабегла насустрач куранёўцам, што каля лесу ўчулі яе крык. Бегла і ўсё лямантавала, падганяла. Забіваюць! Ратуйце! Недалёка адбегла, схамянулася, зноў кінулася да сына. Адбіваючыся ад яе, глушак заўважыў мужчын, што падбягалі з Міканорам наперадзе. Сагнуўся цярпліва, пакорліва. Трываў удары асатанелай дзятліхі, аж пакуль яна не здаволілася. Учапілася ў Яўхіма. «От бо, як пакруціліся!» — паскардзіўся пастарэчы глушак, калі людзі прытупацелі. «Расчапіце бо, дурняў етых! Сцяпанко, адыдзі, без цябе ўжо абыдуцца!» Мужчыны, між якіх быў і Ларывон, кінуліся разнімаць тых, хто біўся. Сцяпан сам адступіўся, дзятліху таксама лёгка адцягнулі, а Васіль і Яўхім не даваліся, хапаліся адзін за аднаго, малацілі кулакамі, хрыпелі, гразіліся. «Эх, ваякі!» — гнуў назад Яўхіму руку Міканор. «Не выпускай!
Загадаў ён Хоню, што трымаў Яўхіма ззаду. Як чэрці, нядоўга й да смерці. Бегала навокал спалоханая сарока. Яна крычала, склікала. Сюды! Забіваюць! У гарадцы Васіль Андрэю Рудому, які адрываў яго ад Чубатага, так стукнуў у сківіцу, што той заенчыў і адскочыў са страхам, мацаючы сківіцу далонямі. 7 мужчын ледзь адарвалі іх адзін ад аднаго. Але, адцягнуўшы, з цяжкасцю маглі ўтрымаць. Яўхім і Васіль праглі зноў шчапіцца і рваліся адзін да аднаго, крычалі. Глядзіш! Попадзіся цяпер, удот! Запарву дзе-небудзь! Сам глядзі, кныр, чтоб сам не папаўся. Эх, бранзбой-то няма з халоднай вадой, сказаў Хоня, чтоб астудзіць. Маці ламала рукі, лямантавала каля Васіля, як каля нябожчыка. А сыночак мой, а божачко ж, а што ж яны з табой зрабілі ж? А дзіцятка ж ты маё. Яўхімко, будь хоць ты разумны, параіў сыну глушак стары. Усе па яго выгляду маглі бачыць, як іх пакрыўдзілі. І як яму не патрэбна бяда гэтая. Толькі ж хіба яго віна тут. Дятліха аж сумелася. Ах ты, гнілая зараза! Разумны! Біць памагаў, а цяпер разумны! Яна загаласіла. Сыночак ты мой! Не чапай, Яўхімко, бяды не абярэшся, бачыш, трываў няпраўду ад дятліхі глушак. Самі ж пачалі і самі ж вінавацяць. Але Яўхім не слухаў нічога, гразіўся. Памочышся крывёй землю, удот! Корч пранцаваты, сам глядзі. Народу вакол збіралася ўсё больш. Падышлі Дубадзел і Зубрыч, праціснуліся наперад. Дубадзел рашуча, важна, Зубрыч лагодна, далікатна. Што тут такое? Строга акінуў вачыма Васіля Яўхіма іншых Дубадзел. Кеп трохі? Дак пазабівалі б адзін аднаго. Выскачыла першая сарока. У тым, як яна сказала, як паматала галавой, чутно, відно было. Такі жах, такі жах! Ад чаго выйшло ето? Дубадзелаў позірк загадваў Васілю адказваць. Кроў цякла Васілю на вочы. Ён адпіхнуў маці, якая лезла памагчы, выцер лоб чорнай далонню, пачуў, як шчыміць парваная скура. Боль мяшаўся з крыўдай, са злосцю, якія палілі цяпер, здаецца, яшчэ больш, як да бойкі. Адказаў за яго глушак стары. Чужое поле хацеў захапіць гвалтам, супроць савецкага закону, супроць сельсавету. Адразу ўжо і супроць савецкай улады, падчапіў яхідна Міканор. Не супроць, адгукнуўся Васіль. А кебы супроць, кебы паараў сам. Накінулася на глушака дятліха. Дак за ето біць трэба, забіваць да смерці. Ніхто яго не забіваў. Сам ён Яўхіма чуць на той свет не адправіў. Сам? Дятліха забошкала, загаласіла, як толькі магла. Усе разумелі, што галошаннем сваім яна спрабуе абараніць, выратаваць сына. «Стихніце, тётко, ще не знаеце, што будзе!» Паспрабаваў супакоіць яе Хоня, але яна загаласіла мацней. Зайчык улучыў момант, весела ўплёў. «От і пачаўся, дзетачкі, перадзел!» Засмяяўся толькі Ларывон. Але ён тут жа зірнуў на Яўхіма і змоўк. Нікому больш зайчыкаў жарт, мусіць, не здаўся смешным. Глава 5. «Мо, няхай етыя пойдуць па хатах», — сказаў Дубадзелу і ўпаўнаважанаму Міканор. «Потом разбяромся, а то ж
пачалі абрэзваць, сабралі столькі народу. Давесці б да ладу абрэзку. Правільна, час дарагі, падтрымаў яго ўпаўнаважаны, і дубадзел са ўсёй строгасцю загадаў Васілю і Яўхіму. Заўтра, чтоб былі ў сельсавеце, рано, на расследаванне. Я толькі павінен на некалькі хвілін затрымаць іх. Умяшаўся раптам зноў, лагодны і разам з тым цвёрда упаўнаважаны. Для папярэдняга высвятлення акалічнасцей і прычын. Ён кіўнуў Міканору і дубадзелу. Прадаўжайце пакуль без мяне. Як толькі людзі пачалі разыходзіцца, Дятліха, якая была прыціхла, прыслухоўваючыся, што кажуць пра лёс Васіля, адразу загаласіла зноў. Зубрыч, як мог, дапытаў яе хутка, перабіваючы, ківаючы згодна. Так, зразумела, мякка сказаў, што яна можа ісці. Дятліха, аднак, не паслухалася, пачала лямантаваць зноў, і ўпаўнаважаны прыгразіўся, што плачам сваім яна толькі пашкодзіць справядліва разабрацца ва ўчынку сына. Пашкодзіць сыну. Услед за гэтым упаўнаважаны таксама ж, здагадліва ківаючы, хутка дапытаў Сцяпана і старога глушака. Таксама дазволіў ісці. Але ніхто з іх, як і Васілёва маці, у сяло не пайшоў. Адступіліся толькі на якую 100 крокаў і сталі, назіраючы за тым, што будзе далей. Ім не было чуваць, пра што гаварыў упаўнаважаны Васілю і Яўхіму. Але, здавалася ім, трымаўся ён з абодвума інакш, не ківаў галавою. Засунуўшы рукі ў кішэні, выпрастаўся важна, строга, і ўсё нібы нечым гразіўся, непадступны, нялітасцівы. І Дятліха, і глушак не на жарт трывожыліся. Упаўнаважаны, застаўшыся адзін з Васілём і Яўхімам, загаварыў не адразу. Засунуўшы рукі ў кішэні, пільна, аж неяк пранізліва разглядваў спачатку аднаго, потым другога і не спяшаўся выкладваць тое, што таілася ў яго галаве. Доўга, здавалася абодвум, маўчаў, аж трываць цяжка стала маўчанку. «Нос, значыць, так», — расшчапіў нарэшце губы ўпаўнаважаны. «Самі пачалі землеўпарадкаванне». «Так», — Яўхім запярэчыў. Я не пачынаў. Ён ка мне ў лес, я толькі за сваё дабро ўступіўся. «Было тваё! Паўдзесяціны цяпер мае! Паўдзесяціны мне выдзелілі!» Гэтыя табе выдзелілі. «А якія? Мо такія, якія ты сам выбераш?» Зубрыч адрэзаў строга, жорстка. «Спыніць спрэчку. Тут не дыскусія. Я дапытваю вас, і будьце ласкавы слухаць мяне. І адказваць тады, калі я запытаюся». Ён зірнуў на Васіля, раптам ударыў пытаннем. «Сядзеў ужо?» У Васіля ў грудях пахаладзела. «Но, чаго маўчыш?» «Мяне адпусцілі. Можам вярнуць назад». Васіль глядзеў, не пазнаваў упаўнаважанага. Калі тут была ўсмешка? Не твар, а камень. «Зноў захацеў туды?» Васіль быў разбіты. «Усё адно», — абураўся ўпаўнаважаны. «Што хачу, тое бяру. Законы яму нішто, нуль. Савецкія законы яму не пісаны. Анархізм поўны. Не анархізм, а разбой.
разбой сярод белага дня, адкрыты бандытызм. Я не бандит. Не бандыт, дык бандыцкі паслугач. І не паслугач. Мы ўсё помнім. Мы не забылі, як вы маслака вадзілі пад вокны савецкіх дэпутатаў. Дык яны ж заставілі, абрэз уткнулі ў жывот. Васіль гатоў быў зараўці ад крыўды. Абрэз, хто вам паверыць? Дурняў знайшлі. Вы ж і цяпер, толькі маслак, апякун ваш аб'явіўся, зноў расперазаліся. На законы савецкія плюяце. Думаеце, пры маслаку ўсё дазволена? Упаўнаважаны гнеўна паківаў пальцам перад Васілёвым тварам. Не, рукі кароткія. Савецкая ўлада не такіх уціхамірвала, не такіх абсякала. Зубрыч з тымі ж пагрозай і гневам загадаў. Ідзіце, ды чакайце, як мы вырашым. Ён заўважыў, што хлопец і не глядзіць на гуза, які мірна дрэмле. Крыкнуў услед. Коня забярыце! Васіль схамянуўся, паплёўся да гуза. Маці, радая, што допыт скончыўся так хутка, што Васіля адпусцілі, хоць і бачыла, што сын вельмі шпаныла горбіцца, выцерла слёзы, сказала весела. А я баялася, што, барані Бог, заарыштуе. Аж не, пусціў. І не мучыў доўго. Яна, відаць, хацела супакоіць сына. Добры, кажуць, справядлівы ён. Кеп крывароты, не дай Бог, той пападзяржаў бы. Добры. Аж запякло Васілю ад матчыных слоў. Чтоб яму на тым свеце, такому добраму, не знаю што. Усе яны добрыя, справядлівыя такія, няхай іх сарочка не чапае. Маслака прыплёў. У паслугачы маслаковы запісаў, справядлівы такі. Помнім, кажа, не забылі, не дакапаліся толькі, але дакапаюцца. Выкапаюць усё, чаго і не было ніколі. Абы толькі захацелі, выкапаюць, набрэшуць, а ты паспробуй дакажы, што няпраўда. Такім дакажаш. Не бачыў, як дабраўся да загуменнай дарогі, пацёгся між восіцяў, гумнаў, платоў. З-за чарнушкавых варот да яго кінуўся радасны Володька з Хведькам, але Васіль нават не зірнуў на брата. Хведька адразу ж адстаў, паскакаў назад, а Володька доўга ішоў моўчкі, таіў у сабе турботу. Ты даў яму? Не вытрываў, запытаў ён ужо каля павеці. Праўда, даў? Што? Не зразумеў Васіль. Я таму карчу. Даў? Васіль зазлаваў. Ідзі ты, спрос. Адумаўся. Даў, канешне. Я так і знаў. Узрадаваўся Володька. Ён сказаў з захапленнем, з зайздрасцю. Ты дужы. Глава 6. Прасачыўшы, як хлопец пляцецца да каня, упаўнаважаны доўгім позіркам зноў паглядзеў на другога віноўніка бойкі. Паглядзеў ужо не так пільна, але з нейкай патайнай, вострай усмешачкай, за якой хавалася, як пачуў Яўхім, штосьці пагрознае. Упаўнаважаны, здавалася, гатоў быў нечым ударыць у любы момант. Але, як і спачатку, ён не спяшаўся. Яму нібы прыемна было бачыць ахвяру, якой усё роўна няма куды дзецца. Няхай паспрабуе. Я яму не дзятлік, абнадзеіў сябе Яўхім, рыхтуючыся адбівацца ад усяго.
Але рыхтаваўся ён дарма. Неўзабаве і ён, як перад тым дзятлік, быў у дужых руках таварыша ўпаўнаважанага. Зубрыч усміхнуўся ўжо адкрыта, сказаў з нейкім гуллівым папрокам: «Што ж гэта, таварыш Глушак, кулачкамі права сваё абараняеце? Я разумею вас, і нават, можна сказаць, хвалю за тое, што заступаецеся за сваё дабро. Не аддаяце паслухмяна, як пакорлівае цялё. Гэта з пункту гледжання барацьбы за існаванне правільна. Трэба трымацца, ваяваць за сваё права жыць пад сонцам. Але ваяваць не кулачкамі, нават калі яны такія, як у вас. Кулачкамі ў наш час многа не даб'ецеся. Гэта атавізм, аджыло. Тым больш, што слова «кулак» цяпер і не вельмі добра гучыць. Чым больш Яўхім слухаў яго, тым больш не разумеў. Нашто ён вярзе разводзіць ету антимонію? У нерад завесці дурнем хоча, ці што? Ці не на гэтыя кулачкі? З той жа гуллівай усмешачкай сказаў упаўнаважаны. Вы разлічвалі, калі гразіліся на сходзе, і на вас управа ёсць. Гэта значыць, на камісію па землеўпарадкаванню, на прадстаўнікоў сельсавета і воласці? Яўхім насцярожыўся. От яно тое, да чаго вёў ён. Кажа такое і смяецца хоць бы што. А прызнайся, дак упячэ, што і не выберашся. На тое мы табе адкажам як трэба. Але адказаць не давялося. Зубрыч апярэдзіў, адказаў сам. Не на кулачкі? Ведаю. Спадзяваліся на савецкія законы? Савецкая ўлада не дасць у крыўду працоўнага чалавека. По савецкаму закону не положано таго, чтоб браць ад чалавека, што ён зарабіў сваім мазалём. Не положено. По савецкаму закону. Упаўнаважаны хітра, недаверліва хмыкнуў. Гулліва засмяяўся. Брэшаце! Па вачах відаць, што брэшаце. Не ўмееце ілгаць. Вы мяне не разыгрывайце. З годнасцю рэзка сказаў Яўхім. Я етых смешак не люблю. Не любіце? Што ж, пахвальна. Упаўнаважаны перастаў смяяцца. Хоць мне і даводзіцца жартаваць, я таксама люблю сур'ёзныя размовы, сур'ёзных людзей. Будзем гаварыць, як сур'ёзныя, сталыя людзі. Спакойны, нібы задуменны, ён разам з тым уважліва глядзеў на Яўхіма, як бы хацеў дазнацца, што той думае на яго словы. Гэты нязводны позірк трымаў Яўхіма ў насцярожанасці. Калі вы згодны, я вам магу адразу і ясна заявіць. Мне добра вядома, што значыла ваша пагроза. У мяне няма ніякіх сумненняў у тым, на каго вы спадзеяцеся. Упаўнаважаны скоса павёў позіркам па полі, прыцішыў голас. Атаман Маслак. Яўхім зніякавеў, але не падаў выгляду. Бач, падступае, на кручок бярэ. З ГПУ. Па ўсім відаць, з ГПУ падасланы. Вы мяне не блытайце, сказаў Яўхім. Калі вам так хочацца, то возьміце сабе таго гада. Ён убачыў. Упаўнаважаны выслухаў з іроніяй, ні аднаму слову не паверыў.
На спине Яухима лег холод. Знае штось. Гад, да, вось як. Гад. У голасе ўпаўнаважанага пачуўся здзек. Быў друг, надзея, збавитель, стаў гад. Якія зігзагі лёсу. Яўхім зноў пахаладзеў. Спакойная, здзеклівая ўпэўненасць упаўнаважанага пераконвала. Знае, штось знае. Упаўнаважаны памаўчаў, сказаў з роздумам. А ўвогуле, калі гаварыць па шчырасці, мне ваша асцярожлівасць зусім зразумелая. Ад гэтага небяспечнага тыпа цяпер трэба ўсяляк адхрышчвацца. Гэта бясспрэчна разумна. Асцярожнасць такога роду можа быць толькі на карысць. А між тым гад гэты цікавіўся вамі. Чуп! Яўхіма пранізала страхам. Прапаў. Канец. Маслак часта зваў яго чубам. Дык маслака, праўда, не забілі? Жыве ён? Але ж як жа тыя чуткі, што забіты быў? Не знаю я яго. У вочы не бачыў нават. Не бачыў. Цёмна было. Дзе вы сустрэліся апошні раз? Калі вы ўгаварылі яго прыйсці, прыгразіць таму-сяму захвотнікаў да землеўпарадкавання? Не каля могілак? Рэшткі надзеі прапалі ў Яўхіма. Знае ўсё. Думаў, ні адной душы невядома. Як дрыгвой зацягнула, думаў. Аж на табе знаюць. І хто? Упаўнаважаны. ГПУ лічы. Хто е то наплёў такого? Усё вядома. Гэты дзяцел, з якім я толькі што, дзякуючы вам, пазнаёміўся, калі не памыляюся, быў у тую ноч нечаканым памочнікам. Гэта ж на яго вы так хітра навялі. Ведае ці не ведае ён, каму павінен удзячны быць за тую ноч? За юравіцкую каталажку. Усё е то выдумка. Абы не маўчаць, сказаў разбіты ўшчэнт Яўхім. І адкуль ён узяўся, маслак? Як уваскрос, скажы ты. Уваскрос? Ды не дзе-небудзь, а можа, ў камеры турэмнай. Высачылі, ды знянацку наскочылі, скруцілі рукі, дапыталі. Выказаў усё, што было. Пагібелі няма на чорта. Упаўнаважаны раптам зазлаваў. Кінь, не мялі лухту, брыдка слухаць, дарослы чалавек. Ён глядзеў на Яўхіма з пагардай. Бачыш жа, усё ведаю. У гэтай тайне для мяне няма нічога тайнага. Усё яўнае, усё вядомае. Кінь лухту! Адкуль жа вы дазналіся пра ето? Пайшоў на рызыку Яўхім. Хто ж ето выказаў? Гэта ўжо дзелавая мужчынская размова, пахваліў упаўнаважаны. Паведаміў той, хто падарыў табе польскі карабін. Костка? Так бандыты часам велічалі альховага, маслаковага супольніка. Ён. Дзе ён? Жыве. Удваіх з атаманам. А дзе, лічы, не ведаеш. Яўхім пачуў, што выплыў на паверхню з халоднага, цёмнага дна, дзе бачыў сябе ўжо тапельцам. Страх, трывога, праўда, яшчэ жылі ў ім, гнялі, але ўжо не так, як некалькі хвілін перад гэтым. Хто вы такі? Я ж век бы не падумаў.
як бы павінаваціўся ён упаўнаважанаму. І цяпер не верыцца неяк. Я супрацоўнік валвыканкома. Прашу запомніць. Савецкі служачы, строга сказаў Зубрыч. На людзях мы незнаёмыя. Мы не толькі нічога не ведаем пра нейкага адшчапенца па прозвішчу Маслак, але і адзін аднаго. Я не ведаю вас, вы мяне. За выключэннем таго, што я меў непрыемную для вас сутычку як супрацоўнік валвыканкома. Ясна? Ясно? Не малы. Не забывай. Зубрыч загаварыў мякчэй, з давер'ем. Ведай таксама, цябе помняць. Калі будзе неабходна, к табе прыйдуць. І ты павінен зрабіць, што належыць. Ну, што яшчэ? Яшчэ карысна вось што мець на ўвазе. Ты, кажучы кудравым штылем, не адзін. Нас многа. У сёлах, у мястэчку, у горадзе, за мяжой. Так, многа. Мы маўчым да пары, да каманды, якая пачне ўсё. Яна можа быць не скора, але яна будзе. Калі прыйдзе гэта пара, для нас пачнецца іншае, сапраўднае жыццё. Не жменька. Уся зямля навокал будзе наша. Поле, лес, лугі, усё. Зубрыч захапіўся, і Яўхіму слухаць яго гаворку было як добрую казку. У гэтай казцы Яўхіма надзялялі не палоскай нейкай, цэлымі абшарамі зямлі, лясамі, рабілі яго гаспадаром вялікага дома, кароўнікаў, стайняў. У гэтых кароўніках і стайнях такая драбяза, як дятлік, рабіць лічылі за шчасце. Яны трапяталі пад адным позіркам Яўхіма, лавілі на ляту кожнае яго жаданне. Ён быў валадар і бог. Яўхіму было прыкра, што Зубрыч хутка перарваў гэту казку і суха, аддзяліўшы ўраз сябе ад яго, Яўхіма загадаў. А пакуль канспірацыя і канспірацыя. І калі выдасі каго-небудзь з нашага легіёна, ведай, галавы не знасіць, нідзе не ўхаваешся. Вы ету мне не гаварыце. Пакрыўдзіўся Яўхім. Мне ету лішняе. Зубрыч нібы не пачуў яго крыўды. Заклапочана дзелавіта сказаў. Чалавек, які прыйдзе ад нас, спытаецца ў цябе. Ці не бачылі вы чорнага коня, што кульгае на заднюю нагу? Гэта будзе з нашых. Ясна? Ясно. Ну, от і ўсё. Ён напомніў. Мы па-ранейшаму незнаёмыя. Я толькі гразіўся табе на полі. Зубрыч холадна, кіўком галавы развітаўся, павёў вачыма ў бок сяла, коротка па-вайсковаму загадаў. Ідзі! Яўхім, ідучы побач са старым глушаком і Сцяпанам, сказаў, што ўпаўнаважаны вельмі сварыўся за бойку, пагражаў нават судом, і стары слоў не знаходзіў, клянучы ўпаўнаважанага. З клядзьбою ён і адстаў ад Яўхіма і Сцяпана, пацягнуўся да натоўпу, што брыў па полі з меркаю. Ад радасці ісці Яўхіму было лёгка, жартаваць хацелася. Але калі, перавейваючы за Сцяпанам жыта, стаў перабіраць зноў усё ў памяці, раптам ажыў неспакой. А што калі ён падасланы, гэты ўпаўнаважаны, і выведаў толькі для ГПУ? Вельмі ж дзіўна, нечакана ўсё прыйшло.
Ён перабіраў у памяці, што бачыў, калі гэты чалавек сядзеў у прэзідыуме, калі праціснуўся праз натоўп у полі, калі крышыў дзятліка, гразіўся яму, Яўхіму. Перабіраў у думках усё, што чуў ад яго. Спакой, упэўненасць не прыходзілі, вельмі ж многа было незвычайнага, незразумелага. Розныя, зусім розныя словы, розныя ўчынкі, нібы розныя людзі, зусім не падобныя адзін на аднаго, нават непрыяцелі. Канешне, ў жыцці не раз даводзіцца гаварыць адно, а рабіць другое. Яўхіму самому ці мала прыходзілася душой крывіць. Але ў самім сабе добра відно, дзе праўда, а дзе мана. Ды і ў другіх куранёўцаў гэта не так ужо і цяжка было аддзяліць. А тут, як тут спакойна чуць гэтых розных людзей у адным чалавеку, ведаць, што адзін з іх дакапаўся да такой тайны. Хацелася верыць, што ашуканства няма, баяцца не трэба. І верыў часам, супакойваўся. Але спакой быў нядоўга, выпаўзала іншая трывога, каб не стала ўсё гэта вядома каму не след. Калі гаворка з Маслаком і Альховым, якой ніхто, акрамя іх трох, не чуў, дайшла аж да Юравіч, то чаму не могуць уведаць пра гэта другія? Калі ён, гэты Юравіцкі, і не з ГПУ, то хто можа паручыцца, што ён не наткнецца дзе-небудзь на іх? А там, як прыціснуць, хіба не вылажыць усё? Вылажыць, як міленькі, усё выверне, абы за саломінку ухапіцца. Няўжо ж пашкадуе яго, Яўхіма? Добрыя казкі баяў ён, а толькі казкі не для дарослых. Казка ёсць казка, а жыццё — жыццё. Як бы, паверыўшы ў байкі тыя, пагнаўшыся за тым жураўлём у небе, не страціць і тое, што яшчэ засталося. Пагана ці не пагана, а ўсё ж такі жывеш. Якая там не ёсць, а гаспадарка не горшая, як у людзей. Не ходзіш па свеце з торбай. А можаш пайсці, з карынцы чэрствай будзеш рады дзе-небудзь у салаўках. І радасці няпэўнай было, і трывогі, і лішняга клопату, нязвыклай, неадчэпнай турботы думкам перад самым вяселлем. Але калі думаў пра бойку з дзятлікам, цешыўся. Прыйдзе пара, паенчыш у доджа ўтароты. Не раз, не два ўспамінаў сустрэчу на могілках, жалкаваў. Трэба было тады так даць маху. Чаго тады было не коцнуць смаркача, не падказаў ім, дурань. Многа неспакою было чалавеку перад самым вяселлем. Глава 7. На наступную раніцу Васілёва маці, увайшоўшы з двара, паставіла пустую ражку, сказала занепакоена: Божа, етаго ще не хапало. Чаго ты там? Адгукнуўся дзед, што вырэзваў скляновага бруска лыжку. Ідзіце на ганак, паглядзіце. Васіль выйшаў першы, не апранаючыся, у белых портках і сародцы. Хоць яшчэ развіднела не зусім, было ўжо добра відаць на дзвярах вялікі чорны крыж. Дзёгаць дзе-нідзе падцёк, папоўз ніткамі да масніц. Маслакі? Няўжо маслакі? Падумала ўголас маці, калі ўсе зноў сышліся ў хаце. Яна верыла і не верыла. Стрыманая, разважная, яна была зусім іншая, як учора ў полі. Была такая, як звычайна. Дзед узяў кляновы абрэзак, таксама падумаў. Маслак то можа маслак,
Толькі тым часам можа быць, што жыве ён не ў балоце і не за балотам. Карчоў е то работа, заявіў Васіль. Еды цяпер не дадуць спуску. А няхай не даюць, абарваў матчыну гаворку Васіль. Пляваць мне. Пляваць тым часам не вельмі наплюешся. Я то такая зараза. А тут, калі ў яго ще хэўра... У сельсавет бы на іх, чтоб упяклі ў Юравічы. Аге, упяклі, не даказаўшы. Не злавіла, не кажы, што злодзей. А можна было б і падлавіць. Падлаві тады і кажы. Дзед падумаў. Чуе і моя душа, тым часам, што той маслак і праўда блізко, і тое можа быць. Маці апала духам. Можа быць, от жа вужака. Ніяк не прыціснуць, чтоб не выкруціўся. Памагаюць гаду якіясь. Асцерагацца трэба. Дзелавіта разважыла маці. Як малому сказала Васілю. У лес адзін, чтоб не ездзіў. З дзедам са мною ці з кім з добрых таварышаў. І са стрэльбай дзедавай. Ну, от, вучыце. А і вучу. Вучыць трэба. Рано ад матчынай навукі адбіцца захацеў. От і выходзіць такое. Увечары, чтоб не хадзіў позно. І ўночы, чтоб не выпіраўся на ганак. Дак можа мне і... Як малому ўсё адно. А і ў хаце, ці ў сенцах, калі ўжо так сорамно. Пан унь, кажуць, Аскерко. Дык ніколі поначы не выходзіў, не то што ў холад, а і ў лету. Пан, от бо сказала, куры падохнуць ад смеху. Глядзі, чтоб сам жывы быў. Строга сказала маці. Дадала мякчэй. А што такое? Што дома знаць ніхто не будзе. Не думай. Усё адно. Не ўсё адно. Пад кулю няма чаго лезці. Праўду кажа. Кіўнуў дзед. Васіль плюнуў са злосцю, выйшаў з хаты. У той жа дзень, трохі пазней, Яўхіму выпала яшчэ раз спаткацца з Хадоськай. Падсачыла за агародамі, выткнулася тварам у твар. Яўхім ускіпеў. Чаго чапляешся? Знаеш жа, што ўжо кончылася ўсё. Вяселле ўжо гуляць сабіраюся. Знаю. А толькі скажу. Горка пракаўтнула яна. Скажу. Няхай табе на тым свеце будзе так, як мне на етым. Не ўтрывала, губы задрыжалі, на вачах замутнелі слёзы. Але апярэдзіла яго, кінула неспадзявана цвёрда. От і ўсё маё слова. Астатняе. У яе голасе пачулася столькі нянавісці, што ён зніякавеў. Болей не прычаплюся. Можаш не баяцца. І не пабачыш болей. Яна адразу ж адвярнулася, пайшла першая, незнаёмая, страшная. Астатняе не пабачу. Яўхім правёў яе позіркам. Яна ішла цвёрда, мусіць, не маніла. Ад нядобрай здагадкі на сэрца лёг неспакой. Ведае ці не ведае, хто пра ўсё. А што як дойдзе да Ганны? Трэба ж столькі прыкрасці перад вяселлем. Раздзел 4. Глава 1. Хадоська была ў роспачы. Што рабіць? Думала і не магла прыдумаць нічога. Не прыходзіла да чаго-небудзь добрага. Дзіця. Радавацца, здаецца, трэба б. Мілае, дарагое стварэнне нарадзіцца павінна. Яе дзіця.
не чыё-небудзь. Яна так любіць дзяцей, нават чужых. Як жа любіла б яна сваё, і як хацела б яго пабачыць, палашчыць, пагушкаць. З якім зачараваннем часам думала пра яго, якое, яна ведала, хоць і не заўсёды верылася неяк, ужо дзіўна завязалася ў ёй. Завязалася невядомае нікому, толькі ёй ды Яўхіму. Павінна была б радавацца, але тое, што было ў ёй, не толькі не радавала, але і спакою не давала. Жыццё ўсё захмарыла, заблытала ўсё. Тое, што жыло ў ёй, не было такое, як усе іншыя, з Божай ласкі. Тое было ад грэху, могуць сказаць нават, страшна падумаць пра гэта, ад блуду. Як не балюча, а выходзіць, грэх быў, як не мяркуй, а цяпер, калі Яўхім адмовіўся, дык і думаць не думай другога. Дзіця грэшнае. Адмовіўся. Нагуляла з нейкім, кажа. Як бы яна і праўда, блудніца якая. Як бы не прасіла, не маліла яго, як бы не прыпамінала яму Бога, як бы не з ім адным, Яўхімам, Бога не паслухалася. А ён угаварыў, дабіўся, пацешыўся, ды яшчэ кажа такое. А цяпер, от, змовіны згуляў, зусім забыў, што абяцаў ёй, адрокся зусім. Раней хоць надзея нейкая была, што сумленне возьме яго, адумаецца, дзіця сваё пашкадуе. А цяпер, дык нічога, ніякай надзеі. Кінуў, і грэх ужо толькі яе грэх, яе бяда. Цяпер усякі скажа, грэх, блуд, і не абаронішся, не апраўдаешся. Усякі можа, як Яўхім, сказаць, нагуляла з нейкім. Любы можа блудніцай назваць, хоць і не блудніца ніякая, паверыла проста, спадзявалася, думала, праўда, возьме. Крыўдна, ой, як крыўдна. Ад крыўды слёзы ўсе выплакала, а боль пякучы ў грудях не ўціхае, не ападае. Чула часам, нельга болей такой пакуты трываць. Цярплівасць, роспач змяняліся злосцю, прагай помсты. А што, калі пайсці да Ганны, ды выказаць усё? Няхай ведае, што было ў яго, з чым пасватаўся, які ён. Былі хвіліны, калі думкі прабіваліся далей. Да старога карча пайсці, расказаць. Ён слухаецца Бога, па-божаму жыць стараецца, няхай рассудзіць па-божаму. Тады, калі думала пра гэта, пануры корч, якога баялася раней, здаваўся ўжо добрым, чулым другам, родным бацькам, збавіцелем. Гэты збавіцель нібы паклікаў да сябе. Хуценька сабралася, амаль у подбег, задыхаючыся, з радаснай палёгкай падалася па вуліцы да карчовай хаты. Сэрца так калацілася, што гатова было вось-вось выскачыць. Надзея, што раптам успыхнула, білася ў ім, гнала хутчэй да старога. Але як толькі дапала да хаты карчоў, прыпынілася разгублена. Надзея кудысьці знікла, падступіў страх. Корч зноў зрабіўся суровы, непадступны, слухаць не стане, раззлуецца, выганіць. Не асмелілася зайсці, заміраючы, прайшла міма. Схуднела, затаілася панура, перастала смяяцца. Не спала начамі, думкі і апоўначы не давалі спакою. Днём хадзіла па хаце, па двары, як хворая. Увесь час забывалася пра тое, што трэба было рабіць. Вочы як бы не заўважалі нікога, не цямілі.
Бацька, маці трывожна пыталіся, што з ёй. Яна хмурыла брыво, казала, каб адчапіцца. Нічого, не здаровіцца трохі. А што яшчэ магла яна сказаць? Ёй было так цяжка, так трэба было ёй расказаць каму-небудзь пра бяду, хоць трохі суцішыць збалелую душу, проста паплакаць перад кім-небудзь. Ёй памагло б адно слова суцяшэння, не тое, што парада. Але ёй даводзілася маўчаць, таіцца ад бацькоў, ад дзяўчат, ад усіх. Ад адной думкі, што гэта можа адкрыцца, яна гатова была памерці. Яна несла ў сабе сваю бяду, сваю горкую тайну адна. Адна кідалася, шукала з роспаччу, што рабіць. Білася, шукала і не знаходзіла, збавення не было. Яе чакала ганьба, людская пагарда і ганьба. Калі яна бачыла ў думках гэты час, у яе так балела душа, што смерць здавалася ёй радасцю. Скінуць адразу гэту пакуту, гэту безнадзейнасць. Усё адразу знікне, як і не было. Не будзе бяды, сораму, лёгка, добра будзе. Яна ахвотна, нецярпліва абдумвала, дзе і як зрабіць гэта. Утопіцца ў рэчцы за Міхалевым? Не, у возеры ля Глінішчаў. У рэчцы вада хуткая, вір адразу зацягне, бераг высокі. Можна скочыць. Скочыш і ўміг закруціць, зацягне. Уміг. Падумаць не ўправішся. Ураз. Але за хвілінамі гарачага, хваравітага трызнення упаўзаў разважлівы одум. Губіць сябе, Божы грэх, не можна гэтага. А больш за ўсё хвалявала згадка. Татачка, мамка, як ім будзе, калі дазнаюцца, што дачка рукі на сябе налажыла? Як яна сама прывядзе ім такую бяду? Толькі ж і так, калі жыць застанецца, дабра ім ад яе ўсё роўна не бачыць. Сорам, ганьба на ўсё сяло, навекі вечныя. А можа, яшчэ што-небудзь можна прыдумаць? Прыдумаць. Што прыдумаеш? Адна надзея хіба што на Захарыху, глінішчанскую знахарку. Яна аўмэнт зробіць, казаў Яўхім. Чула бывала і ад іншых, што Захарыха тайна рабіла жанкам такое. Мабыць, рабіла. Нездарма ж гаворка ідзе між людзей. Канешне, рабіла. Захарыха і не такое ўмее. Толькі ж, як пайсці да яе? Як сказаць, адкрыцца? Чужой зусім, вядзьмарцы. Дазволіць учыніць ёй такое, зноў узяць сабе грэх, такі грэх. Што ж зрабіць? Што зрабіць? У яе яшчэ не было яснасці, яшчэ не ведала добра, што зробіць, калі стала збірацца ў дарогу. Быў толькі страх перад тым, што адчувала яна, скора неадменна ўчыніць над сабою. Канец яе бядзе, яе пакутам блізка. Сёння яна ўсё зробіць, што б ні было. Страшачыся таго, да чаго збіраецца, тоячыся, яна знарок спакойна сказала маці. Мамачко, я хачу к цётцы наведацца. Маці нават узрадавалася. Ідзі, ідзі, пагуляй, развейся. Хадоська заўважыла, як яна глянула, з пяшчотай, з жалем, пашкадавала. Ёй, мусіць, захацелася суцешыць дачку. Можа, коня запрэгці? Не, дайду, недалёко. Ну, ідзі. Ой, мамачко, кеп ты ведала,
куды ты мяне, дачку сваю няўдалую, з такой ахвотай выпраўляеш? Маці кудысьці заклапочана выйшла. Хадоська надела хустку лепшую сваю, забрала са скрыні прыхаваныя грошы, усё, што зберагла, збірала не адзін месяц. З брацікамі, з сёстрамі развіталася, цалавала быццам бы спакойна, а сама думала, можа, ўжо і не пабачымся ніколі. Агледзелася навокал, нізкія, цёмныя лаўкі, прагнілая падлога ў кутку, з якога лазілі мышы, шыбкі на чорных акенцах, запацелыя, як бы заплаканыя. Усё здалося такім мілым, такім дарагім. Маці ўнесла нізку сушаных грыбоў, загарнула ў латку. На от, гасцінец цётцы занясі, нядобра без гасцінца. Хадоська ўзяла. Калі сабралася выходзіць, маці перахрысціла яе. Хадосьцы здалося, быццам яна чуе, што дачка штосьці нядобрае затаіла, так глянула, адпускаючы ад сябе. Але гэта, мусіць, толькі здалося, бо маці ні словам не перасцерагла. Усё ж вочы яе, жаласць, трывога і любоў запалі ў сэрца. І пакуль ішла вуліцаю і дарогаю к грэблі, матчын позірк паліў душу. А ісці старалася знарок спакойна, каб і падумаць ніхто не падумаў нічога. Ведала, глядзець могуць на яе, сачыць. Дзень быў халодны, пануры. Брудная, памерзлая трава на ўзбочынах дарогі была ўжо быццам пасыпана соллю. Зіма скора, прайшло ў яе галаве. Чамусьці падумала сумна, як бы з зайздрасцю. Вячоркі скора добрыя. Больш ужо не заўважала нічога. Ні дарогі, ні грэблі, якая потым пачалася, ні чэзлага алешніку і лазняку, што падступіў у сутыч. Глядзела тупа, спакутавана, невідушчымі вачыма, а ў галаве было такое ж тупое, цьмянае, што рабіць. Перабраўшыся цераз падмерзлую грэблю, за якой блізка чарнелі алешніцкія хаты, пайшла не сялом, а паўз болатку, сцежкаю. Нікога не хацелася бачыць, хацелася быць адной са сваім клопатам, са сваёй тайнай. У галаве так і не яснела, так і не ведала, пэўна, што зрабіць. Было вядома толькі адно — трэба зайсці да цёткі. Матка прасіла. Вось ужо глінішчанскія могілкі, глінішчанскія хаты. Агароды з аднаго боку лезуць у балота. Позірк мімаволі пашукаў лясок за другім канцом сяла, пачула, як тужліва стала ў грудях. Там Захарыха. Хата асобна у хмызняку, адна, як лясун. А трохі далей возера, страшнае вока. Хадоська пайшла да цёткі, стараючыся зноў жа аб адным, каб не заўважылі нічога, не падумалі нядобрага. Цёткі дома не было, паехала з дзядзькам на луг. У хаце толькі дзеці гулялі. Хадоська выняла з хусткі гасцінчык, дала кожнаму пасушанай грушцы, спраўдзіла матчыну волю, паклала на стол нізку грыбоў. Пагаварыўшы, сама не помніла аб чым, пагладзіла галоўку меншаму і стала збірацца зноў у дарогу. Яна спачатку пайшла не ў той бок, дзе было возера і дзе жыла знахарка, а нібы ў курані. За глінішчанскім выганам збочвала ў балотны хмызняк сцежка, па якой прабіраліся ў курані, калі падсыхала на балоце. Па ёй да куранёў было многа бліжэй. Хадоська і пайшла па гэтай сцежцы. Але вярсты праз паўтары яна з гэтай сцежкі перабралася на другую,
што вяла ўжо да рэчкі. Паўз рэчку хмызняком яна і надумалася ісці к возеру, к Захарысе. «Пайду лепей да Захарыхі», — рашыла яна. «Зробіць, і знаць ніхто не будзе, як і не было». Супакоіўшы сябе, яна ішла ўжо лёгка і хутка, з той яснасцю і пэўнасцю, якая бывае, калі вядома, што трэба рабіць. Але чым бліжэй падыходзіла яна да месца, дзе жыла знахарка, тым болей лёгкасць гэта і пэўнасць знікалі. Мацнеў страх. Захарыха з нячыстай сілай, казалі, знаецца, з ведзьмакамі бачыцца. Яна пайшла цішэй. Які непрыветны дзень, які нядобры гэты голы чорны балотны хмызняк. Густая, халодная вада ў рэчцы, трава памерзлая, мокне ў вадзе. Аж самой холадна робіцца, холадна і непрытульна. Думаць не хочацца, нічога не хочацца. Не пайду к вядзьмарцы. Грэх у вядзьмаркі. З-за чэзлага алешніку выглянула вольная, з рэдкімі купамі кустоў прагаліна, чубы чароту. На прагаліне там і тут лужыны, цёмная паска вады між чароту. Мімаволі прыпынілася. Возера. Адразу, як ступіла на прагаліну, пачула, як апала, зазыбалася пад нагамі дрыгва. Вось-вось прарвецца. Тут ужо звычайна стаіць вада. Проста за лета сышла крыху, сухмень быў такі. Халады прыхапілі лужыны лятком, купіны пацвярдзелі, асядаючы, патрэскваюць, лядок крэкча, лопаецца. Чуючы, як угінаецца дрыгва, пайшла мімаволі асцеражней, каб не праваліцца. Схамянулася адразу ж, падумала цьмяна. Цяпер усё роўна, прарвецца, не прарвецца, баяцца няма чаго. І ўсё ж ступала асцярожна. Ну, от і ўсё. Зараз. Там, за чаротам. А чарот перад тварам. Крок, яшчэ крок. Цішыня якая. Нідзе ні душы. Ніхто ведаць не будзе. Не памінайце ліхам, мамачко, татко. Не карай, божачко, ты бачыш, іначай няможна. Ішла, як у сне. Правалілася адной нагой па калена, ледзь утрымалася на купіне, пасунулася далей. От ужо чарот. Ён амаль усюды ў вадзе. Трэба пашукаць сухога купіння, падабрацца да глыбіні. Там, дзе вока правалілася, кажуць, царква. Было роўнае сухое месца, а правалілася царква і стала вока, возера. Не такое, як усюды, без дна. От тут, каля лазовага куста, сушэй. Можна падабрацца, за беражком чыстая вада, глыбіня. Пачула, як калее, гарыць нага. Зірнула, на лапцях, на лытцы чорная твань стыне. Выцерла краем світы, скура чырвоная, аж заходзіцца ад холаду. І вада, пэўна, сцюдзёная. Не стаяць, не думаць, хутчэй туды. Дрыгва ўгнулася глыбей. Вось-вось прарвецца. Якая ж яна чорная, жахлівая, глыбінь вока, дзіва, без дна. Усе рэчкі і азёры маюць дно, а тут без дна. Таму яно такое чорнае, страшнае. Недарма чэрці любяць яго. Толькі 2-3 крокі, і ўсё. І бездань.
Здалося раптам, штосьці цягне туды, у бездань, галаву кружыць. Жах напоўніў грудзі, скаваў холадам. Хадоська ухапілася рукой за дубцы куста, толькі б утрымацца. Здалося, пачула. Адплывае, паўзе ўніз мярэшка. А тое невядомае, страшнае, усё вядзе, цягне к глыбіні, усё кружыць галаву. Хацела сысці, адбегчы, і скрануцца не магла. Тое страшнае, нібы трымала за рукі, за ногі. «Мамачко! Татко!» застагнала, закрычала, але і голасу не пачула. Голасу не было, нібы анямела. Яна кранулася, яшчэ не цямячы нічога. Чула, што хтосьці глядзіць услед, баялася азірнуцца. Страх поўніў усю яе, але яна ішла. Дрыгва апаўзала, гнулася, трашчала. Хадоська ніяк не думала пра тое, што можа праваліцца. Чула за сабой толькі страшнае, што цягнула ў глыбінь. Яна ўжо была блізка ад алешніку, што ішоў вакол прагаліны, калі пачула раптоўны трэск. Трэснула сухая галіна, але яна не зразумела, што гэта. Неспадзяванасць як бы вярнула ёй прытомнасць, яна страпянулася і дзіка рынулася к лясочку. Глава 2. Калі возера засталося ззаду, Хадоська не адразу супакоілася. Доўга бегла па алешніку, баючыся азірнуцца, пакуль стала разбірацца, дзе апынулася і куды трэба ісці. Ні сняжку, ні інію тут не было, і густы нават цяпер хмызняк здаваўся надзіва цёмным. Месца было глухое, хоць бы след дзе трапіўся. Яна ішла наўздагад, заблудзілася зусім, непрыкметна падышла аж пад самае глінішчы, за дрэўцамі зусім блізка на грудку былі агароды, хаты. Толькі тады зразумела яна, дзе сама, як знайсці хату Захарыхі. Цёмны, затоены курэнь, які шукала. Вокны чорныя, страха навісла, зялёная, струпаватая. Над хаткай дымок уецца. Хадоська зірнула з падазронасцю. Ці не ўбачыць, чаго ў тым дыме? Не, дым як дым. Хадоська стаяла, аддыхвалася, чула, як мерзнуць ногі, але стукаць не спяшалася. Паволі збіраўся прыцемак, дрэвы гусцелі, збліжаліся адно з адным, насоўваліся, абступалі шчыльней. Калі наважылася пастукаць, з кураня за дзвярыма пачулася асцярожнае: «Хто тут?» Голас быў нізкі, як бы прастуджаны. «Это я», — выціснула Хадоська. «Кто? Не познаю. Аўдоля?» «Я. Хадоська. Якая Хадоська? З кураню». З куранёў? У хаце шарганула засаўка, дзверы крыху адчыніліся, і ў вузкую пройму высунулася галава. Толькі зірнуўшы, жанчына адчыніла дзверы смялей і ўпусціла Хадоську. Адразу ж, як Хадоська ўвайшла, засаўка шарганула зноў. У хаце было ўжо зусім цёмна, і Хадоська стала як сляпая.
Отут лаўка. Пацягнула, пасадзіла яе знахарка. Хвіліну яна маўчала, і гэтае маўчанне здалося Хадосьцы доўгім і нядобрым. Хадоська нібы пачула на сабе позірк, дзіўны ў такой цемры. Як знахарка магла што ўгледзець? «Што ў цябе?» – прасіпела нарэшце знахарка. «Баліць што?» Хадоська пачула, што твару стала горача. Не магла сказаць ні слова. «А ты, калі што якое, не думай нічога, не саромейся». Хадосьцы зноў здалося, што знахарка ў цемры прыглядаецца да яе, чагосьці чакае. Але Хадоська, як і раней, маўчала, няёмка, насцярожана. Знахарыха раптам ударыла. «Нагуляла!» Хадоська аж сціснулася, згорбілася. Ледзь не згарэла. Здалося, знахарка смяецца з яе. Захацелася ўскочыць, кінуцца, абы куды, толькі б з хаты, куды вочы глядзяць. Дурная прыйшла, панадзеялася, але Захарыха сказала чула, спачувальна. «Што ж, дело маладое». Яна падышла да печы, сунула к агню лучынку, запаліла агонь на камінку. Хадоська недаверліва угледзелася ў Захарыху і паспакайнела. Нічога страшнага, жанчына як жанчына. Не старая, не худая, твар як у другіх жанок, нос шырокі, зусім не вядзьмарскі. І валасы падабраны пад хустку. На шчацэ чорная плямка сажы. «Не адна ты, не першая, не апошняя». Захарыха таксама акінула позіркам Хадоську. «Даўно то ў цябе? Месяц? 2?» Хадоська, чырванеючы, адказала. Знахарка супакоіла. «Нічого, не позна». Калі Захарыха стала занавешваць посцілкамі акенцы, пасмялелая Хадоська агледзелася. Агонь з камінка добра асвятляў палаці, накрытае посцілкаю, стол, на якім пад абрусам горбікам значыўся хлеб. У кутку над сталом, абвешаныя ручнікамі, цьмяна паблісквалі абразы, такія, як і ва ўсіх. І ўсё было такое ж, як і ў другіх. І палічка з міскамі каля дзвярэй, і драўлянае вядро на лаўцы, і невялікая старая скрыня. Толькі на цёмных, з мохам і крывымі шчылінамі сценах многа касмылёў сушанай травы. Ды на палічках каля печы нейкія пляшачкі. «Глядзіш, як жыву?» – перахапіла яе позірк Захарыха. «Пагано жыву. Зайздросціць няма чаму». Хадоська ціха паківала галавою. «Була пара, жыла. Ды кончылася ўсё. Дурноты ў людзей развялося. Не знаюць дабра свайго. Сляпыя, як дзеці. На антихрыстаў, на душагубаў етых дактароў надеюцца. Надеюцца і прападаюць цераз тое, бо дактары тыя толькі рэжуць ды труцяць». Яна загаварыла даверна шэптам. «Загад такі выйшаў, кеб усіх, которые нутром нядужыя, пераводзіць, кеб, значыць, папсаваных не было. Усё адно, як который нядужы саўсім, той і не чалавек. Я унь колькі такіх хворых вылечыла. Жывуць ды Бога і мяне хваляць. Дак начальнікі дактароў тых злосць вялікую на мяне займелі, што я лячу людзей. Не па закону, кажуць, лечыш. Не маеш права, маўляў, хворых лячыць. Хворых па закону трэба пераводзіць». Хадоська слухала, вельмі спачуваючы няшчасным.
Хворых нішчыць загадваюць, падумаць толькі. І ад таго гразіцца сталі мне начальнікі. У тюрму нават абяцаў адзін шалапут з сельсавета. Захарыха ўздыхнула. Цяжко, ой, цяжко, хоць у пельку. Яна кінула вокам на Хадоську, дзелавіта запыталася. Прынесла чаго? Хадоська, задуменная, расчуленая, не зразумела. Что? Ну, етае, кеб заплаціць за работу. А, принесла. Хадоська дастала з-за пазухі насоўку з грашыма, выбрала ўсё да капеечкі, аддала. Зняла світу, скінула скарб свой, каптанчык вышываны, скажа матцы, што згубіўся. Захарыха, якая хацела была лічыць грошы, ухапіла каптанчык, нецярпліва пакруціла ў руках, агледзела. Каптанчык, відаць, прыйшоўся даспадобы. Дзіва, каб такі каптанчык не спадабаўся. Захарыха нават надзела яго, але тут жа схамянулася, зняла, згарнула. Палічыўшы грошы, знахарка глянула на Хадоську. І то ўсё? Усё. Прашаптала Хадоська. Багата ж як ёй трэба. Яшчэ чаго добрага і не захоча рабіць. Мало є таго. Хадоська маўчала. От, канешне ж, не захоча. Верне грошы, скажа, ідзі, як прыйшла. Але ж дзе ёй, Хадосьцы, узяць тых грошай яшчэ? Няма болей. Ну, няхай уже. Прамовіла мякчэй Захарыха. Адно, што шкода мне цябе. Добрая я. Яна схавала грошы кудысьці пад паху, паклала каптанчык у скрыню, якую тут жа замкнула на замочак, падалася к печцы. Упраўляючыся пры печцы, загадала Хадосьцы разуцца, дала рваныя сухія анучы, прынесла карэц гарачай вады з чабаровай заваркай. Хадоська пераабулася, напілася. Пачула, як па целе пайшла лагодная, млосная цеплыня. Угрэлася, Заўважыла Захарыха. а ты распраніся. Скінь світу, няма чаго. Хадоська зноў зняла світу. Цяпер ужо сядзела, як дома, у шэрай зрэбнай кофце, сіняй спадніцы, на якой фарба ляжала плямамі. Сядзела, сачыла за знахаркай, якая поркалася каля печы, і чула, што ўжо амаль не баіцца яе. Ныла толькі тужліва ў грудзях трывога перад адным, нязнаным ніколі, але нядобрым, страшным, што было цяпер так блізка. Вярнуўшыся ад печы, Захарыха глянула зноў так строга, што Хадосьцы стала боязна. Пакляніся, кеб ні слова пра ўсё. Ніколі, нікому. Хадоська хуценька, спяшаючыся, сказала: Ніколі, нікому ані слова, як перад Богам. Яна перахрысцілася. Як скажаш, добра не чакай. Пагразілася Захарыха. Хадоська так зірнула ў адказ, што было відаць, хай рэжуць, хай паляць, не дазнаюцца нічога. Тады Захарыха загадала: Лажыся. Хадоська не варухнулася, як бы не чула. Знахарка хацела пакласці яе сама, але як толькі кранула рукой, Хадоська дзіка адкаснулася. Не! Дурная, чаго ты? Хадоська прамаўчала. Сорам, страх, агіда, роспач — усё было на яе твары разам. Ён гарэў агнём. Як бы, што якое? Як бы адна такая. Было тут, перабуло такіх. Вочы Хадоські таксама гарэлі. Дзікія, поўныя адчаю.
не верылася нічаму. Дело простае, дзявочае. Няма чаго тут. Захарыха пайшла да палічкі, вярнулася са шклянкай нейкага настою. На от, выпі, супакойся. Хадоська паслухмяна ўзяла. Зубы яе дробна, трывожна калаціліся аб край шклянкі. Глава 3. Усё аказалася такім страшным, такім балючым, што дзіва як выцерпела. Балела як ніколі, нішто. Але горш за ўсё было страшэнна брыдка, агідна, сорамна. Так агідна, сорамна, што калі скончылася, не магла вачэй падняць на Захарыху. Хацела хутчэй выбегчы адсюль абы куды. Толькі б не бачыць, не чуць яе побач. А Захарыха гаварыла, супакойваючы. От і ўсё. Лічы уже, нічога і няма, як і не было. Кроў яшчэ будзе ісці, але ты не думай нічога. Так і трэба. А так лічы, усё уже. Нічога няма. Яна сама правяла Хадоську за лес. Хадоська ішла, стомленая без меры, дзіўна аслабелая, чуючы ў сабе нязнаную, страшную спусцеласць, з тупым здзіўленнем думала, што вакол яшчэ той жа самы вечар, які пачынаўся, калі яна прабіралася сюды. Той жа вечар, толькі сцямнела так, што дрэваў не разабраць. Так мала мінула часу, а колькі перадумана, перажыта. Як усё, здаецца, перамянілася. Яна ўжо нібы не яна, нібы зусім другая, зусім перамянілася, зусім нібы незнаёмая. А вечар яшчэ той самы, толькі што пацямнела. Тады толькі пачынала цямнець, а цяпер змрок. Дрэвы здаюцца плямаю, сцежка плямаю, святлейшай трохі. Неба ледзь шарэе. Усё так хутка абышлося, а здаецца, не хутка. Многа, здаецца, часу прайшло, і так важка на душы, так пуста і брыдка, нядобра перад Богам. Ён зжаліцца, даруе, даруй, Божачка, ты ўсё знаеш. Даруй. Дак кроў будзе яшчэ. Ты не бойся, калі што якое. А так, як і не было. Захарыха напомніла з пагрозай. Дак кеб нікому ні слова. Хадоська пачула палёгку, калі знахарка прапала ў змроку. Цяпер Хадосьцы хацелася быць адной, ні з кім не сустракацца, ні з кім не бачыцца. Адной з тым нядобрым, брыдкім, што гняло, прымушала стараніцца ўсіх. К цётцы яна не пайшла. Абышла полем і сяло, каб ненарокам не сустрэцца з кім-небудзь са сваякоў. Абмінула, як і ўдзень, алешнікі. На балоце абхапіла яе грознай цемрай. Хадоська падалася крадком, пільна прыслухоўваючыся. Падступіў, сціснуў грудзі страх. Божа, не карай мяне, даруй, Божачко. Абышлося. Прабілася цераз грэблю ціха. Бог пашкадаваў. Але як толькі зажаўцелі рэдкія агеньчыкі з сяла, нядобрае, брыдкае ажыло зноў. Каля чорных хат стала зусім, нібы не сваё сяло, чужое.
Ісці наважылася не скора. Падалася, тулячыся да платоў, баючыся сустрэцца. Ніхто не спаткаўся. Дома таксама спалі. Маці прачнулася, прамармытала праз сон, што вячэра ў печы. Хадоська сказала, есці не хочацца. І хата свая здалася не такой, як раней. Усё іншае. Хадоська хутчэй раздзелася, легла, накрылася з галавою посцілкай. Нічога не чуць, нічога не думаць. Заснуць адразу, прачнуцца, забыўшыся пра ўсё. Але не спалася. Усё, што бачыла, наплывала і наплывала ў памяць. Было чагосьці вельмі шкода, і было горка, і хацелася страшэнна плакаць. І яна плакала, душачыся слязьмі, баючыся, каб хто-небудзь не пачуў. Са слязьмі і заснула. Абудзіў яе трэск агню ў печы, рыб дзвярэй. Маці гатавала сняданне. Бацька скінуў абярэмак дроў. Хадоська хацела, як заўсёды, ускочыць, адзецца, але, як толькі варухнулася, пачула. Унізе жывата апякло, як агнём. Сарочка была мокрая, яна паднесла руку к вачам. Кроў! Нічога, супакоіла сябе Хадоська. Захарыха казала, што кроў будзе. Кеб не пужалася, так, мабуць, трэба. Яна больш занепакоілася аб тым, каб маці і бацька не ўбачылі, не сталі дазнавацца. Увесь дзень Хадоська хадзіла, завіхалася, як магла, старалася адагнаць, заглушыць сорам і прыкрасць, што ніяк не хацелі ні адступацца, ні ціхнуць. Не магла глядзець у вочы бацькам, здавалася, вось-вось даведаюцца пра яе ганьбу. Ёй было так нядобра. І калі б толькі адна тая пакута, што на душы, боль у жываце часта рэзаў так, што губы кусала, каб не застагнаць. Яна са страхам заўважала, што ўсё больш слабее, ногі самі падгінаюцца. Толькі б не ўпасці, датрываць бы да вечара. Абнадзейвала, суцяшала сябе, нічога, нічога, пройдзе. Пад вечар маці паслала яе ў склеп прынесці бульбы. Ледзь Хадоська ўзняла каробку з бульбай, як пранізаў такі востры і моцны боль, што аж зацяло дыханне. Адразу ж няспынна пайшла, палілася кроў. Яе ахапіў жах. Ад жаху яна не помніла, як выбралася ўгару. Калі выйшла з прыгрэбніка, галава закружылася так, што яна ледзь не ўпала. Усё ж неяк дацягнулася да ганка, і тут без сілы аб'ехала на ступенькі. Людзі пабачаць, падумала з трывогай, але ўстаць адразу ўжо не хапіла сілы. Яна на ўколенцах дабралася да парога, чапляючыся пальцамі за дрэва, паднялася, увайшла ў сенцы, адчыніла дзверы ў хату. Маці, як толькі ўбачыла збялелы твар яе, жахнулася. Дочачко, што з табою? Хадоська важка дапала да ложка, павалілася. Маці спалохана залямантавала. Ой, горачка ж ты маё! Што ж еду? З'ела што паганае, ці што? Горачка ж гора! Хадоська маўчала. Яна чула, як кружыцца галава, дзіўна пустая, вялікая, як нейкія хвалі гайдаюць туды-сюды. Было чамусьці вельмі холадна нагам, плячам, спіне, усяму целу. Яна стала ўся дробна, нястрымна дрыжаць. Маці накрыла яе спачатку коўдрай, потым світай, а холад гэты ўсё не адыходзіў, дрыжыкі не ўціхалі. Калі прыехаў з лесу,
увайшоў у хату бацька, яна ўбачыла яго як бы праз ваду і пачула як бы праз ваду: «Табе, мо, што трэба?» Яна адно моўчкі павяла галавой. А кроў ішла і ішла, і здавалася, не сунімецца ўжо ніколі. І здавалася, што з крывёй ідзе з яе і цяпло, і жыццё. Заплюшчыўшы павекі, на якія падала з камінка чырвонае святло, яна скрозь дрымоту падумала раптам: «От і канец мой падыходзіць. Смерць моя». Падумала і не адчула ні страху, ні жалю, усё было абыякавым, пустым. Толькі адно дайшло, узварушыла. Даючы нейкага зелля, маці сказала, што, можа б, Захарыху знахарку пазваць. Хадоська як бы ажыла, падняла галаву, ціха, але рашуча прамовіла: Не. Усю доўгую ноч маці не адыходзіла ад яе, укрывала, уздыхала, шаптала малітвы, давала піць зелля. Хадоська то драмала, то абуджалася, то ляжала так, што сон і ява спляталіся, трацілі межы. «Памру? Ну, і няхай памру», — думала яна, вяртаючыся да явы. Пад раніцу бацька запрог каня, паехаў па доктара ў Загалле. Яны прыехалі, калі ў вокнах было ўжо бела, мітусіліся першыя дачасныя сняжынкі. Доктар, распрануўшыся, пагрэўшы каля печы рукі, выгнаў усіх з хаты. Калі ён падступіўся, Хадоська спачатку запрацівілася, але варушыцца, гаварыць было так цяжка, і не было ўжо ахвоты. Было ўсё абыякава. У Юровічы, у бальніцу зараз жа, сказаў доктар, пазваўшы бацьку з сянец. Калі заплаканы Ігнат, хадошчын бацька, вёз дачку цераз грэблю, яму спаткаўся Чарнушка, які ехаў з глінішчаў ад Годлі. Чарнушка, задаволены тым, што клопат з кофтай збыты і збыты ўдала, ахвотна спыніў коня. Куды я то, Ігнат? «Дачка!» — Ігнатавы губы горка таргануліся. «Памірае!» Ганна саскочыла з калёс, спалохана падбегла да Хадоські. Яе ўразіла. Хадоська ляжала, нібы ў дамавіне. Незнаёма схуднелая, без крывінкі, як нежывая. Хадосечко, што з табой? Хадоська зірнула на яе, як бы здалёк. Яна быццам не адразу пазнала. Але калі пазнала, ажыла, павекі варухнуліся трывожна, непрыхільна. Адразу ж непрыязна заплюшчыліся. «Глядзець не хоча», — сумелася Ганна. Хадошчын бацька правёў рукавом па твары, тузануў коня. Раздзел 5. Глава 1. Апошнія перад вяселлем дні ішлі ў хапатлівай гонцы. Абдзіралі, рэзалі, секлі цяліцу, смалілі, разбіралі кабанчыка, пяклі хлеб, каржы, коржыкі, смалілі, пражылі столькі, што з непрывычкі ад пахаў станавілася млосна. Усё, над чым дрыжалі не адзін месяц і што трэба было расцягнуць да лета, хутка на вачах рабілася смажаным і печаным. Ненадоўга зносілася ў сыры цвілы Чарнушкаў пограб. Ганнін бацька ўдзень і ўвечар прападаў недзе на ўзболатку ў зарасніках, поцімкам вазіў туды бочкі з брагаю, адтуль кратком валок барыльцы і біклагі самагонкі. Дабра, што мелі самі, хоць падмяталі дачыста, было мала. Кідаліся па хатах, дзе толькі можна, пазычалі. Не думалі, душылі страх, як потым жыць,
як з пазычаным разлічыцца. Думай, не думай, усё адно не выкруцішся інакш. Пакуль абы адзін клопат адолець, вяселле збыць. А там, Бог бацька, там будзе відаць. Рупіліся, абы пабольш было, абы хапіла. Хата поўнілася мітуснёй, гоманам, чадам. Вечарамі ў Ганны балелі рукі і спіна, у роце было горка, сон браў дурнотны, нездаровы. Ад утомы, недасыпання, чаду галава стала нейкая няцямная, важкая. І сама ўся як бы ацяжэла, хадзіла, рабіла ўсё без ранейшага спрыту, павольна, абыякава. Бацька і мачыха варушыліся таксама, нібы заведзеныя, стараліся больш таму, што трэба было спяшацца. Падганяў усё неспакой, не спазніцца б, управіцца б у пару. Увечары ў суботу сабралі дружак маладой, бліжэйшых сваякоў, пасядзелі трохі за сталамі. Пасядзелі так, каб не выдаткавацца загадзя, проста абы паказаць, што помняць закон і шануюць. І каб не сарамаціцца перад людзьмі, бо ў жаніха ж гулялі. У нядзелю з самага ранку Чарнушка стаў ладаваць вясельны воз. Калёсы былі не свае, пазычаныя, ладнейшыя, на лягчэйшым хаду, моцныя, акурат для таго, каб ехаць у такую дарогу. Папрасіць прыйшлося і аднаго каня. Чарнушка накарміў яго добра разам са сваім канём, даў нават аўса, каб прудчэй кацілі калёсы, не ганьбілі маладую. Тады, як дружкі прыбіралі стужкамі вуздзечку, на рытнікі дугу, ён палажыў на воз лепшага мурожнага сена, якое выбраў загадзя, старанна заслаў яго коўдраю. Ужо збіраўся запрагаць коней, калі з хаты прыйшоў Хведька. Вас мама заве. Чарнушка памацаў хамут, неахвотна падаўся к ганку. У хаце было трохі жанок, дзяўчат, ганніных дружак і сябровак. Жанкі хадзілі разам з мачыхай пры печы, каля сталоў з гарэлкай і ядою. Дзяўчаты ў кутку каля дзвярэй шапталіся аб нечым. Ганна была між іх. Мачыха, як толькі ўбачыла Чарнушку, з заклапочаным выглядам адвяла яго ў куток да акна, сказала ціха, разважліва. Маладую адзяваць час уже. Час, дак час. Чарнушка ледзь не ўздыхнуў. Час. Мачыха яшчэ наблізілася, яшчэ прыцішыла голас. А сам што надзенеш? Што е, тое і надзену. Буў жа учора ў нечым. Быў у дзіравых штанах, латка на латцы. З латкамі дак з латкамі. Вялікая бяда. Не жаніх грэць яго. Не жаніх, то не жаніх. Дык нявеста дзіця тваё. Нявесцін бацько. Не чужы. Кеба бы як можна, кеб так старцам к жаніху выйсці. Учора то ще нічога свае былі. Галякі такія ж сказаць. А тут сойдуцца са ўсяго свету. Да і жаніх які, багацей першы. Багацей, багацей. А што ён чужы, не знае, сколькі ў мяне капіталу. І то яшчэ дзякуй няхай, што ўгашчэнне сабраў. Мачыха нецярпліва, коса павяла позіркам. Ніхто чужы, здаецца, не слухае іх гаворкі, а ўсё-ткі зашаптала цішэй. Асцярога ніколі не лішняе. Угашчэнне угашчэннем, а толькі вочы не зальеш. Усё разгледзяць, да і абгавораць. Адзецца трэба, кеб не сорам перад глушакамі стаць. І сядзець жа разам з імі прыйдзецца. Я да кухімы пазычу. У яе кохтае сіняя, з палярынай. Мачыха сабралася выходзіць. А ты б к грыбку збегаў, пакуль суд ды право.
Штаны ў яго дабрэнныя, са службы, которые прынёс. Мне і ў сваіх непагано. А каму не падабаюцца, няхай не глядзіць. Табе то можа, непагано. Дак дачцэ як? Мачыха кінула позірк на Ганну, якая падышла паслухаць бацькоў. Думала, Ганна падтрымае, але тая хоць бы слова. Мне як? Перад людскімі вачыма. Глядзець будуць. Усё разгледзяць, што было і чаго не было, абы даў прычэпку, абсмяюць. Голае цела, маўляў, латкамі прыкрыў, а таксама к багатым лезе, маўляў. Няхай смяецца, каму хочацца, а мне ўсё адно. От бо розум, як дзіця! Страціла рэштку цярплівасці, ускіпела мачыха. Дзіця і тое даўмела б. Знаеш што? Ускіпеў і бацька. Ён загаварыў ужо так, што жанкі і дзяўчаты прыціхлі. Сталі здзіўлена слухаць. Хочаш да Хімы ісці? Дак ідзі, а мяне не чапай. І так чорт душу скрабе. Не да штаноў паганых, кеб яны згарэлі. Тут на душы такое, а яна грэць ёй штаны, латкі. Ідзі, калі хочаш. Мачыха азірнулася, перахапіла позіркі жанок, сказала Цімоху як можна мірна. Мне што? Я ж аб табе, каб табе лепей. А не хочаш, не трэба. Яна стукнула дзвярыма. Бацька ад душы плюнуў. Зрабіў выгляд, што шукае штосьці на чорным, чыста вышкрабаным, вымытым падаконніку ля палацяў, сказаў Ганне, як бы апраўдваючыся. У грыбка возьмі. Бы на чужыне, бы ніхто не знае, якія штаны ў мяне, якія ў грыбка. Тыя штаны ўжо хто не насіў, мо паўсотні вяселляў справілі. Ледзь не всякі жаніх у грыбковых штанах. Ён пакруціў у руках свае святочныя штаны. Якія є, такія є. Затое не чужыя. Ганна, задуменная, сур'ёзная, адгукнулася. Дзірка ў іх на латцы, на каленях. Дайце зашыю. Ты б сказала, кеб самую сабіралі. От прыехаць могуць. Управлюся. Яна ўзяла штаны, прысела на высокіх палацях, засланых новаю коўдрай, пад якой было ўсякага рыззя, пачала звыкла завіхацца з іголкай. Штаны былі не то шэрыя, не то жоўтыя. Іх хацелі неяк паднавіць, пафарбавалі, але фарба аказалася з фокусамі. Узялася няроўна, а лапіны вымалявала зусім інакш, пад спелую цыбулю. Але Чарнушка як бы і не бачыў гэтага знаку сваёй беднасці. З сумам, з замілаваннем глядзеў на дачку, на яе рукі, на чорныя валасы, смуглявы лоб. Калі Ганна падала яму штаны, ён пачуў, як збіраюцца недарэчныя слёзы. Ледзь стрымаўся. Ну от, перахаджу неяк у сваіх. Мачыха вярнулася ад суседкі радая, з кофтай. Але як толькі ўбачыла Чарнушку, пакрыўджана нахмурылася, адвярнулася, мабыць, не збіралася дараваць спрэчкі. Бацька таксама, было відаць, не збіраўся вінаваціцца. Матко, маладую час убіраць. Сказала старая Аўдоля, што корпалася пры печы. Знаю сама, што пара. Мачыха, не гледзячы на чалавека, паклала кофту на палаці, загадала Ганне садзіцца на ўслон. Усе, хто быў у хаце, жанкі, дзяўчаты, абкружылі Ганну. Адны, каб памагчы мачысе, другія дружкі, каб зрабіць тое, што належыць ім, выбраным за дружак. Трэція, каб проста паглядзець. Такая падзея ж. Чарнушка квола хіснуўся, падаўся к дзвярам. Заўважыў на печы Хведьку, які таксама прыціх, навастрыўся вочкамі, хмурна кіўнуў галавою. Злазь. Узяўшы малога за руку, бацька
рвануў клямку і знік у сенцах. Ён выйшаў на ганак. Коні былі ўжо запрэжаны, мокры ветер варушыў каснікі на вуздечках на дузе. Чарнушка пастаяў разгублена, трымаючы ў руцэ забытыя штаны, патупаў назад у сенцы. У сенцах ён памыўся, перайшоў у каморку, памазаў лоем валасы, каб ляжалі, пераадзеўся ў картовыя з цыбулькавымі лапінамі штаны, раптам без сіл апусціўся на кубел. Невядома, колькі сядзеў бы так ён, калі б Хведьку не надакучыла гэта і малы не шмаргануў яго за рукаў. Чарнушка зварухнуўся. Калі ён зноў ступіў у хату, Ганна ўжо стаяла заплеценая, у новай атласнай кофтатцы, у чырвоным з зялёнымі клетачкамі андараку, у чырвоных матчынах чаравіках паўботиках. Чарнушка глянуў, вянок на Ганне, вэлюм спадае дадолу, лёгкі, нібы не важыць нічога. Над белай атласнай кофтачкай у вэлюме так добра, прыгожа віднеецца смуглявасць яе твару, дужкі броваў, вільготныя, як спелыя вішні ранкам, вочы. І ўся яна, як вішня, як кветка з вішні, падумаў Чарнушка, чуючы, што душу сціснула вялікая журба. Вянок, вэлюм. Убачыўшы іх, ён, як ніколі яшчэ, пачуў бяду. Не, ён не толькі пачуў, ён, здалося, убачыў гэтую бяду. У вянку, у вэлюме, грозную, страшную. У яго зноў аслабелі ногі, рукі так, што ледзь хапіла сілы, каб падняць руку, сцерці з вачэй штосьці мокрае, туманлівае. Ён адразу адарваў позірк ад Ганны, стаў тупаць па хаце, абы тупаць, абы не думаць, не глядзець на дачку ў вянку, у вэлюме. Усё, што ён бачыў, што чуў, дзіўна адгукалася ў ім журбою. Некалькі разоў убягалі ў хату дзяўчаты, аб'яўлялі «едуць». Пачыналася мітусня, трывога, і журба ў ім пякла мацней. Потым аказвалася, што трывога дачасная, усе прыціхалі, але сум яго не прападаў. Дзяўчаты і жанкі спакойна гаманілі, спявалі, нудзіліся, а яго журба ўсё тачыла і тачыла. Нават тое, як спакойна сядзела, чакала свайго дачка, таксама вярэдзіла яго душу. Яна была такая ціхая, якой бацька і не помніў ніколі, слова, здаецца, не прамовіла. Вакол яе перакідваліся смешкамі, прыслухоўваліся нецярпліва, толькі яна адна была маўклівая, ціхая, гарэзніца, нецярпліўка заўсёды. Нішто не змянілася ў ёй, і калі пачулася музыка. Спачатку толькі буханне барабана, бух, бух, бух. Потым урачыстыя, з жаласным хліпаннем пералівы гармоніка, пісклявы, прарэзлівы візг дудкі. Музыкі хутка набліжаліся, дудка і гармонік чуліся ўсё лепш і лепш. Адна з Ганніных дружак, гарэзная, вяртлявая Маруся, ускочыла, прыслухалася са страхам, абвяла вачыма дзяўчат, крыкнула: Дружыно! Это ж чужыя якіясьці пад'язджаюць. Маладую нашу Ганулечку, мабыць, адабраць хочуць. Яна грозна нахмурылася, кінулася к дзвярам. Не аддадзім яе. Не аддадзім, выручым. Прагонім, калі што якое. Ці няхай па-добраму. Выкупяць няхай. Усе, хто быў у хаце, акрамя Ганны, з вясёлым шумам
крыкамі высыпалі на ганак на двор. Чарнушка зірнуў на Ганну. Толькі яна не ажыла. Уздыхнуў, ціха выйшаў за ўсімі. Глава 2. Музыка на вуліцы перад самай хатай сціхла, і Ганне стаў чуваць гоман многіх галасоў, воклічы, нейкія каманды. Спрэчкі, рогат барацьбы. Не пушчаюць. Выкупу дабіваюцца, прайшло ў яе галаве. Багато народу, пэўна, падумала яна, як думаюць аб нечым далёкім, чужым. Увесь гэты гоман, спрэчкі, смешкі гэтыя, што прабіваліся з вуліцы, з двара, даходзілі да яе як у сне, як бы зусім і не датычыліся яе. Яна сама была як у сне, жыла неперажытым. Гэта пачалося учора, калі сышліся госці. Пілі, ели, гаманілі. Яна таксама піла. Піла не таму, што хацела, а таму, што не піць гарэлку маладой нядобра. Есці яна зусім не магла. Пасля таго здавалася бясконцага гатавання, ад якога і цяпер балелі рукі і было моташна, на яду і глядзець не хацелася. Чаго ты, Гануля, не ясі нічога? Падыходзіў бацька, які паглядваў на яе пільна, журботна. З'ела б чаго, а, дочачку? Подъела уже. Не хочется. Пирога б узяла. Ці халадцу. Я хіба коржика возьму. Еш, бо так скора сп'янішся. Яна і праўда хутка сп'янела. У галаве шумела, перад вачыма ўсё гайдалася, плыло, міскі, пляшкі, мачыха, людзі. І ад гэтага мацнела дзіўнае адчуванне, што ўвесь гэты тлум, гэтая п'яная вячэра, усё гэта не для яе, далёкае і чужое ёй, чужое свята, чужое вяселле. Калі госці разышліся, ёй сп'янелай ледзь хапіла сілы, каб раздзецца, залезці пад коўдру, але сон доўга не ішоў. У галаве кружылася, блыталася гамонка, песні, твары. Зыбаўся, плыў кудысьці ложак. Было вельмі млосна ў грудзях, і здавалася, гэта ніколі не скончыцца. Заснуць. Заснуць бы як-небудзь, не чуць, не бачыць, забыць усё. Сон быў такі, што і ў ім штосьці доўга блыталася, перамешвалася, плыло. Раптам яна закрычала са стогнам, прачнулася зусім, мокрая ад поту, поўная гідоты і страху. Рукі яе, усё цела было нацята, дрыжала. Што ты? Што з табой? Трывожна запытала мачыха. Нічога. Сон прысніўся. Перахрысціся. Спі. За акном цірусіў дождж, было чорна і ціха, як у магіле. Лежачы, спакваля спакайнеючы, яна паспрабавала было ўспомніць, што снілася, але не змагла. Згадваліся толькі абрыўкі. Луг заліты сонцам, Васіль косіць, капа сена і неспадзеўкі абруч гадзюкі на назе. Дурман ад гэтага сну не выходзіў увесь ранак. Жыў і цяпер. Што ён значыць, гэты сон? Аб чым кажа, што прадвяшчае? Яна чула ўтому ва ўсім целе, як пасля цяжкой працы. Балела галава, і як шчасця хацелася цішыні, спакою, адзіноты. Але на ганак у хату ішоў гоман, людзі, многа людзей.
Нібы ў сне, нібы чужога убачыла яна Яўхіма, які пад віск і грукат музык, што зайгралі марш на двары, уварваўся ў хату з Ларывонам, з Сарокай, з цэлай хэўрай прыяцеляў сваіх, такі ж, як яны, шумлівы, рухавы, вясёлы. Ён быў у новым касцюме, у скураных блішчастых галіфе, у блішчастых ботах, сам увесь блішчасты. Твар ільсніўся чырвона, як памазаны салам. Нават вочы былі быццам памазаныя, блішчалі масляніста, радасна. Шапачка з шырокім блішчастым казырком зухавата з'ехала на самае вуха. І ўвесь ён кідаўся ў вочы незвычайнай зухаватасцю. Не было відаць і знаку таго, што ён не спаў ноч, гуляў, піў. Набраліся ўжо і сягоння, апахмяліліся. Прайшло ў Ганнінай галаве. «Памагай Богу хату!» — голасна сказаў Яўхім, зірнуў вясёлымі масляністымі вочкамі на Ганну. Дзякуем! Дзякуем на добрым слове! Выбегла наперад яму мачыха. Ганна ўбачыла, яна, як дзіця, прыціскала да грудзей новыя боты. Напэўна, Яўхімаў падарунак. А залаціў ты мяне! Аж заспявала яна. Век пакуль буду, Бога маліць-му за твою ласку. Усе навокал шумелі, зайздросцілі мачысе. Гэта дык падарунак, багацце цэлае. Вось жа шчасце ўвалілася ў рукі Цімашыся. Ето, кеб не гразко і не холадно хадзіць было к свайму зяцю. Яўхім так гаварыў, так глядзеў на ўсіх, што Ганне падумалася. Лічыць, ён тут самы жаданы, самы важны гаспадар і Бог. От няхай табе, Яўхімко! Не магла супакоіцца мачыха. Што ты хочаш, няхай усё будзе за тваю такую дабрату. Яна паглядзела на боты, жаласна скрывілася, засмаркалася і раптам полезла к Яўхіму цалавацца. Кеб табе ўсяго было добрага вазамі, кеб удача вялася, не пераводзілася. Калі Яўхіма павялі да покуту, яна бегла побач. От тут, Яўхімко, зятёк ты мой залаты, тут тваё мясцечко, а тут буяры твае. Яўхім сеў за стол, скамандаваў. «Буяры, гусары! Наша пазіцыя, кажуць, тут! Садзіся!» Ганну з дружкамі пасадзілі за другі стол. Як толькі паселі, барадаты Пракоп наліў чарку гарэлкі, і за сталамі, і не толькі за сталамі, у парозе, каля печы, дзе тоўпіліся цікаўныя, нават за шыбамі, да якіх плюшчыліся твары, ураз прыціхлі. Усе ведалі. Зараз будзе неабыякое відовішча. На талерку пастаў! Пачулі ўсе ў хаце сарочын шэпт. Сарока шмарганула свата за рукаў. Не трашчы, сам знаю. Вырваў ад яе рукаў, аб'явіў у голас Пракоп. Сарока закапыліла губы, пакрыўджаная, злосная. Пракоп жа паставіў чарку на талерку і няўклюдна, з важным выглядам паднёс да Ганны. Чуючы на сабе позіркі многіх людзей, Ганна, як у даўно завучанай ролі, паклала на чарку хустачку. Усе, хто сядзеў за сталамі, стаяў у парозе і за вокнамі, добра ведалі, што і як павінна быць далей, але сачылі з пільнай увагай. Жыццё ў людзей было не надта багатае на падзеі, на ўцехі. Усе нязводна глядзелі, як Яўхім узяў хустачку, як выняў з пінжака, паклаў на талерку грошы. «Цэлыя 3 рублі!» Заварушыліся, зашапталіся многія.
Ледзь не ўсіх здзівіла, што Ганна ўзяла такія грошы абыякава, быццам гэта былі не 3 рублі, а нішто. Бач ты, ганарыстая качка, шчэ і не пажаніліся, а ўжо як багачка, асудзіла маладую сарока. Сарока сачыла за ўсім не так, як іншыя. Яна цікавала, нецярпліва прагнула. Вось-вось прыйдзе момант, калі яна пакажа сябе. Але недарэка Пракоп і Ганна, быццам назло ёй, рабілі ўсё як трэба. Узяўшы грошы, маладая ўзяла потым і чарку і выпіла. Як толькі выпіла чарку гарэлкі Ганніна дружка Маруся, мачыха выштурхнула наперад к сталам разгубленага, напалоханага Хведьку, які, апынуўшыся перад людскімі позіркамі, стаў дзікавата азірацца, яўна хацеў шмыгануць у сенцы. Столькі казала, вучыла маці, што трэба рабіць, як прыйдзе яго пара, а выйшаў, ураз забыў усё. Ходи ко мне, Пазвала яго Ганна. возьми за руку. Ідзі, ідзі, не бойся, браток. Падскочыла да Хведькі сарока. Вядзі к сталу маладога, кеп даў залатога. Хведька азірнуўся на сенцы, падумаў трохі, неахвотна паслухаўся, узяў руку, якую падала Ганна. Глянуў, куды ж весці. Туды, да сватоў. Шапнула браціку Ганна, пайшла к Пракопу і сароцы, якая ўжо важна сядзела за сталом. Скажы, кеп заплацілі за маладую. Не ўтрывала, памагла маці. Хведька выціснуў. Заплатите за молодую! Страшны, як лясун Пракоп, паклаў яму ў далоньку вялікі важкі кружок. Гэта быў пятак. Хведька зацікавіўся, паднёс далоньку з кружком да твару, не адразу і заўважыў, што на яго забыліся. А калі заўважыў, як птушка, перад якой адчынілі дзверы, нырнуў у сенцы. Пасля таго, як бацька і мачыха блаславілі маладых на вянчанне, пад візг дудкі, плач гармоніка і буханне бубна, Ганна і Яўхім выйшлі на двор. Ганне кінуліся ў вочы музыкі ў лапцях, аблепленыя гразёю да кален. Было, як і раней, ветрана, хмарна, нібы збіраўся дождж. Трэба ж, столькі гразі нарабіла. Сказаў бацька і заспяшаўся к коням. Бліжэй падгані, к самаму ганку. Крыкнуў ён хлопцу, які трымаў лейцы. Ладаваліся ў царкву 3 вазамі. На першым Ганна з дружкамі, на другім Яўхім з братам Сцяпанам і дружынай, на апошнім Пракоп і сарока. Трэба было выпраўляцца ўжо, а працэсія не краналася. Музыкі, якім трэба было ісці за сяло пешкі і перад вазамі, азіраліся на вазы, тапталіся. Цераз некалькі крокаў холадна паблісквала лужына, па калена, не менш. Чаго сталі? Весела крыкнуў Яўхім. Не бойцеся, не патонеце! Ён зарагатаў. Пад гэты рогат музыкі асмялелі, зайгралі марш і, хоць без ахвоты, але і без скаргі, пацягнуліся к лужыне. Абавязак ёсць абавязак. Добра, што хата была край сяла. Вуліца, дзякуй Богу, нарэшце скончылася. За сялом неўзабаве дарога пайшла не такая гразкая, цвярдзейшая. І да таго ж тут музыкам, па закону, можна было ўжо сесці на воз. Яны з радасцю і палезлі да сватоў. Цяпер, як і трэба, паехалі наўскач з галёканнем, са звонам, аж гразь ляцела з-пад капытоў, з-пад калёс. Імчалі нядоўга. За цагельняй прыцішылі коней, з'ехалі на грэблю. Хоць было гразка, вазы спачатку ішлі цвёрда, лёгка, адно падрыгвалі дробна. Што б там ні казалі, добрую грэблю намасцілі.
Шкода толькі не дарабілі. Ну, помагай Бог! Крыкнуў Яўхім, калі першы Ганнін воз, хістаючыся на нявідным ламаччы, уехаў у балотную гушчу. Але Бог не хацеў памагаць. Неўзабаве штосьці пад возам хруснула, і ён асеў так, што дружкі з крыкам паўскоквалі. Гразь была пад самымі драбінкамі. Вось-вось на сена, на сядзенне ўспаўзе, і да ўсяго коні сталі. Як не гразіўся, не сцябаў іх скураной пугай паганяты, як не пяліся яны, ашалела водзячы вачыма, воз не кранаўся. Эй, чаго там? Расселіся! Крыкнуў дружкам Яўхім, рагочучы. Скакайте на землю! Помагайте! Сам соскочыў бы, такі добры. Адгукнулася за дружак Ганна. Мне? Не можна! Я малады! О, ты пасабіў бы, маладой сваёй. Яўхім раптам весела ўстаў, выпрастаўся. Е то праўда! Маладой пасабіць трэба! Праўду сказала! Ён, як быў у паддзёўцы, у наваксаваных хромавых ботах, скочыў у гразь. Грузнучы ледзь не да пояса, перавальваючыся, з гарэзнай усмешкай рушыў да Ганны. Маладую трэба выручыць з бяды! Ускочыў у гразь ён, адчувала Ганна таксама з форсу. Няхай, маўляў, глядзяць, бачаць усе, які ён, і ўсё ж учынак гэты, смеласць яго, адданасць узварухнулі, усцешылі. За Яўхімам улезлі ў гразь Сцяпан і яшчэ двое. А ну, взялі! Загадаў Яўхім паганятаму, таварышам сваім. Ён паспрабаваў падняць воз ззаду, штурхнуць наперад. Узялі? Раз, два! Ганна ўбачыла блізка закаханы гарачы позірк яго, зірнула мякка, удзячна. Ён рабіў гэта для яе. Ён і не такое гатоў быў зрабіць для яе, абы толькі было трэба, як бы пабачыла Ганна. Форс яго толькі для віду, для другіх дробязь. Воз нехаця вылез з ямы, асеў у другую, нахіліўшыся так, што, здавалася, траха не перакуліўся, вылез з гэтай і з трэцяй. І ўвесь час, пакуль не кончыліся гэтыя ямы, Яўхім ішоў услед, памагаў. Цягнуліся па грэблі доўга, хоць алешніцкія хаты на нізкім чорным пагорку за хмызняком былі, здаецца, рукой падаць. Халодная ліпкая твань абапал грэблі, голая панурая шчэць хмызняку быццам трымалі пры сабе, не хацелі пускаць, адступалі марудна, неахвотна. Калі выпаўзлі на сухое, спыніліся, пасаскоквалі з вазоў. Жмутамі сена, што выцягвалі з-за драбінак, сціралі гразь з конскіх жыватоў і ног, з калёс, чысціліся, прыбіраліся самі. Яўхімавы хлопцы, хто сам не вельмі вырабіўся ў твані, з рогатам завіхаліся каля Яўхіма, здымалі боты, выкручвалі анучы, абціралі штаны. «От дак жаніх!» — чулася адтуль іржанне. «Самой Захарысе ў пару, і тая спужалася б!» Ганне таксама было клопату. Хоць пераседзела грэблю на возе, фарбаваную світку і андарак гразь пабіла, нібы шротам. Я то ж трэба, чтоб так разліло. Здзіўлялася сарока. То мароз снег, то гразі па вушы, траха не патапіліся душы. У сяло ўехалі, як і трэба ўязджаць у сяло маладым. Важна, урачыста. Яўхім наказаў каціць так, каб зналі нашых. Музыкі, якія зноў мясілі наперадзе ў лапцях, як толькі падышлі да першых хат, далі такога зыку, грукату.
што алешнікаўцы, хто ў чым быў, у момант высыпалі на вуліцу, як на пажар. Старыя, малыя, тулячыся каля платоў і варот, разглядвалі працэсію, гаварылі штосьці адзін аднаму. Найбольш гаварылі, мусіць, аб ёй, і Ганна чула сябе няёмка, як у куранях, калі гулялі змовіны. Зноў былі ў душы сорам, вінаватасць, нядобрая няясная трывога. Недалёка за паваротам завіднеўся пад бляшаным дахам папоўскі дом, за якім трохі ў баку за хатамі, ускрай поля, забялела сценамі, зазелянела купаламі і паддашкамі, акружаная частаколам і голымі бярозамі царква. Чым бліжэй пад'язджала Ганна вуліцай, прысадамі да гэтай царквы, тым трывожней, цяжэй станавілася ў яе на душы. Перад царкоўнай агароджай коней спынілі, і маладыя і ўсё іх акружэнне пайшлі к царкве па ўтаптанай дарожцы пешкі. Калі Ганна ступіла за агароджу, трывогу яе раптам, як увечар пасля змовін, пранізала пякучае джала шкадавання аб тым добрым, дарагім, якое яшчэ нядаўна не толькі не берагла, але і не заўважала, і якое заўважыла, пачула так позна, перад тым, як страціць. Ступіўшы на ганак, яна мімаволі прыпынілася, так захацелася стаць, пачакаць, адцягнуць тое, што павінна было зараз адбыцца, павінна было палажыць мяжу між ёй і ўсім мінулым, неперажытым яшчэ, дарагім, так хутка і назаўсёды. Але ні стаяць, ні чакаць нельга было. Ззаду, збоку тоўпіліся людзі, дружкі яе, Яўхім, дружына яго, Сарока, Пракоп, алешнікаўцы. Яе, нібы вада дрэва, несла гэта людская плынь у пройму дзвярэй. Проста перад ёю, пабліскваючы пазалотай, чырвона свяціліся алтар, абразы, лампады. Ганна ўбачыла бляск рызы і перавяла позірк на бацюшка ў твар. Стары глядзеў насустрач, здалося, пранізліва, строга. Быццам бачыў, ведаў усё. Што ж я? Грэх жа, грэх, Божа мой! Апомнілася, схамянулася Ганна і вінавата хутчэй пайшла к бляску рызы, к строгаму позірку. Цяпер яна ўся поўнілася паслухмянасцю і пакорай, той пакорай, якая брала яе ў сваю ўладу тут заўсёды з тых даўніх часоў, калі ўпершыню прывяла яе сюды маленькую, палахлівую, нябожчыца маці. Паслухмянасць, страх, пакора, што перад гэтым бляскам і таямнічасцю ўвайшлі ў яе ў той дзень, так і засталіся ў Ганне на ўсе гады. Няхай не такія моцныя, як у маленстве, але ўсё ж жывыя, неадступныя. Са звыклай тут паслухмянасцю рабіла яна ўсё, што трэба было. Чула, ловячы кожнае слова рудога алешніцкага старасты і бацюшкі, сачыла без думак, як увішная Сарока з Пракопам рассцілаюць скрутак палатна на падлозе, кладуць на яго два пятакі. Па знаку рудога алешнікаўца пакорліва стала побач з Яўхімам правай нагой на манету, зняла свой перстень. Бацюшка, на твары якога ад варушэння святла маршчыны то амаль знікалі, то вырэзваліся крывымі, глыбокімі раўчачкамі, даў ёй запаленую свечку, якая мігала і чадзела, і Ганна стаяла, як скамянелая, пакуль ён перад Богам і святымі, што блішчалі, сачылі адусюль, надзяваў Яўхімаў перстень ёй на палец, а яе перстень Яўхіму. З усяго, што было тут, гэты момант здаўся ёй як самы важны.
Яўхімаў перстень, які яна добра чула на пальцы, быў як знак, што паказваў яе новае становішча. От і ўсё. Уже чалавек мой, а я жонка яго, ясна прайшло ў яе галаве. Гэтая думка цяпер не выклікала ўжо ні трывогі, ні шкадавання. Ганна пачула нават дзіўную палёгку. Столькі думала, трывожылася, а яно вось прыйшло, адбылося. І ўсё стала на сваё месца. Адбылося, як у людзей, па-божаму, і думаць няма чаго. З гэтай палёгкай, бяздумная, спусцелая, ехала яна, прабівалася цераз грэблю назад, аж пакуль пад віск і буханне марша не сышла каля сваёй хаты, перад якой ужо стаяў на двары стол. Калі яна ішла побач з Яўхімам між натоўпу, які ціснуўся, варушыўся абапал, позірк яе неспадзеўкі наткнуўся на Володьку, Васілёвага брата, які глядзеў на яе, здалося, нядобра, бязлітасна. Яна на міг зірнула на яго з увагай, убачыла, што ён проста зніякавеў, аказаўшыся перад людзьмі, таму і глядзіць з-пад ілба. І ў той жа момант пачула, як няпрошаныя, кінутыя ў царкве шкадаванне, трывога зноў упаўзлі ў душу. Дружкі быццам зразумелі гэта, быццам заглушыць трывогу яе хацелі. Заспявалі ахвотна, голасна. Выходь, матко, свячами, познай дитятко меж нами. Мы твое дитятко звянчали, а теперь выходь, матухно, против нас. Ды витай кубочкам усіх нас, ды пытай доночку, где була. У Божьем доме не твоя, Господу Богу присягла, Яўхіму рученьку отдала. Ганна спачатку амаль не чула, што спявалі дружкі. Дайшло толькі апошняе. Господу Богу прысягла, Яўхіму рученьку аддала. Дайшло, адазвалася такой скрухай, што ў горле зашчымела. Яўхіму рученьку отдала. Глава 3. Калі маладыя з дружкамі, са сватамі, са сваякамі ўціснуліся ў хатнія дзверы, мачыха забегала, залямантавала. Молодые наши, женишок наш дорогий, сваточки-гостечки, сядайте, воспытайте, чего Бог прислал, чего з его милостью придбали, и посядеть разом, почастовать с такой радости. Сядайте. Ціха сказаў і Ганнін бацька. А чаго ж? І сядзем. Весела абвясціў Яўхім. Мы не ганарлівыя. Можна сказаць, для етаго і прыехалі. Іх пасадзілі разам, Яўхіма і Ганну, на покуце. Госці яшчэ доўга тоўпіліся ля лавак, залазілі за сталы адзін за адным, рассаджваліся. Плёўся жвавы, радасны гоман са смехам. Чулася, быў у хаце той настрой, які звычайна прыходзіць перад гульбою, гарэлкай, добрай ядою. Мачыха, гаманлівая, памаладзелая, прыгорблены задуменны бацька пайшлі з бутэлькамі паўз сталы, пачалі наліваць карцы, шклянкі, пазычаныя аж у Міхалеве далікатныя чаркі. «Чтоб шчасце маладым было», сказаў Пракоп і грозна ўзняў карэц к
чорнай барадзе. Кеп пілася і елася, кеп было ўсяго, чаго хацелася. Яўхім выпіў зразу, перакуліў карэц, няхай бачаць да дна. Ганна ж, як бы штосьці перахапіла горла, ледзь прыгубіла. Усё трэба да канца? Першы заўважыў, крыкнуў Яўхім. Усе ўраз зашумелі, падтрымалі яго. Да канца! Усё! І прыйшлося паслухацца, перасіліць сябе. Потым ускочыла сарока, паспытала нібы гарэлку, скрывілася, як ад палыну, стараючыся перакрычаць усіх, заявіла, што піць не можа, бо гарэлка горкая, і людзі, душачыся ядою, заверашчалі, загулі. Горкая! Горко! Яўхім зухавата ўскочыў, пацягнуў Ганну. Яна ўбачыла перад сабой зноў пачырванелы задаволены твар, зноў нібы падмазаныя маслам гарэзныя вочы. На плячах яе быў моцны, упэўнены поціск далоні. Калі апусцілася на лаўку, пачула, што ў галаве пачынае шумець. Але закусваць не стала, не хацелася. Стомленымі вішнёвымі вачыма паглядвала на гасцей, не магла адагнаць зноў адчування, быццам бачыць усё ў сне. Людзі за сталамі пілі, елі, як згаладалыя ў полі, чамусьці амаль не гаманілі, а крычалі, аж дрыжалі шыбы. Яўхімку, зятёк мой даражэнькі! Завіхалася каля маладога мачыха. Пі, закусвай, чым Бог паслаў, не грэбуй, Яўхімку, калі што якое ненарокам. Чым багаты, тым і рады, са ўсёй душы стараліся, кеб усё добра было, кеб не горы, як у другіх людзей. І вы, госцічкі, дружына, кумпанія ўся, піце і закусвайце, чаго каму хочацца. А мы п'ём і закусваем. Акідваў вачыма дружыну Яўхім. Мы эту работу любим. Нам абы поболей такой работы. Яго прыяцелі дружна ржалі. Толькі от маладая чагосьці не есть, не п'е. Схіліўся Яўхім да Ганны. І так уже ў галаве шуміць, як у дождж. Сказала, апраўдваючыся Ганна. Бацька ўчуў, заступіўся. Не воліць не трэба. Кожны сам знае, сколькі каму выпіць. Сколькі хто можа, няхай столькі і п'е. Ён паспрабаваў адвесці гаворку ад Ганны, сказаў да яўхімавых хлопцаў. Каторыя могуць, няхай п'юць, не баяцца. Гарэлка, сказаць, не куплёная, грошай не пераводзіў, сам у кустах нацадзіў. А едкая, ядры яе, пячэ горай за агонь. Ету не тое, што фабрычная, пахваліў Ганнінага бацьку Ларывон. А закуска ще лепей. Падтрымала гаспадароў, помнячы пра свой абавязак дружка Маруся. Такое ўсё смачнае, і смажэнне, і пячэнне. Дзяўчаты, жанкі дружна заківалі галовамі, сталі хваліць яду, мачыху, Ганну, бацьку, хваліць усё, што падабалася і што не падабалася. Ганна слухала гэта без уцехі. Ведала, хваляць больш таму, што так трэба ў гасцях. Ды і чаго дзівіцца? Многім перабіраць вельмі не было ад чаго. Дома картопля з расолам за шчасце. Людзі п'янелі, і крык за сталом усё мацнеў. Мачыха ўжо не паглядвала з непакоем на сталы, на гасцей, не гадала, хопіць ці не хопіць, хадзіла няроўна, піла і ела з усімі, падавала, што толькі было. Ганна бачыла, як яна падыходзіла то да адной, то да другой, прыўзнімала доўгі андарак, паказвала яўхімавы боты, якія былі ўжо на яе нагах. Самы раз, як на мяне шыты. Хвалілася яна Марусі.
А шкура памацай. Прасіла яна, і калі Маруся мацала халяву бота, гаварыла радая. Шкура цупкая, вырабленая, а падошвы, як залезныя, на ўвесь век хопіць, хоць кожны дзень на сеня зносіш. Але гэтага было мала. Шчасце яе павінны былі бачыць усе. Выйшла на сярэдзіну хаты. Глядзіце, глядзіце, які падарк зрабіў мне Яўхімко. Яна павяла вачыма, поўнымі шчасця і слёз, у бок Яўхіма. Зять мой, залатая душа! Бацька ўзяў яе за руку, хацеў адвесці ў куток далей ад бяды, але яна не паслухалася, адхінулася ад яго, павярнулася кругом, каб бачылі з усіх бакоў, якія боты. От прыдбала зятька! У шуме і гомане гасцей мачыха, размазваючы па твары слёзы шчасця, пайшла да Яўхіма, абняла. А залаціў ты цешчу сваю! Яўхімко, век не забуду! Такія чобаты! Насіце на здароўе, мамо! Голасна і таксама задаволена сказаў Яўхім. А парвяце, новыя падару. Насіце, не шкадуйце. Ён быў сп'янелы, але трымаўся яшчэ моцна. Між усіх, хто сядзеў поблізу, ён, здаецца, і піў, і галёкаў найбольш. Ён і тут чуў сябе самым важным, самым дужым, як бы хваліўся тым, што піць і крычаць можа без канца. Калі сталі сварыцца прыпеўкамі сваты і дружкі, Ганна неспадзеўкі зноў убачыла Васілёвага браціка. Ён, аказваецца, быў ужо ў хаце, сядзеў з Хведькам на прыпечку і глядзеў і слухаў. Зноў здалося Ганне хмурна, не па-дзіцячы сур'ёзна. Ён, мусіць, адзін не рагатаў, чуючы, як дружкі на чале з задзірыстай звонкай Марусей пілі, здзекаваліся са сватоў. Наш сваток не ўмее ля стала стаяці, дай з дружкамі размаўляці. Ідзі ў места ды купі сабе мыла, чтоб жонка любіла, чтоб дзеці пазналі, дай бацькам назвалі. Ганна сачыла за малым з вінаватасцю і пяшчотай, глушыла ў сабе жаданне падысці да яго, пачаставаць, пагладзіць галоўку, сказаць што-небудзь добрае, ласкавае. Як не туманіла галаву сп'янеласць, помніла, усе ведаюць, што было ў яе з Васілём. І пяшчоты з яго брацікам асудзяць. І ўсё ж жаданне падысці да малога не адступала, не хацела слухацца развагі. Сп'янелай ёй так цяжка, проста немагчыма было адагнаць раптоўную спакусу. Пайду бы да Хведькі. Скажу што-небудзь Хведьку, а тады яму, бы ненарокам. Яна ўзнялася, пастаяла трохі каля печы, прытуліўшыся спінай к пабеленай сценцы. Стаяць было нялёгка, падлога хадзіла, як плыт на вадзе. Цяпер спявалі, кпілі з дружак сваты, на яе Ганну не глядзеў ніхто. Як яе і не было тут, як і не яе вяселле. І праўда, можа, не яе, сон толькі. Глупства якое, чаго толькі не прычаўпецца з п'яну. Не сон, не сон, прапіваюць яе, некаго другога, прапілі ўжо. Але, думаючы гэта, яна цяпер не трывожылася, не шкадавала ні аб чым. Усё было абыякавае. Хацелася толькі аднаго — падысці да Володькі, дзіўнага, сур'ёзнага малога, якога раней нібы і не заўважала. Яна знайшла ў печцы некалькі коржыкаў, усхвалявана падала малому. На, возьми, паспытай.
Ён не адразу ўзяў. Хвіліну як бы думаў, браць ці не браць. Белыя, марымонскія. Ганна не ўтрывала, пяшчотна правяла далонню па яго галаве. О ты, беленькі мой. Наказала абодвум. Глядзіце ж. Жывіце добра, дружненько. Ледзь толькі сваты і дружкі перасталі спяваць, за сталамі зрабілася вельмі сумна. Усё было з'едзена, гарэлкі не налівалі. Як не пяліся, не хапіло, прайшло ў Ганнінай галаве. Мабыць, каб не даваць у ганьбу гаспадароў і не марнаваць людзей за сталамі, здагадлівыя сваты абвясцілі, што пара дзяліць каравай, але раптам заўважылі. Прапаў дзесьці Ганнін бацька. Мачыха неўзабаве вярнулася, хмурная, злосная, засіпела ціха Ганне. Сорам які! На ўсё сяло! П'яны, як Міця! Яна чамусьці скрывілася ад плачу. За ўсю маю ласку! За ўсё! Дзячу! Дзе ён? Абарвала яе хліпанне Ганна. За прыгрэбнікам! На калодзе! На дварэ было сыра, холадна і так цёмна, што, каб не цьмяны водбліск ад святла з вокон, не пабачыла бы Ганка. Ганна пастаяла трохі, чуючы, як ад свежага ветру яснее галава, дужэе цела. Стараючыся не паслізнуцца, падалася цераз жоўтыя палосы ў цемру. Бацька, ледзь відны, нават не варухнуўся, калі падышла. Быццам драмаў. Тато, вам пагано? Схілілася яна над чарнушкам. А, Гануля. Бацька пашукаў яе руку, лагодна ўзяў у сваю. Ён азірнуўся. А этой гадюкі няма? Ганна здагадалася, пра каго ён пытае, сказала, супакойваючы. Няма нікого. Пайшлі б вы, тато, дадому. Шукаюць там вас. Каравай дзяліць трэба. Падзелюць. Паспеюць. Ён раптам нядобра, з болем гмыкнуў, прамовіў квола. Ты помніш, дочачко, маці нябожчыцу? А еш, чаму ж не помню. Хадземце, тато. Холадно, прастудзіцеся яшчэ, не дай Бог. Не даждалася. Ганна пачула ў бацькавым голасе пякучыя слёзы. Не пабачыць, не паплача. Не трэба, тато. Ці ж я вораг дзіцяці свайму, дочачко? Не вораг, тато. Але не трэба вярэдзіць сябе. Усё добра будзе. Добра. Ганне здалося, што ён паслухаўся, паспакайнеў. Але праз момант ён забедаваў зноў. Ой, дочачка ты моя, Ганулечка. Пабачыла б усё нябожчыца. Не трэба, тато. Усё добра будзе. Это вам толькі здаецца так. Выпілі вы трошкі лішне. Шкода мне цябе вельмі. І я вас шкадую, тато. А толькі не думайце нічога паганага. Усё добра будзе. Ці ж вы не знаеце сваю Ганну? Знаю, знаю, а толькі... А знаеце? Дак не бойцеся. І не журыцеся, бо мне маркотно будзе. Чуеце? Чую. Не буду. Бацька пусціў яе руку, выпрастаў плечы. Будьце вясёлы, чтоб і мне было весела. І ўстаньце. Людзі ждуць. Нядобра. Дайце я прыбяру вас трохі. Хадзем. Хадзем, дочачко. Гаворка з бацькам зноў нагнала на Ганну сум, але яна і знаку не падала нікому на тое, што затаілася ў душы. Увайшла ў хату спакойная, нават вясёлая, лагодна трымаючы за руку бацьку. Нядобра штосьці стала яму, сказала гасцям. Гарэлка, мабуць, не ідзе. Бацька стрымаў сваё слова. На мачыху глядзеў мірна, бедны падарунак
на які толькі і наскраблі грошай картовыя штаны ў пасачку, даў маладому ветліва, зычліва. Кіўнуў згодна, калі мачыха дадала: Чым багаты, Яўхімку, тым і рады. Не пагневайся. Мне вы і так падарылі. Усім падарункам падарунак. Яўхім узяў Ганну за стан. Як ён, відаць, і хацеў, вакол пачуўся смех. Сарока ўставіла: Аддак хвала бацьку і маці ад разумнага дзіцяці. Яўхім схіліўся п'яна. І за етае, за штаны дзякуваць. Спатрэбяцца. Толькі калі ўнеслі каравай, і трое жанок, пастаўшы на лаўкі, узяліся здымаць з Ганны вянок і завязваць хустку, бацька зноў спахмурнеў, і губы яго смыкнуліся журбою і вінаватасцю. Ганна перахапіла позірк яго, весела, з любоўю усміхнулася, і ён паяснеў, нібы асветлены яе усмешкай. Клапоцячыся пра бацьку, яна зусім не пашкадавала, што страціла вянок, знак сваёй дзявочай волі. Але весялосці, як ні старалася, хапіла ўсё ж ненадоўга, пакуль не падзялілі каравай. Пасядзелі для прыліку трошкі, і сарока тонам знаўцы аб'явіла: От, папілі, пагулялі, пора й выходзіць. Пора уже к другому дому, к суджанаму, к маладому. Госці пачалі вылазіць з-за сталоў хутка, ахвотна. Наперадзе былі і лепшая гарэлка, і закускі ўдосталь. Але Ганна не чула крыўды на гэта, іншае падышло. Зноў увяло ў душу жаль, трывогу. Бачыла, бяруцца выносіць скрыню, весці к маладому. От і настала пора ісці з дому, ісці зусім назаўсёды, за старой дубовай скрыняй, што засталася ад маці, пойдзе і яна, пойдзе, і ўжо не вернецца ніколі сюды, як у сваю хату, у свой прытулак. Іншая цяпер будзе ў яе хата, іншы прытулак і іншая доля. Усё, што было дасюль, добрае і злое, тут застанецца, у гэтым такім любым кутку. Не, злое тут не застанецца. Злога тут, здаецца, ўжо не было нічога. Тут было ёй толькі добрае. А там? Як будзе там? Глава 4. Калі ехала па вуліцы, хоць старалася не глядзець, у цемры краем вока заўважыла: на Васілёвым двары ціха, пуста. І хоць не ўбачыла нікога, хоць госці радасна на ўвесь свет галёкалі, штосьці кальнула сэрца, як пры паглядзе на яго браціка, вінаватае і жывое. Ад гэтага ўсю дарогу амаль не чула, не прыкмячала нічога. Толькі і запомнілася, як ужо на карчовым двары, мусіць, прытка зляцеўшы з воза, сарока паслізнулася і ўпала ў гразь, але не разгубілася, борзда ўскочыла, заверашчала: Выходь, свякруха губата, прыехала нявестка багата. Свякруха і свёкар, якія ўжо стаялі на ганку, добра відныя ў святле, што падала з хаты, запелі наперабой: Заходзьце, заходзьце, нявестачко моя, людзі ўсе добрыя, под нашу страху. заходзьце. Глушачыха угледзелася ў Ганну, па-мацярынску пацалавала. Тады п'яная, расчуленая мачыха прыліпла да гаспадыні. Ой, свацечко бо моя, рыбачко ты моя. Ледзь Ганна, акружаная гоманам і тлумам, ступіла ў цяперашнюю сваю дамоўку, вінаватасць перад Васілём
адразу прапала. Ганна раптам пачула сябе дзіўна няўпэўненай, нясмелай, ішла за асцярогай, паглядвала неспакойна, быццам баялася непрыемнай нечаканасці. Здавалася, нібы ступіла на кладку, якую невядома, як прайсці. Тут усё было такое непадобнае на яе родны кут. І роўная, ганарлівая печ, і далікатныя, з хітра выразанымі спінкамі пафарбаваныя канапы, і пільныя багі, і халодная карціна за шклом з зялёнымі гарамі і жоўтымі цэрквамі, і дзіўны пах, цеплаваты, душны, што прабіваўся нават праз пах смажэння. Яна ўжо бачыла гэты пакой некалькі разоў. Прыходзіла наймацца рабіць, прыносіла мяшок з-пад пазычанага жыта, і кожны раз чула яна цеплаваты пах гэты. Кожны раз брала яе тут нясмеласць, гняло неяк і хацелася хутчэй выбрацца на вуліцу, на волю. Можа, у гэтым вінаваты былі толькі непрыемныя згадкі, але і цяпер, хоць яна ўступала гаспадыняй, нясмеласць, даўкасць зноў дзіўна агарнулі яе. Ганна заўважыла, што і другія з яе рукі, хто ўваходзіў у хату, таксама прыціхалі, хутка хрысціліся на абразы. «Заходзьце, заходзьце, людзі добрыя!» жвава тупаў, трос сухою галоўкай глушак. «Світы от тут павесіць можна на кручкі, ці от на лаўку кладзіце». Каля печкі на палаці можна, памагала глушачыха. Кладзіце, кладзіце. І не тапчыцеся, як у гасцях. Туды бо к сталам адразу. Заходзьце, садзіцеся. Усё даўно гатова уже, ідзіце. Заходзьце і садзіцеся, дзе каму лепей, спадобней. Але людзі не ішлі, тапталіся каля дзвярэй, каля сцяны, як бы чакалі яшчэ нейкай каманды ці прыкладу якой-небудзь адважнай галавы. «Садзіцеся, пакуль просяць», выступіў раптам незаўважаны спачатку ў агульным тлуме дубадзел, што стаяў каля акна на вуліцу. Ён стаяў, раскарачыўшы цыркулем тонкія ногі, дробны гарбаносы, у вайсковай гімнасцёрцы, акінуў мутнымі вачыма гасцей і, як у прэзідыум, упэўнена пайшоў за стол. Усе моўчкі сачылі за ім. Начальства? А то, мабуть, гарэлка ўжо ўсохла. Адразу падтрымаў яго Яўхім. Ну чаго стала, як усё адно ў гасцях. Зарагатаў, штурхнуў ён пад локаць Ганну. Праўда ж бо, будьце усе як дома, запела глушачыха. От глядзіце, як Андрэйко, кіўнула яна на крываротага. Словам, бярыце прыклад з уласці, кінуў стары глушак. Ідзіце бо, сваток і сваццічко, да дзяцей сваіх. Авечка да ягнят, а курачка да куранят, уставіла сарока. Мачыха і Ганнін бацька паслухмяна палезлі за стол, за якім ужо ўладкоўваліся ў куце побач з крываротым Яўхім і Ганна. Правёўшы іх крыху нібы пад вартай, пасадзіўшы сароку і Пракопа, стары глушак вострым каршунячым позіркам глянуў на іншых. Людзі ўжо не тапталіся каля дзвярэй, разыходзіліся, разбіраліся па лаўках. Ганна сядзела на покуце ўсё з той жа нясмеласцю і асцярожлівасцю, якія не ападалі, не адступаліся. Сядзела, амаль не варушачыся, нерухомая і прамая, як бы скамянеўшы, глядзела перад сабой. І так жа нерухома ляжалі на каленях яе рукі. Ад няёмкай, лішне прамой, нацятай паставы, ад нерухомасці чулася ёй у целе стома, але яна цярпела, трымалася так, як вучылі яе
трэба было трымацца ў гасцях. Тут, у чужой хаце, у дзяржаве, дзе цараваў строгі глушак, неяк асабліва адчувалася непарушная ўлада звычаяў і законаў. Дзіўна, якія ўсе тут былі ціхія, паважныя, не толькі не крычалі, але амаль што і не гаварылі голасна, перашэптваліся ці найбольш маўчалі. Адзін дубадзел трымаўся вольна. Адваліўшыся на спінку канапы, засунуўшы рукі ў кішэні штаноў, аглядваў Ганну такім позіркам, што ёй было няёмка. Яна была рада, калі ён адвярнуўся, паблукаў вачыма па гасцях. «А ты, глушак, не промах», – прамовіў дубадзел, не пазіраючы на Яўхіма. «Дзеўка з перцам». Хто? Моя? С перцем угадаў. Ганна пачула Яўхімаў смех. Вока ў цябе. З аднаго пагляду заўважыў. Угледзеў, як зірну, на вылёт бачу, што да чаго. Гаворка на гэтым перарвалася, бо падышоў Яўхімаў бацька з пляшкаю, стаў наліваць гарэлку маладым. Пасля Ганны глушак намерыўся напоўніць шклянку дубадзелу, але той узяў за пляшку, паглядзеў на фабрычную наклейку, паморшчыўся. «Ты што мне, бацько, етую гарадскую? Як усё адно антилегенту, упаўнаважанаму якому». Ён чуў, што ўсе сочаць за ім, і ўжо гаварыў нібы не аднаму глушаку. «Ты мне свойскай, куранёўскага вырабу, простай мне, як усяму народу». Дубадзел павёў вачыма па людзях, як бы чакаў адабрэння. За сталамі шумелі прыхільна. «Нашай яму! Кустоўкі куранёўскай!» Свой чалавек, па-простаму. Дубадзел улучыў момант, калі шум заціх, крыкнуў асцярожнаму глушаку, які стаяў, вагаўся. «Не бойся, шабету не перакажу!» Грымнуў рогат. Яўхім сказаў са смехам. Дайте, тато! Не бойтеся! Чулі ж, кажа, што не перадасць у міліцыю. Глава 5. Яшчэ да таго, як глушак управіўся наліць усім, дубадзел падняўся, абцягнуў гімнасцёрку пад поясам, важна пакашляў у кулак. Яўхім крыкнуў: «Тихо! Улада хоча гаварыць!» Хоць адразу стала ціха, дубадзел не спяшаўся гаварыць. «Грамадзяне, жыхары сяла Курані», заявіў ён, вытрымаўшы належную паўзу. «На данным этапе, калі мы сабраліся тут у дзядзькі глушака і сядзім за сталом, а таксама тут сядзяць маладыя, которые уступаюць тым самым у сумесную жизнь, Яўхім Глушак і яго нявеста, а цяпер уже, можна сказаць, і яго законная жонка, хоць яны і вянчаліся ў царкве, а не рэгістрыраваліся ў сельсавеце, як то раяць савецкая ўлада і бальшавіцкая партія ўсім свядомым элементам, на данном этапе советская ўлада и партия, призывая усіх сялян, которые своим мазалем робяць на зямлі, организовываться ў кооперативы, а таксама, которые могуць і ў камуну, каб значыць абагульніць усё разам. І землю, і коней, і курэй, і ўсё іншае, як у Вадавічах. А тых, хто ще не уступіў і чэсна робіць на сваёй зямлі сам, савецкая ўласць і партія прызывае так рабіць і далей, і сплачваць точно ў тэрмін падатак, не чакаць, як каторае напамінання
і пены. Выказаўшы гэту сваю дэкларацыю, якую госці слухалі хто з пачцівай, а хто з цярплівай увагай, Дубадзел момант перадыхнуў і вярнуўся зноў да маладых. А таму ад імя Алешніцкага сельсавета Юравіцкай воласці жадаю нашым маладым, Глушаку Яўхіму і яго нявесце, а цяпер жонцы, Глушак Ганне, кеб былі здаровыя і жылі дружно і ў дастатку, як належыць па савецкаму закону. Ён хацеў яшчэ штосьці сказаць, але думка, мусіць, не далася, і ён раптам крыкнуў: «Адным словам, горко!» За сталамі ахвотна закрычалі ўслед за ім, і Ганна зварухнулася, паслухмяна ўстала. Кеп жылося і кеп вялося! Не прамінула ўставіць сарока. Старому Глушаку і прамова, у якой былі непрыемныя, асабліва ў такі дзень, напамінкі пра падатак ды камуну, і тое, што чужы чалавек улез, паламаў законны парадак за сталом, адпіхнуў яго гаспадара ў бок, не спадабалася. Але ён прымусіў сябе змаўчаць і нават выглядам не паказаць незадавальнення. Хай чорт яго чапае, крываротага гэтага, які ён не ёсць, а ўлада. Разважыўшы, Глушак нават падышоў да кутка, дзе сядзеў Дубадзел, пахваліў: «Разумны ты чалавек, Андрейко. Як сказаў, аж заслухацца можна. Калінін чысто!» Калінін далёко, а ён блізко, наш! Адгукнулася сарока, цягнучыся чаркай да Дубадзела. «Калінін хоць далёко, ды галава, над усім народам галава, усесаюзны стараста. І ты, Андрейко, галава! Усім галавам галава!» Дубадзел не стаў спрачацца. Мутным, важным позіркам прайшоў па тварах гасцей, запыніўся на Ганне. Глушак падліў яму ў шклянку і сказаў да ўсіх: «Тут сядзіць у гасцях наша савецкая ўлада. Андрейко, таварыш Дубадзел, наш алешніцкі Калінін. Да кеб ён быў жывы і здаровы!» Глушак ужо ўзяў да губ шклянку, ужо госці зашумелі: «Кеб быў жывы і здаровы!» Калі Дубадзел ускочыў, крыкнуў: «Няхай жыве змычка горада з сялом!» Пад гул і крыкі адабрэння ён уліў у сябе поўную шклянку самагонкі, паставіў шклянку дагары, нібы паказваючы, як трэба піць за такую вялікую справу, да кропелькі. Дубадзел не паморшчыўся, не адразу стаў закусваць, павёў на Ганну задаволеным, ганарлівым позіркам. Ён быў нецвярозы яшчэ заходзячы за стол, а цяпер, бачыла Ганна, хмель разбіраў яго больш і больш, і яго п'яныя позіркі выклікалі ў яе гідоту. Ёй і так было тут нявольна, нялёгка, а гэтыя позіркі дадавалі ёй няёмкасці. Добра яшчэ было, што хоць сядзеў ён не побач, за Яўхімам. Але неўзабаве Дубадзел з п'янай адкрытасцю сказаў Яўхіму, каб Ганна села між іх: «Не аднаму табе сядзець з ёй!» А мне што? Няхай і каля цябе пасядзіць! Яўхім зарагатаў. Я не раўнівы! Ён загадаў Ганне: Перасядь сюды! Ганна не адразу паслухалася. Думала спачатку, што не будзе прымушаць зменіць усё на жарт, але ён маўчаў, і ў маўчанні яго чулася ўпартасць, злосць на яе непаслушэнства. Ён не збіраўся мяняць загад, чакаў, і яна перасела. Што ж, не свая хата, нявольная воля.
Чаго не хацела перасаджвацца? А вам ето так важно знать? Вы, бабы, любіце, каб мужчына красивы быў? А вы не любите красивых жанок. А таго не знаеце, што скалечыла мяне так за савецкую ўладу. Паляк шабляй ударыў пад горадам Барановичы. Ясно? Чалавек кроў праліваў за савецкую ўладу. Правільно, глушак. Дубадзел памкнуўся да Яўхіма, задаволена моцна ляпнуў яго. Ганна, як магла, адхілілася ад пляча, што ўткнулася ёй у грудзі. Ледзь прамаўчала. Стары глушак падліў гарэлкі, і Яўхім з Дубадзелам чокнуліся. Тады старшыня павярнуўся са шклянкай да Ганны, прымусіў і яе ўзяць чарку. «Трэба піць», — заўважыў ён, што Ганна ставіць чарку на стол амаль некранутую. Я выпила сколькі хотела. «Усё трэба, А калі я не хочу? усё адно. Госцю гадзіць трэба», — не адставаў Дубадзел. Усім не нагодзішся. Гостей унь сколькі, а я одна. І ён адзін. Заўпарціўся Яўхім. Ён такі адзін. Герой і начальство. Ну, можа, і адзін. Дак хай п'е сабе адзін. «А я не хачу піць сам з сабою». Дак выпіце з тёткай Сарокай, яна будзе рада. А ён хоча з табою. Гарачыўся Яўхім. Тады, калі яму так хочацца, няхай пацерпіць да другога разу. А ён цяпер хоча. Насядаў Яўхім, шалеючы ад яе ўпартай непакоры. За сталамі ўсе прыціхлі. Якія не былі п'яныя, пачулі. Наскочыла каса на камень. Яшчэ не згулялі вяселля, а ўжо шчапіліся. Так шчапіліся, што, відаць, і адзін не саступіць, і другая не паддасца. Глядзі, як набычыўся Яўхім. Яму і цвярозаму слова папярок не кажы, а цяпер п'яны, як рысь той. І яна ж белая-белая. Толькі вочы агнём гараць. Выпі! Прасіпеў Яўхім. Не буду. Цвёрда сказала яна. Патым, як сказала, чулася, што ні перад чым і ні перад кім не пераменіцца. Дубадзел сам паспрабаваў уціхамірыць Яўхіма. «Не хоча, ну і няхай. Вып'ем удвух». Ён сунуўся са шклянкай да Яўхіма, але той адвёў яго руку. І яна вып'е. Не буду. Ганна раптам ускочыла, кінулася з-за стала. Адразу ўзнялася мітусня. Адны абкружылі Ганну, якая рвалася з хаты, суцяшалі, супакойвалі, другія трымалі, угаворвалі Яўхіма. Волі багато бярэ сабе! Крычаў Яўхім. Слухаць нічога не хоча! Падумаеш, паненка! Не буду я тут, не хочу. Не слухала жаночых угавораў Ганна. Дадому пайду, дадому, пусціце! Дадому! Ціхо ты, ціхо, Ганначко. Лагодна казала мачыха. П'яны ён, п'яны. Выпіў, ну хмелю галавой пайшоў, замуціў. П'яны чалавек чаго толькі не нагаворыць. Выпіў, сама ж бачыш. Праціразіцца, сам будзе не рады. Памагала ёй свякруха. Дадому хочу, тато, хадземце дадому. Ціхо ты, ціхо, Ганначко, супакойся. Не ўбівай сабе ў галаву, чаго не трэба, ўсё будзе добра. Добра будзе, павер. Мачыха зірнула на Ганнінага бацьку, які стаяў побач, гатовы любую хвіліну на падмогу дачцэ. Адыдзі, без цябе разбяромся. Супакойся, Ганначко, ўсё добра будзе. Не хочу тут оставаться, дадому хочу. На от, выпі вады халоднай. Ці, можа, у сенцы пойдзем, астынеш. Хадзем, Ганначко, рыбко.
Калі вялі Ганну ў сенцы, мачыха супакоіла. Яшчэ не такое пабачыш. Усякае будзе, пажыўшы. Маладых супакоілі, прымірылі, пасадзілі зноў разам і рэшту вечара дагулялі як трэба, па закону. Толькі калі госці разышліся і маладыя засталіся адны у прыціхлай чыстай палавіне, перад шырокім, купленым к вяселлю ў Юравічах жалезным ложкам, Яўхім нагадаў спрэчку, але без злосці, згаворліва. Забываць бы трэба, што нічыя була. Мая цяпер і слухацца павінна б, не ганьбіць. Помніш, што я табе адзін раз казала? Прамовіла Ганна ціха. Ёй здавалася, што да іх з-за сцяны прыслухоўваюцца старыя глушакі. Што са мной трэба, кеп па-добраму. Па-добраму, па-добраму. Ну і цаца ж ты, як бы Бог знае, дзе расла. Дзе не расла, такая вырасла. Урода такая. І другая не буду. Дрэвы з гадамі мяняюцца. Не тое, што людзі. Рэчка вунь, якія алешыны выварочвае. Ты не рэчка, а я не алешына. Помні, хоць і жонка я, не сваёй волей жыць павінна б, а толькі, што па-добраму са мной. Яўхім паглядзеў на яе. Вось жа, скажы ты, упартая. Яшчэ толькі ўвайшла, а ўжо камандуе. Але спрачацца не стаў. Прымусіў сябе засмяяцца. Хопіць уже гаворкі етай. І так галава трашчыць. Лажыцца ж можа уже час. У тую ноч, першую ноч замужжа, Ганна доўга не магла заснуць. Адсунуўшыся ад Яўхіма, адвярнуўшыся, стараючыся не чуць, як ён храпе, ляжала яна, спусцелая, стомленая, атупелая ад перажытага, ад нядаўняга гоману, ад самагоннага дурману. Ляжала ў душнай цемры, здавалася, забытая ўсімі, пакінутая, адна адзінокая ў цэлым свеце. От ты ўсё! Як бы прарываючыся праз туман, думала яна з такою тугою, нібы настаў канец свету. Усё, усё, усё. Гаварылі, паўтаралі ёй бясконца ходзікі на сцяне. Што усё? Губляла, намагалася яна зноў злавіць сэнс гэтага ўсё і часта не магла знайсці, вярнуць хоць якую яснасць галаве, якая поўнілася непадатным нядобрым туманам. Усё адно, рано ці позно, ніхто не мінае. Прывыкну як-небудзь. Усе прывыкаюць. І я таксама. Прадзіраліся часам у галаве важкія, цягучыя думкі, потым зноў усё прападала ў тумане і атупеласці. На двары то адзін, то другі, то абодва разам звінелі ланцугамі, брахалі, вылі сабакі. Адзін басавіта, паважна, другі па-дзіцячы пісклява, але вельмі злосна, аж захліпваўся. Начныя старажы не спалі, пільнавалі глушакова дабро. Іх брэх сплятаўся з храпеннем побач, з храпеннем за сцяной, з мерным чыканнем ходзікаў, гукамі, якія ўвесь час напаміналі, што яна ў чужым доме, у чужым жыцці. Прывыкну, прывыкну. Усе прывыкаюць, і я, як усе. На трэці дзень, калі вясельны тлум сціх, свякруха разбудзіла яе яшчэ на досвідку і сказала: Ну от, пагасцявалі, пагулялі, хопіць вылежвацца, трэба свіней карміць. Ганна слова не сказала, усхапілася, стала хутка адзявацца. У канцы гэтага тыдня куранёўцы і алешнікаўцы, якія рабілі грэблю, нарэшце сышліся. Грэбля была скончана.
роўная, шэрая, а там, дзе толькі што кончылі, жоўтая ад свежага пясочку, ішла яна між багны, між згалелага хмызняку ад нізкага куранёўскага берага да шырокага адхону перад алешнікамі, як добры знак чалавечай моцы. Яна ўжо нідзе не перапынялася рудой балотнай тванню, твань мокла толькі па баках, адступіла перад грэбляю, перад чалавечым жаданнем. Дзядзькі з абедзвюх вёсак, сышоўшыся, задаволена пакурылі, пагаманілі, разышліся кожны сваёй дарогай. Праз дзень, у нядзелю, на адхоне перад алешнікамі сабраліся на мітынг. Народу сплылося столькі, колькі не заўсёды было і на Юравіцкім пляцы ў кірмашовыя дні. Былі не толькі з куранёў і алешнікаў, але нямала і з глінішчаў, і з Мокуці, і з іншых сёл. З Юравіч на тачанцы прыехалі на свята Апейка і двое рабочых. Сярод натоўпу там і тут чырванелі весела сцягі. Ігралі два гармонікі, басавіта грымеў вялікі бубен. Людзі гаманілі, спявалі, жартавалі, людзям было весела. У гэтым натоўпе, можа, аднаго Васіля тачыла туга. Разварушаны агульнай весялосцю, як сам не свой снаваў ён між людзей, мімаволі чакаючы ўбачыць Ганну. Дзіўнае чуў пры гэтым, і нібы хацеў пабачыць і не хацеў, злаваў, баяўся. Ведаў, што ўсё з ёй кончана яму, а душа ўсё трывожылася, як бы спадзявалася яшчэ на штосьці. Замест Ганны убачыў Яўхіма. Лепш бы не прыходзіў сюды Васіль. Сэрца заныла балюча, як убачыў карча. Стаяў Яўхім з ларывонам вясёлы, рагатаў. Увесь аж свяціўся шчасцем. Нават лакаваны чорны казырок, ссунуты на бок, шчасліва зіхацеў. У такім настроі Васіль мала чуў, што гаварыў дубадзел, які першы ўзлез на прывезеныя калёсы, што былі замест трыбуны. Стаў слухаць толькі тады, як з калёс загаварыў Апейка. Дзядзькі і цёткі, хлопцы і дзеўкі, дарагія нашы таварышы, мы ўсе сягоння сабраліся тут, каля грэблі, як на свята. І праўда, хіба ж не свята, от ляжыць яна роўная, сухая, новая грэбля, у дождж, у слату, зімой і ўвесну. Едзьце па ёй калёсамі, ідзіце пешкі, ідзіце! Не будзеце не толькі што тануць па пояс, а і ног не замочыце. Не толькі мужчына, дзіця можа прайсці балота цяпер любой парою. Можна хадзіць у школу, можна ездзіць на кірмаш, можна ў госці адзін к аднаму, абы зажадалася. Вялікая радасць грэбля. І ўсе мы, вся воласць, радуемся з вами і віншуем вас. Апейка перачакаў гул задавальнення. Грэбля гэтая звязвае курані, якія па паўгода, можна сказаць, былі адрэзаны ад другіх сёл з алешнікамі, з Юравічамі, са ўсім светам. Цяпер курані будуць заўсёды, як бы сказаць, у агульнай нашай сям'і. Але і для алешнікаў грэбля таксама не абы што. Я не кажу, што цяпер дарога ў лес на сенажаці стала ім бліжэйшая. Людзі, алешнікаўцы, зноў загаманілі з ухвалай. Грэбля гэтая звязвае разам сёлы, лясы, сенажаці, звязвае людзей з людзьмі. Па такіх грэблях пойдзе ў нашы балоты, у нашу цемру святло, новае жыццё, культура і дастатак, кніжкі, кіно і трактары. Рабочы, што гаварыў за Апейкам, сказаў толькі некалькі слоў
потым разгарнуў чырвоны сцяг, на якім былі намаляваны з аднаго краю жоўтае поле і жоўты трактар, а з другога жоўтая труба з дымам. Між трубы і поля былі ў моцным поціску дзве рукі. Рабочы перадаў сцяг дубадзелу, па знаку якога гармонікі каля калёс пад важнае буханне бубна зайгралі «Інтэрнацыянал». Апошнім ад куранёў стаў на калёсы Міканор. Ён сказаў, што беднасць і цемра закрываюць жыццё ў куранях, як раска закрывае балота. Раска заўсёды чапляецца за балота, за ваду, якая не варушыцца, стаіць. Каб разагнаць раску, трэба разварушыць жыццё. І грэбля — гэта першае вочка, першы пробліск у моры векавечнай раскі. Трэба, не шкадуючы нічога, не баючыся, варушыць балота, затхлае жыццё, і цемра, і раска назаўсёды прападуць. Будзе адна чыстая светлая вада, светлае жыццё! Міканор сказаў апошнія словы асабліва горача, можа, на ўвесь голас, і тым сапсаваў сваю прамову. Хоць ён яшчэ хацеў, было відаць, гаварыць, музыкі дружна ўдарылі марш, хочаш не хочаш, прыйшлося злазіць з калёс. Калі ішлі назад, ужо ў самым канцы грэблі, Васіль убачыў Міканора зноў. З Міканорам быў Хоня. Васіль здагнаў іх, падаўся побач. Ішлі доўга моўчкі, паглыбленыя кожны ў свае думкі. Круціліся белыя снежныя матылі, мякка дакраналіся да твару, раставалі. Раставалі пад нагамі людзей. Уся дарога была пярэстая ад чалавечых слядоў. Блізка ад цагельні Васіль не ўтрываў, мімаволі прабег вачыма па глушаковай паласе. Заныла ў грудях. Ажыла, як незагоеная рана, трывожная ноч, надзеі яе і страхі, як бы зноў пачуў пад нагамі цёмную мяккасць свежай разоры. Вунь тое месца, дзе наляцеў на яго корч, дзе шчапіліся, качаліся, дзе гразіўся яму чалавек з воласці. Грозьба яго пакуль так і засталася грозьбаю, а толькі ўсё кончылася на карысць карчу. Як знарок, усё напамінала Васілю ў гэты дзень пра крыўды, пра няўдачы. «Грэблю от правялі», — прамовіў Васіль з папрокам, «а корч, як сядзеў на выгодзе, на лепшай зямлі, так і сядзіць». «Што яна табе далася, етая яго зямля?» — адгукнуўся Хоня. «Што? Рассеўся, як рэпа, на добрай зямлі, і ні гадкі, і ўпарадкаванне яму ніпачом, і не зачапі яго. Савецкая ўласць сама за яго». «Савецкая ўлада тут не вінавата», — сказаў Міканор. «А не сагналі ж? Сагналі б, кеб не ўлез ты». «Я вінаваты. Найшлі вінаватаго». «Вінаваты. Е ты зубрыч з воласці, калі заікнуліся адабраць паласу ад глушака, адразу ўрэзаў. Злачынство, патураць беспарадку, разбою. Трэба вучыць паважаць савецкі закон. І аставілі глушаку, як было». Міканор дадаў з роздумам. «Усё адно, кеб і адабралі ў глушака, і аддалі каму другому, мало хто парадаваўся. Крыўды было б усё адно багата. Усіх не задаволіш адным кавалкам етым, не сакрэт. От чтоб да балота падступіцца, ды асушыць, ды раздзяліць. Ат, слухаць няма чаго, абы пачасаць язык. Е то толькі ў нас дзіво, балото цэлае. Падумаць, і то страшно. Нам усё страшно, усё выдумка. Нічого, прыйдзе пара». Недалёка ўжо віднеліся прыцярушаныя сняжком, як бы не такія панурыя, як заўсёды, куранёўскія стрэхі. «Ты б от Ганну лепей трымаў пры сабе,
зачапіў Хоня. Такую дзеўку упусціў. Упусціў, не упусціў, што з таго? Чаго мне было дзяржаць яе? Як ету, чаго? А так, сам голы, ды яшчэ голую браць на шыю. Это не сакрэт, на шыі не була б, сказаў Міканор. От дзеўка, што ўродаю, што рукамі, першая мо на ўсю воласць. Мяне аж зайздрасць брала, што яна з табою. Упусціў. Упусціў. Васіль раптам ускіпеў. Ну, упусціў. Што вам? Міканор сумеўся. Упершыню чуў такі сум, такі боль у гэтым маўклівым, недаверлівым хлопцу. Каб суцешыць, супакоіць трохі Васіля, сказаў вінавата. Нічога, можа, яшчэ і не ўсё кончылася. У жыцці не сакрэт, усяляк бувае. Васіль не адказаў. Іскарка, прыгаўка, надзічкаю мамкі, іскарка, прыгаўка, надзічкаю мамкі скакнула. Чадзенька, падзівалася, дзе ж моя, чадзенька, падзівалася, ці сакалоў. Шанувала, да некага будзе, а заўтре шанувала, да некага будзе, выйшаўшы. Іскарка, прыгаўка, надзічкаю мамкі, іскарка, прыгаўка, надзічкаю мамкі скакнула. 1961